змяняе дзень вакол мяне гукі на... Усіх вітаю, мяне клічуць Алексеем Картынікам, і гэта падкаст «Цёмны лёс». Нарэшце, даўно не было новых выпускаў, і вось ён выйшаў. Гэтым разам, я спадзяюся, выпускі ўжо будуць выходзіць больш-менш пастаянна. У мінулым годзе выйшаў толькі адзін выпуск, і хтосьці з вас ведае, што гэта было праз тое, што я выгараў праз не вельмі добрую супрацу з грантадаўцамі. Там все склалася вельмі не добра для мяне, для майго псіхалагічнага стану ў дачыненні беларускамоўнага контенту і каналу «Цёмны лёс», але падаецца, што за год атрымалася аднавіць мой стан, і зноўку з'явілася гэтае жаданне, якое немагчыма стрымаць, размаўляць з цікавымі беларусамі пра тое, чым яны займаюцца, і паказваць гэтыя размовы вам. Таму віншую нас усіх, падкаст «Цёмны лёс» працягвае сваё жыццё, і гэта яго новы выпуск. У сённяшнім выпуску мы паразмаўляем з Александром Клюевым, які з'яўляецца адміністратарам беларускай Вікіпедыі. Я паспрабаваў разабрацца цалкам, як працуе Вікіпедыя з тэхнічнага пункту гледжання, з пункту гледжання мадэрацыі, чаму у нас існуе дзве версіі Вікіпедыі, нарматыўная і таражкевіцкая, як гэта так гістарычна склалася. А таксама Александр навучаецца ва ўніверсітэце Адама Міцкевіча, што ў Познані. Навучаецца ён там на філолага беларускай мовы. І праз гэтае, нечакана для мяне і, напэўна, для Александра, палову выпуска мы размаўлялі менавіта пра моўнае пытанне. Карацей, у нас атрымалася дастаткова цікавая, як мне падаецца, размова, і я спадзяюся, што вы яе ацэніце і напішыце ў каментарах, што вам спадабалася, што вам не спадабалася, выказвайце свае думкі. Гэта ўсё дапамагае гэтаму відэа быць прасунутым ютубам для новых гледачоў. І наперад тым, як вы перайдзеце да прагляду ці да праслухоўвання гэтага выпуска, хачу данесці да вас яшчэ одну маленькую навіну. Я узнаўляю дзейнасць «Цёмнага лёсу» на аўдыёпляцоўках. То бок цяпер «Цёмны лёс» зноўку можна паслухаць у падкаст-фармаце. Я ўжо нават заладаваў туды ўсе мінулыя выпускі, таму вы можаце з лёгкасцю падпісацца на падкаст «Цёмны лёс». Ці калі вы былі падпісаны, то слухаць старыя і новыя выпускі ў зручным аўдыёфармаце. Але аўдыёфармат патрабуе крышачку больш майго часу і патрабуе грошыкаў, каб размяшчаць гэтыя аўдыёвыпускі, каб яны даходзілі да вашых падкаста-прыёмнікаў. Таму мне патрэбна крышачку вашая дапамога, так як канал робіцца цалкам мною уласна, аматарскі, і для таго, каб аплочваць хостинг, мне патрэбная ваша дапамога. У апісанні да гэтага выпуску будзе спасылка, дзе можна пакінуць грошыкі на дапамогу ў хостингу падкаста «Цёмны лёс». На год патрабуецца літаральна некалькі соцен даляраў. Гол ці мэта гэтага збору будзе $300, таму буду вам удзячны за дапамогу. Ну а калі вы проста жадаеце падтрымаць падкаст «Цёмны лёс» і маю творчасць, то гэта можна зрабіць і грошыкамі, і крыптавалютай. Спасылачка на звычайныя данаты будуць таксама ў апісанні. Бо любая ваша дапамога, і грашовая, і каментары, і падабайкі, і проста пашырэнне, гэта ўсё ўплывае, канешне ж, на матывацыю любога блогера рабіць тое, што ён робіць. А мы з вами добра ведаем, што беларускамоўны контент пакуль што робіцца ў асноўным аматарамі і людзьмі, якія вельмі закаханыя ў сваю працу. І такіх людзей, мне падаецца, трэба падтрымліваць. Ну і на гэтым усё. Пераходзім да новага выпуску падкасту «Цёмны лёс». Будзем слухаць пра Вікіпедыю і пра беларускую мову. Александр Клюев. Прывітанне. Давай тебе наперад тым, як мы пачнем размову, размаўляць мы сёння будзем шмат і пра ўсялякія рэчы стасоўна Вікіпедыі беларускай мовы. Наперад гэтым я тебе прадстаўлю, так як я пра цябе прачытаў у інтэрнэце. Давай. Калі штосьці не так, ты мяне потым выпраўляй. Па ступені важнасці з таго, што я зразумеў. Ну, па-першае, ты актывіст. Так, ёсць такое. Ёсць грашок. Чаму грашок? Наадварот, ты вельмі добры, я лічу. Перакладчык і аматар адкрытага праграмнага забеспячэння, ну і гулень. Таксама займаемся. Таксама ты займаешься мапамі, пра гэта мы таксама паговорым асобна. OpenStreetMaps. Часамі бывае, так. Я так разумею, таксама ў межах вольнага адкрытага праграмнага забеспячэння, так? Так, OpenStreetMap. Да таго ж, ты былы праграміст. Працаваў крыху. Ну як крыху, я паглядзеў, ты 1,5 гады працаваў, з іх нават 1 год ужо як сталы праграміст, і адвучыўся ў БДР, таму няма ніякіх прыкмет казаць, што ты не былы праграміст. Я так табе скажу. Ну так. І ты будучы філёлаг.
прафесійны, я маю на ўвазе, што ты зараз атрымліваеш філалагічную адукацыю ў Польшчы. Так, апошні курс. Апошні курс універсітэта Адама Міцкевіча. Таксама пра гэта паговорым. Вось, а таксама галоўнае, што для мяне сёння, гэта тое, што ты з дастаткова недаўніх часоў з'яўляешся адміністратарам беларускай Вікіпедыі. Але каб стаць адміністратарам Вікіпедыі, хоць якой, я ведаю, трэба шмат высілак прыкласці, таму тое, што ты з нядаўніх часоў там адміністратар, гэта нічога не кажа. Карацей, ты адміністратар беларускай Вікіпедыі. І сёння я буду цябе пра гэта шмат запытваць. Давай тады з чаго пачнем. На Вікіпедыі ты падпісан Плагамет, мне цікава, чаму у цябе такі нік? Ну, гэта досыць стары нікнейм з маіх школьных часоў. Мне проста падабаўся вобраз чумнога доктара. Спачатку выкарыстоўваў штосьці там Plague Doctor, а потым неяк перакаверкаў а-ля лаціны, штосьці там з Google перакладчыкаў сидзеў. Здаецца, на лаціне будзе па-іншаму. Ну, вось такі вось атрымаўся нік і прыжыўся неяк. Ну, круто. Вось я вырашыў яго тут таксама выкарыстаць, таму што, ну, даўно ўжо выкарыстоўваю. Так. Мы яшчэ там GPT проста абмяркоўвалі твой нік, як і мог стварыцца, з'явіцца, і ўсе меркаванні чата GPT, усе яго думкі былі наконт таго, што гэта лацінка, што гэта лацінскі філолог, все гэта прыдумаў. Думаю, так, малайчына. Круто. Добра, тады давай на пачатку, перад асноўнай нашай тэмай, распавядзі пра сябе, каб нашыя слухачы, можа, хтосьці цябе не ведае, ці ведае не вельмі добра, распавядзі, адкуль ты, мне таксама цікава паслухаць, з якога ты году народжання, каб разумець, якое гэта пакаленне, бо розныя людзі прыходзяць, і чым ты займаўся раней, і чым ты займаешся зараз? Ой, то бок ад пілёнак? Не, ну ад пілёнак не трэба. Ну, маўляў, з Віцебску, там, такога-то году народжання, ось. Так. Ну так, з Віцебска. Нарадзіўся ў Маскве, але рос у Віцебску. Ну так атрымалася. Ну, нічога дрэннага, нічога добрага, просто так ёсць. І там таксама і ў Расіі маю сваякоў па лініі бацькі. І вось, ну, але больш, як бы, сямейных сувязяў па лініі маці, там все з Беларусі. Вось, рос у Віцебску з 99-го года нараджэння, пераехаў яшчэ у самым маленстве, таму я ўсё памятаю практычна Віцебск. Вось. То бок у школу ты ўжо пайшоў у Беларусі, так? Так, і ў дзіцячы садок, і все справы. Вось. Ну, я сябе вось неяк так памятаю ўжо ў Віцебску. Ну, а як бы у школе, як у многіх дзяцей, там розныя былі зацікаўленасці. Спачатку хацеў быць археолагам, потым там заолагам, ну, гэта ўсё класічнае, но там дзесьці у 7 класе больш гульнямі зацікавіўся, а менавіта там распрацоўкай гульняў. Пачаў рабіць некаторыя мабільныя Android гульні у спачатку Skira Construct, потым Construct 2. У школе? Так. Ну, там візуальнае праграмаванне, там нічога такога складанага. Всякіх было досыць гайдаў у Ютубе. Ну так, дзеці ядуць пясок у гэтым узросце, ну, а ты праграму пісаў, да. Ну, ладно, песок уже не ядуць. Ну, я не памятаю, ці ел, но... Не, ну як, это мне колькі ўжо было, мабыць, там... З класа 5-го пачаў цікавіцца, і там, дзесьці там... Не, ну гэта круто. Пазней ўжо па старэйшыя класы ўжо нават штосьці выпускаць на Android пачаў всякую фігню, але мне галоўнае было выпусціць, што я дарабіў штосьці. Для мяне гэта быў пунктик, што я не закідваю нейкі праект, а дарабляю. У меня быў сябар, які мне все маляваў. Супольнасць была такая, там,
рэгіянальная, ну то бок там з Расіі, там хлопцы дзяўчаты, там з Украіны, Беларусі, досыць цікава так. Вось потым яшчэ з сябрамі візуальную навелу зрабілі. То бок спачатку я думаў, што буду гэтым займацца, і таму паступіў у Будуір, ужо ведаў, што штосьці вось праграмісцкае трэба. А чаму менавіта ў Будуір з Віцебску? Наколькі я памятаю, у Віцебску ж таксама нядрэнная суполка айцішнікаў і айцішны універсітэт у вас там ёсць? Ці быў тэхналагічны. Тэхналагічны. Ёсць тэхналагічны універсітэт. Там я не памятаю дакладна, там пералік спецыяльнасцяў, но досыць быў сціплы, там, здаецца, ёсць інфарматыка, але ўсё ж такі, не ведаю, хацелася вось гэта прэстыжу, пэўна, сталічнага, я не ведаю. Ўсё ж такі Будуір і там такі флагманская, вялікі выбар. Можна было яшчэ вось у 17-м годзе падавацца на некалькі спецыяльнасцяў. Вось я там у тым ліку выбраў штучны інтэлект. Такая загадкавая была рэч, цікавая. Ну, у выніку так і сталася. Далёка глядзеў. Вось у выніку так і сталася, што паступіў на штучны інтэлект у Будуіры. Я быў такім у школе крыху раздолбаем. Ну так, крыху ленівым. Задолбая не паступаюць. Ну, на платку паступіў. На платку. Але супольнасць там, канешне, ця пацягвае. І вось менавіта на нашай кафедры неяк. Я і на КСІСе таксама чуў всякія гісторыі. Сапраўды, вось калі вось трапляеш у патрэбную супольнасць, яна цябе неяк цягне наверх, неяк матывуе цябе кудысьці рухацца. А у цябе кафедра якая была? Штучнага інтэлекту. Кафедра штучнага інтэлекту, а факультэт гэта? ФІТУ. Па-расейску ФІТІК. Окей. Вось. Ну так, то бок я ўжо дзесьці... Спачатку першы курс там больш-менш у гульні гуляў, так сказаць, а другі курс заматываваўся там атрымаць спецыяльнасць, прафесію, пайсці кудысьці працаваць. Вось выбраў Golang як такую сцежку сваю, які стак тэхналогій вывучаць. Досыць цікава, што ў нас на кафедры штучнага інтэлекту вельмі разнастайна было. Усе мои знаёмыя, хто дзе, хто Ruby там вучыў, хто на Swift і так далее. Цікава, а можаш крышачку падрабязней распавесці, наколькі ты зараз ацэньваеш вось якасць адукацыі менавіта ў штучна-інтэлектуальнай галіне? Ці дапамагла табе адукацыя разумець там лепш, што зараз адбываецца ў штучным інтэлекце? І ты же Golang, ну, прынамсі ў штучным інтэлекце зараз Python і C++ па большай частцы выкарыстоўваецца, ну, там і TypeScript у нейкіх прыкладных задачах. А тут ты кажаш Golang, розныя іншыя мовы. Нібыта гэта крышачку адарвана. Спачатку ў навучальным працэсе мы больш там C++ ужывалі. Python у нас, дарэчы, было досыць мала. Там толькі на камп'ютарным мовазнаўстве. Вось якраз такі камп'ютарнае мовазнаўства было асобная тэма. Вось это вось маё поле зацікаўлення нават па сённяшні дзень застаецца. Я думаю туды вяртацца. Вось. То бок Golang, вось менавіта в вучобе я неяк пачаў на 3-м курсе ужываць. У нас у гэтым плане файна, што наши выкладчыкі многія прымалі лабы на розных мовах, чыталі, то бок, ну, не казліліся ў гэтым плане, як на многіх іншых спецыяльнасцях. Прыносілі ім людзі, яны неяк там глядзелі, калі штосьці не разумелі, пыталі, а гэта ты што робіш? Тлумачылі. Ну, у гэтым плане, ну, досыць так, мне здаецца, унікальна і цікава, што нас заахвочвалі розныя тэхналогіі вывучаць. Таксама там пазнаёміўся на штучным інтэлекце з цікавымі мовамі, як там пралог,
мяне досыць здзівіў. Памятаю, там одну лабу вельмі доўга пісала, потым аказалася, што там неправільна яна была складзена, яна занадта складаная была, і я патраціў час пустую, але было. Затое зрабіў прикольную там вырашэнне задачкі. І яшчэ калі пра тэхналогіі, канешне, тут нельга абмінуць Осціс. Осціс — гэта наша кафедральная тэхналогія, і тут адразу званочак такі, што за кафедральная тэхналогія, што за Осціс, што у вас там это адбываецца, чаму у вас Python не ўжываецца, ну, нешта дзіўнаватае. А што такое Осціс? Я не ведаю. Так, это вось чыста нашай кафедры распрацоўка. Тут варта адзначыць, што, ну, як бы падзел ёсць такі у штучнага інтэлекту на вось этой вось нейробіялагічны, можна сказаць, нейрабіялагічны вось гэта вось падыход, больш вось тое, што мы сёння бачым увогуле на захадзе пераважна AI, штучны інтэлект вось з нейратэхналогіямі нейкімі звязаны. А яшчэ также ёсць падыход з семантычнымі тэхналогіямі. Ты маеш на ўвазе нейрасеткі і алгарытмічныя падходы, так, дэтэрмінаваныя? Ну, у тым ліку, то бок семантычныя тэхналогіі, яны больш абапіраюцца на тэорыю графу, што мы спрабуем фармалізаваць веды, канкрэтна спрабаваць, калі простымі словамі тлумачыць, спрабуем неяк на мове логікі патлумачыць камп'ютару нейкія канцэпты з рэальнага жыцця, і потым ужо на падставе ўжо там дыскрэтнай матэматыкі, увогуле правіл матэматычнай логікі рабіць нейкія рашэнні задач. І вось Осціс — гэта такі вельмі вялікі праект, вельмі амбіцыйны, мабыць, зашмат амбіцыйны для кафедры штучнага інтэлекту ў Беларускім дзяржаўным універсітэце інфарматыкі і радыёэлектронікі, таму што настолькі распрацавана, каб была тэма вось нейкіх вядомых тэхналогій у свеце няма. Ну і Осціс не з'яўляецца вядомым, як бы. Але гэта адкрыты праект, яго можна дзесьці знайсці? Так, наколькі я калі не памыляюся, ён open-source-ны. Окей, ну то спасылочку просто пакінем, калі каму цікава паглядзець. Так. Але гэта, вельмі такі нялёгкі на уздым праект, у сэнсе, што там вельмі шмат чаго адбываецца. Вельмі свая ёсць логіка, свая мова апісання вось графаў, вось гэтых баз ведаў. І таму трэба будзе досыць шмат у гэтым капацца, але праект сам па сабе досыць цікавы. Канешне, ён стаў мемам сярод студэнтаў, таму што студэнты пераважна яны не разумеюць, навошта мы гэтым займаецца, а гэта тэхналогія досыць моцна інтэграваная у навучальны наш працэс. Досыць шмат курсавых прац робіцца на ёй. Мне цяжкавата ацэньваць, наколькі гэта правільна, няправільна, але вось калі вяртацца да зыходнага пытання, ці дапамагло мне гэта неяк разумець, што сёння адбываецца і так далей, канешне. І у тым ліку з гэтым бэкграундам, што я змог паглядзець на штучны інтэлект з розных бакоў, і не толькі з гэтага мейнстрымнага боку, я магу нават, мабыць, лепш разумець, куды можна рухацца вось LLM сённяшнім з гэтым генератарам, трансформерам, які ёсць праблемы канкрэтныя, абмежаванні, нейкі паталок столю, якую я бачу у гэтых тэхналогій. Слухай, цяпер у мяне ў галаве склалася, чаму ты зараз навучаешся на філолага, таму што ты відавочна ў БДУІРы ўжо зацікавіўся мовамі. Тут можна раскрыць так, што камп'ютарнай лінгвістыкай канкрэтна зацікавіўся як такі профіль, сцежку.
Ну, на нашай кафедры таксама цікава, што да, мы робім курсавыя працы і мы рабілі канкрэтныя праекты, якія маглі расцягнуцца на некалькі семестраў, у выніку нават маглі б давесці мяне усіх даводзіць да нейкага дыплома, да нейкай вось кропкі лагічнай, якую можна далей развіваць. Вось я ствараў там праект па камп'ютарнай лінгвістыцы у розных фарматах. Спачатку я там спрабаваў нешта з аспіранта вазіцца і выкарыстоўваў не OSTIS, а там OVL, RDF, вось этой V3 тэхналогіі. А потым ужо на OSTIS спрабаваў там разбірацца з такімі... Там была... як бы так сказаць, сістэма такая прапанаваная аднаго з даследчыкаў. Там кніжка такая старая, здаецца, в Савецкім Саюзе, што была зроблена, там была метадалогія вось працы з натуральнымі мовамі, як іх фармалізаваць. І гэта называлася там тапаз. І мы спрабавалі вось гэты тапаз перапісаць на мову OSTIS. Потым, наколькі я ведаю, гэты праект там перайначылі, адкінулі гэтую ідэю, кудысьці ў іншы бок пайшлі. Але агулам, як бы там не было, я планаваў гэтым далей займацца, і мне было выразна бачна, што гэтым ёсць нейкай перспектывы, наколькі я ведаю, да сённяшніх дзён штосьці робяць у гэтым кірунку на кафедры. Пра гэта думаюць, займаюцца. І ў кафедры было цікава, што у 19-м, здаецца, годзе кафедра зарэгістравала фірму у ПВТ, каб займацца распрацоўкай уже камерцыйна OSTIS і прымаць заказы нейкіх прадуктаў. Досыць цікавы такі паварот. У нас там змянілася новы кіраўнік кафедры, стаў малады. Вось. Ён вось это прасоўваў, вельмі актыўна гэтым займаўся. І некаторым нават студэнтам прапаноўвалася нейкая праца, падпрацоўка. Вось можна было нават нейкія мець прафесійныя перспектывы нават з такой тэхналогіяй вельмі нішавай, вельмі такой вузкай. Вось. Але ж у БДУІРе табе не далі навучыцца так пра стварэнне стачкам у 20-м годзе. Таксама трэба пра гэта ўзгадаць. Як ты увогуле трапіў у Польшу і універсітэт Адама Міцкевіча? Сільна не паглыбляючыся, зразумела. Так. Да, было 20-й год, 13 жніўня, арганізоўваюцца всякія пікеты каля універсітэтаў. І вось якраз такі гэта тая дата, калі вельмі актыўна пачалі у розных універсітэтах абмяркоўвацца пікеты каля карпусоў, у тым ліку у БДУІраўскіх, там чаты ствараліся. І вось справа за справай, там спачатку пікеты арганізавалі, я там падключыўся, штосьці ў чатах быў. Я, калі не памыляюся, так, я ў гэты дзень я яшчэ быў у Віцебску, я ўвогуле там жнівеньскія вось этой падзеі, там з 9-го я ў Віцебску сустрэў, а потым ужо прыехаў у Мінск і там штосьці рабіў. Вось, у выніку так сталася, што стала пытанне стварэння вось нейкай структуры, арганізацыі, стачкама, і я вось узяў на сябе вось нейкія там правядзення выбараў, што-то там шукаць кагосьці, збіраць людзей. У выніку досыць хутка кагосьці знайшоў, і мы вось ужо разам пачалі рабіць нешта. Там закруцілася, канешне, тады ў мяне жыццё, як ува многіх, у іншы бок пайшло рэзка. Новыя сувязі, новыя знаёмства. А потым, нібыта цэлая вечнасць прайшла, але гэта вось да кастрычніка, там, да 22-го. Гэта яшчэ было за всенацыянальнай забастоўкі. Мяне ўзялі на допыт, забралі з кватэры, і там мне намекнули, што ў мяне ёсць 3 дні, і вось
Слухай, не хочацца тут моцна спыняцца, так. каб ведаеш не наблізіць той час, калі цёмны лёс стане экстрэмісцкім каналам, але Так. я не магу не спытаць, мне проста цікава, а як гэта было, калі можна распавесці, як табе сказалі ў Бадуіры, што цябе адлічваюць? Гэта было так, што тыпу з тачкам, все, давай да свідулі, ці там нейкія, як гэта было? Цябе выклікалі ў дэканат, табе прыслалі пісьмо? Як бы фармальна мяне не адлічвалі, я сам адлічыўся, таму што мяне прагналі з кватэры, з краіны. Мяне прагналі, якая там вучоба. Мне там параіў знаёмы напісаць заяву, адлічыцца. Не ведаю, наколькі гэта было правільнае рашэнне, але яно мне не нашкодзіла. То бок гэта не вырашэнне напрамкі Бадуіры, але тое, што мной заняліся, тут прыпаў руку Бадуіры. І гэта вядомы табе факт. Я ведаю дакладна канкрэтна чалавека нават, які спадзяюся, калісьці мы паслухаем твою гісторыю больш падрабязна на каналах паважаных нашых беларускіх медыа. А мы давай працягнем да Польшчы. Мне цікава, як у цябе адбылося далей. Далей у цябе быў пераезд у Украіну, потым у Польшчу, дастаткова знаёмая сітуацыя, у прыватнасці мне 1:1. Як ты ў Польшчы адаптаваўся? Вось ты прыязджаеш, у цябе няскончаная адукацыя, у цябе там, я так разумею, яшчэ была праца з айцішкай, ці ўжо не было? Я ва ўкраіне быў месяц, і там я крыху папрацаваў у IBA, але не пайшло, таму што ў мяне быў канфлікт з начальствам яшчэ да выезду, яны не хацелі, каб я з'язджаў увогуле там. Мы ж ведаем, што IBA шмат і дзяржаўных замоў робіць. І ў мяне была быў дзяржаўны заказ, дзяржаўны праект. Як бы агулам проста начальства. Не хачу там дужа дрэннага чагосьці казаць, што проста сам факт, што мяне не падтрымалі, не паразумеліся. Вось мы разышліся. У выніку папрацаваў крыху, перадаў справы і вось пайшоў ужо вольнае плаванне далей жыць. Вось тут цікавы момант. Я чытаў твоё інтэрв'ю апошняе на Дэвбай, дзе Дэвбай распавядае, маўляў, вось прымяняў айцішны свет на лінгвістыку з яўным намёкам на тое, што вось айцішнік зарабляў шмат грошай, а тут нібыта ты нічога не зарабляеш. Ты там у статці кажаш, што ты зарабляеш зараз не пра заробкі, просто ты кажаш, што ты там зарабляеш 1000 недзе даляраў. Я такі думаю, менш. Там было напісана менш. Менш, але ўсё ж такі я такі падумаў, год у айцішцы гэта джуноўскі левел звычайна, і там заробкі яны такія ж звычайна. Там было $800, штосьці каля таго. Вось у меня пытанне, ты калі пераехаў, пачаў ужо ў Польшу усталёўвацца, ты адчуў натуральна нейкі спад свайго ўзроўню жыцця пасля пераезду з Менску праз тое, што ты страціў айцішную гэтую працу? Так, в прынцыпе, я перайшоў спачатку на рэжым эканоміі, досыць жорсткай. Мне і так трэба было там на пераезды траціць грошы, і трэба быў нейкі запас яшчэ, і трэба было тэхніку новую купляць, у мяне ж все канфіскавалі. На той момант, зразумела, было цяжка пры пераездзе. А калі параўноўваць твой стан зараз і твой стан, калі ты быў праграмістам вось гэты год у Менску, ці можна іх параўнаць па ўзроўню якасці, калі не глядзець там на палітычныя абставіны ў краінах, зразумела, просто вось па ўзроўню жыцця? Я б сказаў, што мне здаецца, я сябе дакладна адчуваю комфортна, мабыць, нават я б сказаў комфортней, чым тады. Тады я жыў на здымнай кватэры і неяк не абжываўся і так далей. Мне здаецца, палепш, канешне, няма нерухомасці нейкай там ва ўласнасці. Гэта накладае свае абмежаванні, ёсць як бы свае умовы, у якіх мы ўжываемся. Вось. Але
ну ёсць свае магчымасці новыя, як бы калі б асабліва увогуле як бы гісторыя не мае умоўнага ладу. Вось што там гадаць, калі б я там застаўся ў Беларусі, ну там бы былі б і іншыя магчымасці і іншыя абмежаванні. Мне здаецца, што тут я шчаслівей жыву аб'ектыўна, чым калі б я жыў там. Ну, вось гэта я хацеў пачуць ад цябе, бо я калі тую стаццю чытаў, мне прям дупа крыху гарэла ад гэтага загалоўка, што айцішнік, ну блин, для мяне гэта ўсё гучыць нібыта жырныя каты такія пабрасалі ўсё і зараз жывуць і пабіраюцца. Ну не так яно, не так. Не, ну я не так дрэнна. Я і не хацеў, па-першае, неяк прыбедняцца зашмат, не, і не хацеў нікого там пакрыўдзіць, што я там лічу, што вось там айцішнікі зажрались там, штосьці такое, таксама не хацелася такого суджаць, там кагосьці судзіць. Але слухай, ну зажраліся крышачку, ну слухай, я там ладно, не буду накидывать, в каментарях напишуць. Добра, універсітэт Адама Міцкевіча. Таксама мы да Вікіпедыі не хутка яшчэ дойдзем, у меня шмат пытанняў. Што за універсітэт такі? Як ты пра яго даведаваўся? І адкуль там увогуле з'явіўся цэлы кірунак беларускай філалогіі, я так паглядзеў, вельмі новы. І самае галоўнае у мяне пытанне, ці ёсць там палякі? І што яны там робяць? На філалогіі, так, беларускай? Так, беларускай. Універсітэт Адама Міцкевіча ў Познані з'яўляецца адным з самых такіх вялікіх універсітэтаў ва ўсёй Польшчы. Калі не памыляюся, нават больш, чым там кракаўская егіёнка. Здаецца, на 3-м месцы велічыні. Но магу памыляцца, я не буду так цвёрда з'яўляць. Ну, дакладна ў топе там 5 знаходзіцца універсітэтаў польскіх. Вось, калі, значыцца так, я у Польшу, калі прыехаў, я адразу ведаў, што я пайду там атрымліваць стыпендыю Каліноўскага, вось там паварыўся ва ўкраіне, ну і зразумеў, што гэтая сцежка вось у Польшы прасцей легалізавацца будзе, і ёсць вось адразу магчымасць кудысьці паступаць, стыпендыя, і ну планаваў як бы працягнуць сваё... Польскую мову ты ўжо ведаў ці вучыў яшчэ? Я крыху ведаў, таму што проста люблю мовы, у свой час зацікавіўся польскай і крыху вучыў сам. Просто таму што было цікава, я не планаваў нічога, не хацеў з'язджаць там кудысьці ці чагось яшчэ. Просто было цікава, ну вось спатрэбілася на нейкай трасянцы там польскай, беларускай, расійскай з першага дня. Вось прылетаю у гэты аэрапорт Шапена, падыходжу там да гэтага контроля пашпартоў і адразу ему па-польскай кажу там дзень добры, там і так далей. І он там правярае мае дакументы, штосьці ўвозіць у свой камп'ютар і такі: "А курва маць, там штосьці у яго rage quit", я зразумеў, ну, прывітанне Польшы. Вось. Но мне было досыць у гэтым плане, мабыць, проста таму што і самае галоўнае было не тое, што я там ведаў штосьці польскай, а што я не баяўся размаўляць неяк. І мяне ўсё разумелі, і я ўсіх разумеў. Я быў адкрыты проста да гэтага. Ну, гэта хутчэй пытанне грунт да таго, як ты паступаў у універсітэт. Ты маўляў, ці патрэбна там польская, ці не патрэбна. Там, ну, у выніку ў канцы навучання на польскай мове у нас як бы кірунак, ён все адно лічыцца, хоць і там змяшаны з беларускай мовай, і мы пераважна на беларускай размаўляем, все адно гэта кірунак на польскай мове, і тады трэба здаваць экзамен у канцы навучання. Ну, у маім выпадку гэта на другім годзе было на C1 унутраны экзамен. На C1? Так. Вось, таму, ну, на сённяшні дзень я нават ужо выкладаць пачаў польскую для сяброў. То бок атрымліваецца табе, ты паступаеш, ты можаш паступіць на гэтую спецыяльнасць з беларускай мовы, але до канца навучання ты павінен здаць польскую. Так, ну трэба спачатку B2, у маім выпадку яшчэ быў B1 прымаўся, вось, сёння здаецца B2, а ў канцы навучання C1 трэба здаць. Офігеть, круто. Так вось, я паступіў на Каліноўскага, стыпендыю на Зіруцы, паварыўся, павучыў польскую мову.
Зырувка, хто не ведае, гэта нулявы курс, дзе абітурыентаў навучаюць польскай мове і, я так разумею, жыццю Польшчы Так, прыстасоўваюць. яшчэ могуць нейкі кантэкст даваць дадаткова. Мгм. Пра гісторыю, там, пра культуру, інтэграцыйныя нейкія рэчы. Вось, я пажыў у Варшаве некаторы час, ну і потым прыйшоў момант выбіраць універсітэт, глядзеў, дзе там можна блізка штосьці там па інфарматыцы паступіць, каб залічыць курсы. Вось, у выніку там крыху дэдлайны прафукаў. Карацей, самыя доўгія дэдлайны і самыя простыя умовы паступлення былі ў Познані. Вось, у АМ яны былі самыя лаяльныя, не дакапваліся да дакументаў, было вельмі лёгка паступіць, і таму беларусаў у 21 годзе летам у Познані паступіла досыць шмат студэнтаў, і яны з-за таго, што там браўся наш атэстат беларускі школьны як эквівалент польскай матуры, у беларусаў была вельмі рэзкая перавага над польскімі абітурыентамі, і беларусы многіх абагналі ў рэйтынгах. І потым палякі... Ты просто больш адукаваны з беларускай адукацыі, чым палякі, якія... Не, просто неправільна крыху зарабілі менавіта ў тым годзе разлік, метрыкі. Гэта была, ну, все ж таки, гэта памылка, што яны прыраўлялі наш атэстат да матуры. Матура ўсё ж таки гэта ўжо бліжэй да ЦТ чагосьці. Ну, штосьці такое пасярэдняе. Вось. І, карацей, беларусы абагналі многіх палякаў, і палякі выйшлі нават з пратэстамі. Было там УАМ для полякаў, баннер вісел каля рэктарата. Ну, сёння гэта мем, там УАМ для уамкаў, там штось такое. Хто ведае польскую, той зразумее. Такія рэчы. Але напружанасці нейкай няма. А ты ж паступаў у 23-м, наколькі я разумею. Так, я спачатку просто паступаў на інфарматыку. Я хацеў працягнуць... Вось я хацеў запытацца, як так атрымалася, што змачыліся твои з БДУІРа гэтыя веды на філалогію, аказваецца. Ты спачатку на інфарматыку паступіў. Так. Мне, ну, не хачу расцягваць, тут просто... атрымаўся казус з дакументамі, што мне паабяцалі адно, у выніку там я прынёс дакументы, сказалі, што все супер, там потым сказалі, што нічога не зразумелі ў беларускіх нашай праграме навучальнай, там штосьці я там пераклаў праз дзіпаў на польскую, больш-менш адэкватна пераклаў, але яны все адно сказалі, за шмат літар, за шмат незразумела, вучыся з першага курса, вось, і не дуры нам галаву. Вось. Ну, я, тыпу, вырашыў, што я не хачу з першага курса вучыцца. Мне не было жадання абсалютна аніякага вучыцца з нуля. Я зразумеў, што ў мяне губляецца ўжо цікаўнасць, так, да ўсяго гэтага. Я неяк пераацэнку пачаў рабіць таго, чым я хачу займацца. Я той час толькі актывізмам займаўся, і ну так, там яшчэ выгаранне дадалося, і ў выніку я такі взяў гэп-ір, адпачыў ад всяго, там яшчэ актывізмам займаўся далей, але вось паралельна пачаў там займацца іншымі справамі, там вяртацца да перакладаў, там паглядзеў, ну я там вось у БДУІРе там з 18-го года там тэлеграм перакладаў на беларускую, было цікава. Вось такія праекты у меня былі, вось, ну, зацікавіўся зноў беларускай мовы. Я ж яшчэ тады быў расійскамоўным, і я вось неяк, ну, толькі актывізмам, а тут вось вяртаецца, пачаў да таго, каб вучыць беларускую, там слоўнікі гартаць, і вось зацягнула, і потым ужо праз, ну, там, бліжэй да набору летам 23-го года, ну, я пачаў разумець, што, ну, сапраўды я хачу гэтым займацца. Для мяне гэта не проста нейкі там тупы адпачынак, ці, ну, што я гэтым займаюся вельмі шмат,
і да мяне ўжо знікаюць пытанні, а ты хто такі, каб вось штосьці там казаць, каб нас там вучыць чамусьці уму розуму. Вось, і ну зразумела, трэба будзе хаця б такую адукацыю. Па-першае, хочацца ўжо бакалаўра мець, вось, а тым больш штосьці вось звязанае з беларускай мовай мне спатрэбіцца такая рэч. І таму ад універсітэта Адама Міцкевіча Белфіл. Так, супала, гляджу, вось у нас есть у мяне вось знаёмы быў на беларускай філалогіі, я такі, ну можна паспрабаваць. Слухай, а гэта больш што больш ведаеш, я зараз намагаюсь слова падабраць правільнае. Што больш звычнае для вашага факультэту? Тое, што беларусы на яго паступаюць, тое, што палякі. То бок для каго гэты факультэт больш? Для палякаў, якія хочуць беларускую мову вывучаць філалогію? Ці для беларусаў, якія хочуць потым палякаў навучаць беларускай мове і філалогіі? У першую чаргу спецыяльнасць стваралася для палякаў, але ўсё ж такі нашы выкладчыцы, яны адаптуюцца пад групу, глядзяць, у каго які ўзровень. Усё ж такі, вось як у выпадку нашай групы, калі амаль уся група беларусы, і ну, на досыць высокім ужо ўзроўні, там, ну, або хтосьці ведае беларускую, або там расейскую ведае, нават калі паляк хтосьці. Ну, зразумела, штосьці трэба мяняць. Можна даваць больш складаныя заданні, каб не засумавалі людзі. Вось, таму наш набор, ён, ну, прыйшлося так адаптоўваць праграму і павышаць ўзровень, вось, каб гэта было і для беларусаў. Ну, і ў выніку гэта больш вось так вось і накіраванне на больш для такіх беларускамоўных людзей. Больш паглыблена некаторыя пытанні. Але я так разумею, у тебе ёсць аднагрупнікі і палякі. Так. То бок праграма літаральна не адрозніваецца для палякаў і для беларусаў. Там беларусам больш пра польскасць, палякам больш беларускасць. Ну, у нас спачатку было нас 3 палякаў, ну, вось 2 палякі. Адзін паляк, ён быў цалкам у групе залічаны, адзін хлопец, паляк, ён напалову, ён украінец, польскі украінец, як бы размаўляе па-польску, таксама родная мова, вось, ну, як этнічная група ўнутры Польшчы, украінская. Вось, і ў выніку і па-беларуску размаўляе цяпер добра. Вось. Ён не цалкам групу залічаны, ён, наколькі я разумею, дадаткова папрасіў курсы беларускай мовы, каб хадзіць менавіта на беларускую, і часам усё ён за іх плаціць, таму што, ну, каб такія рэчы рабіць, трэба плаціць за гэта грошы. Вось яшчэ была адна полька, якая, ну, не ведала абсалютна беларускай, я была цяжэй за ўсё, яна таксама плаціла за тое, каб вучыць беларускую мову, але ўсё ж такі, да, таму што у нас было дамінаванне беларусаў у групе, ёй было вельмі цяжка, і яна ўсё ж такі пасля першага года з групы адлічылася, потым там у аднаго хлопца таксама сямейныя абставіны, і вось у нас адзін паляк сёння. А яшчэ вось першы набор, там усе палякі, колькі памятаю. Ну, пераважная большасць была палякі. Першы, ты кажаш, вы трэці, калі што, для слухачоў кантэксту. Так. Ты кажаш, плаціла за беларускую мову, гэта ў сэнсе яна плаціла за дадатковыя курсы, так? Ну, так, маўляў, так. То бок на іншай спецыяльнасці чалавек прыходзіць у дэканат, можа запытацца, што вось я хачу хадзіць, але, ну, гэта павышэнне нагрузкі для выкладчыка, і таму плаціце за гэта грошы. Навошта гэта палякам? Гэта, ну, няўжо гэта здзівіць кагосьці, што ў Польшчы ёсць попыт на беларускую мову, на беларускую там палітыку, паліталогію, эканоміку яшчэ зразумела, суседзі, но вось на мову, ну, гэта можа здзівіць кагосьці. Якія мэты ставіць перад сабой універсітэт, як ты думаеш?
Ну, калі хтосьці не проста так для сябе вывучае беларускую мову, а ідзе нават атрымліваць адукацыю, то гэта ўжо ну досыць сур'ёзна. Такіх людзей такія людзі ёсць сярод палякаў, іх няшмат, але ну нават адкрылася цяпер факультатыў па беларускай мове для іншых спецыяльнасцяў на ўсходнеславянскай філалогіі, і там нармальна людзі ходзяць, ім цікава, ну тут і палітычны таксама чыннік. Ну часамі у людзей там выбар просто паміж гэтымі трыма усходнеславянскімі мовамі, там хтосьці ўжо ведае расейскую мову ці там просто цікавіцца палітыкай, і вось адчуваю, што Беларусь не бліжэй, цікавей, неяк не ведаю, эстэтычна больш прывабная, ці гэта такія цяжкія рэчы. Вось чаму нейкі рэгіён можа зацікавіць чалавека. Вось я, напрыклад, вельмі цікавлюся Босніяй і Герцеговінай, яе гісторыяй, але гэта я не магу вытлумачыць, чаму я цікаўлюся. Ну просто ну вось штосьці адчуваю, штосьці такое тут ёсць. Я напэўна адзначу беларускім нашым слухачам, што у Польшчы часцяком людзі ва ўніверсітэт ідуць уже асэнсавана, разумеючы навошта яны туды ідуць, а не дзеля таго, каб атрымаць там дальнейшым жыцці нейкую працу, ці таму што бацькі сказалі, ці праз армію. Такога амаль што няма. Ну бывае, я б не сказаў, што прям няма. Ўсё ж такі все адно маладыя людзі, але тут няма такога прям, мне здаецца, наадварот, няма такого ціску, што ты абавязаны абавязкова давучыцца до конца, абавязаны ці абавязаны там атрымаць до конца адукацыю, спецыяльнасць на ўсё жыццё. Мне здаецца, гэта ўвогуле такая канцэпцыя ва ўсім свеце адміраць пачынае. Такая рэч, што трэба вось сцежку на ўсё жыццё выбраць, там ісці быць праграмістам, зарабляць грошы, там не ведаю, не засмучваць сваіх бацькоў, такого плана. Не магу не спытаць апошняе пытаннечка пра універсітэт Адама Міцкевіча. Ці абмяркоўваеце вы з палякамі, чый Адам Міцкевіч? Конечно. Ну пісаў але па-польску з тымі, поляк? хто Ці на... Не. Ну, тут або пытанне, або хтосьці ў кантэксце, або не. Калі чалавек не ў кантэксце і проста там штосьці са школы, памятаю, нават сярод выкладчыкаў бывае. Гэта не таму, што там, ну, там страшэнныя нацыяналісты польскія хочуць усё ўсіх забраць, ну просто, ну так склалася. Вось чалавек цытуе Літва, айчызна моя, і кажа, потым дадае: "Ну, Літва, то Польска". Там такого плана. Але гэта не таму, што там нейкі чалавек злы, там нацыяналіста, просто ну так склалася ў галаве ў чалавека. А потым, калі чалавеку ну пачынаеш расказваць, што ну увогуле там Міцкевіч, вось у яго шмат такіх тэматык, ён паходзіць адтуль, ён ведаў, прынамсі разумеў беларускія гаворкі абавязкова, і так далее, і там ужо ну як бы само сабой разумеецца, што ну канешне гэта агульная спадчына сумесная. Як бы ну так, ну тут нельга адмаўляць, што гэта і важны чалавек для польскай гісторыі. Усё ж такі ён сам сябе палякам называў. Ну там же гэта было такія часы, нельга некаторыя сённяшнія паняцці нацягваць на мінуўшчыну. Напрыклад, як нацыяналізм, так? Мадыфікуюць. Так. Ну, тады іншае было паняцце ідэнтычнасці. Літвін, гэта была, ну, Літвін, калі б выехаў там ва Францыю, яго спыталі хтосьці, хто ты? Ён хутчэй за ўсё сказаў бы, што я паляк. Не таму, што ён там апалячыўся такі, а ну, просто так прасцей патлумачыць свету, хто ты такі. Ну, іншае было ўспрыняццё ўсяго. І вось беларуская мова там у часы Міцкевіча успрымалася як частка польскай спадчыны, якой трэба насычаць польскую культуру, польскую мову, браць нейкія там, вывучаць актыўна. І вось таму у тым ліку потым ужо паўстала такая рэч, як беларускі нацыяналізм, нейкая беларуская нацыянальная ідэя і так далее. Вось з гэтых прав у тым ліку.
Я сказаў нацыяналізм, хутчэй за ўсё меў дзяржавізм, але ну ладно. В каментарях нам Ну, многие понятия яны змяняются с цягам гісторыі, вядома. Добра, давай па крышачку выходзіць на асноўную тэматыку сённяшняй нашай размовы. Это Вікіпедыя. Распавядзі на пачатку, як ты ўвогуле патрапіў у Вікіпедыю, як яна цябе зацяла менавіта з пункту гледжання рэдактара Вікіпедыі, а не проста карыстальніка. Цяжкавата сказаць, ну, там, вспоминаць, калі я пачаў чытаць Вікіпедыю. Ну, даўно, там, з дзяцінства бывае ва ўсіх, там, штосьці шукаеш у інтэрнэце, сидзіш. Ну, у мяне ў дзяцінстве не было Вікіпедыі. Толькі падключылі інтэрнэт. Прабач. Ну, так. Ну, гэта, да, это ўжо больш пра маё пакаленне. Ну, у меня таксама інтэрнэт не адразу з'явіўся. Вось, як з'явіўся інтэрнэт, як пачаў браузеры штосьці тыкаць, клацаць, думаю, у нейкі момант знайшоў вось Вікіпедыя, вельмі даўно ведаў пра такі праект. Ну і адразу і крэдыт даверу у мяне ўжо быў досыць высокі. Таму што, ну, гэта ўжо быў сталы праект на той момант, я не ведаю, там ужо пасля 2010 года і беларуская Вікіпедыя ўжо тады існавала, і все гэтыя справы. Вось. Не, ну не пасля 2010, а, мабыць, раней. В 2004 годзе з'явілася на культуры беларуская Вікіпедыя. Ну. Не, я ў сэнсе, калі я пачаў там актыўна карыстацца браузерамі і так далей. А сама беларуская Вікіпедыя з 2004 года. Вось. Ну, то бок я быў проста чытачом, мабыць, крыху там штосьці часам нейкія праўкі ўносіў, але не сур'ёзна. Ну, просто такі, цікавы праект, ну, але займацца ім, канешне, не буду, навошта. Я не такі разумны і не ведаю гэтага ўсяго. Там, глядзеў на гэтую вікі-разметку, было страшнавата з гэтым всім разбірацца. Вось. А потым вось у 2022 годзе, калі вось у меня такі быў перыяд вяртання да беларушчыны, ну, канец 21-го, пачатак там 22-го, вось, перакладаю штосьці, і потым просто заходжу ў Вікіпедыю, ну і бачу, што, ну, вось дзесьці састарэлі звесткі, а яшчэ ў мяне быў большы такі фікс на тэрміналогіі беларускай, і, ну, я вось гляджу беларускую Вікіпедыю на інтэрфейсы, бачу, што, ну, састарэла IT-тэрміналогія, яна ўжо сёння не такая. Трэба вось гэта абнавіць, вось гэта трэба напісаць там штосьці ў форуме, запытацца, чаму так, давайце штосьці паправім. І то бок пачаў у нейкі момант штосьці там рэдагаваць, перакладаць, ужо быў візуальны рэдактар, і потым візуальны пераклад. Хаця сёння я ім не карыстаюся, ўжо больш прасунуты, але, ну, у той час было досыць зручна, каб уехаць у тэму. Потым ужо там вікі-разметка, тыры-пыры завязалася. Само сабой, нават я досыць хутка там прапанаваў, напрыклад, адзін з праектаў, там вікі-даныя, называліся вікі-дадзеныя. Я аргументаваў, чаму варта перайменаваць у вікі-даныя. І перайменавалі, таму што у мяне была слушная аргументацыя, кансэнсус склаўся досыць хутка. Даныя, назоўнік, дадзеныя, гэта дзеепрыметнік, калі браць па сучаснай слоўніках, але хутка дадзеныя таксама будуць улічвацца ў граматычных базах і так далей, як назоўнік, як варыянт размоўны для слова даныя. Але даныя я б не лічыў там нейкім русізмам страшным і нейкім такім рэччу, якой трэба пазбаўляцца, што гэта не беларускае. І ўсё ж такі старое слова і хутчэй за ўсё не з расейскай мовы. Яшчэ паразмаўляем у канцы пра тваю дзейнасць у стварэнні айцішнага слоўніку, айцішнай базы. Просто каб людзі ў кантэксце разумелі, што ты яшчэ і базу такую вядзеш. Не проста так ты даныя дадзеныя ў Вікіпедыі выпраўляеш.
Ну так, ну гэта не я пачаў як бы гэтае даследаванне ўсе. Гэта пераважна ўжо праца, якая зробленая іншымі тэрмінолагамі прафесійнымі. Я там азнаямляюся з аргументацыяй, спрабую зразумець, чаму так, і ну вось потым ужо, калі я пагаджаюся з нейкай пазіцыі, я ее артыкулюю просто і так. То бок гэта не толькі моя праца. Мы яшчэ паразмаўляем пра тое ўвогуле, як там рэдагаванне Вікіпедыі працуе. Калі хто слухае, не бойцеся, будзе пра гэта. Але зараз каротенька распавядзі, як ты ад звычайнага рэдактара стаў адміністратарам. Што гэта быў за шлях і навошта наогул тебе гэта было патрэбна? Я не збіраўся становіцца адміністратарам. Я просто хацеў рабіць свой унёсак. Бывалі часамі некаторыя моманты, што я там мне прыходзілася прасіць разблокаваць нейкія элементы інтэрфейсу, каб іх адрэдагаваць, напрыклад, там галоўную старонку я абнаўляў дызайн, але гэта была абароненая старонка, таму што яе бачуць все, і вялікі патэнцыял для вандалаў прыйсці там все пастаянна руйнаваць. Конечно, такія рэчы абараняюцца, і іх могуць правіць адміны. Толькі абараняць значыцца, што могуць правіць пэўныя людзі, у якіх ёсць уже крэдыт даверу, а не ўсе. Ёсць некалькі ўзроўняў абароны, і там найвышэйшы ўзровень абароны для адміністратараў беларускай Вікіпедыі. Але асаблівых у мяне перашкод не было. Я бы так і працаваў, мабыць, яшчэ там годзік, другі, мабыць, трэці. Але тут палітыка ўсё ж таки укралася. Думаю, хто сочыць за праектам, ведаюць, што на вікіпедыстаў моцны ціск. У нас пасадзілі некалькі адміністратараў пад ціскам. Так, карацей, і садзілі людзей, і людзі пачалі адмаўляцца ад правоў адміністратараў па сваіх прычынах. Не буду ўжо гадаць, па якіх. Але так сталася, што ў нас рэзка у нейкі момант знікла большая частка адміністратараў актыўных. Каб уяўляць, якія гэта лічбы, гэта там 2-3 чалавекі, ці это десяткі людзей, колькі наогул адміністратараў у беларускай вікі? Не, увогуле для любых Вікіпедый не трэба так шмат адміністратараў, там десяткі нейкія, нават у англійскай Вікіпедыі колькі там максимум 30, я не упэўнены. Можна не давярайце маім лічбам, але дакладна там не супер вялікія нейкія лікі будуць. Усё пераправерце ў Вікіпедыі. Потым пасля інтэрв'ю, пасля таго, як паглядзець, які там правільныя лікі, што я нахусіў. У беларускай Вікіпедыі там каля 10 было адміністратараў актыўных, крыху менш, там 6-7. Не буду зараз успамінаць, пералічваць, але большая частка гэтых актыву просто не магла ўжо дзейнічаць па розных абставінах, выконваць свае абавязкі. Яшчэ ёсць такая пазіцыя, як бюрократ. Это як адміністратар, толькі крыху больш паўнамоцтваў. У нас быў адзін бюрократ, Максім Ліпушенко, ён таксама быў арыштаваны, і цяпер у беларускай Вікіпедыі няма бюрократа. Мабыць, абыдзёмся, можна і без яго жыць, але з'явіліся моманты, што інтэрфейс няма каму правіць. Вісяць рэчы, няма да каго звярнуцца, адзін чалавек. Толькі застаўся адзін чалавек, вельмі загружаны, гэта вельмі ўжо стары удзельнік супольнасці, у сэнсе, што вельмі даўно удзельнічае супольнасці чалавек. І я падняў пытанне на форуме, што варта падавацца
на адміністратараў трэба новых людзей. Раз я падняў гэтае пытанне, я і падаў першую заявку, што я буду таксама возьму гэтую адказнасць, і прынамсі самае для мяне галоўнае было правіць інтэрфейс, што я гатовы тэхнічнымі справамі займацца у Вікіпедыі, таму што проста няма каму гэтым займацца. І ў выніку зараз ты адміністратар. У выніку так досыць хутка прагаласавалі, кансэнсус быў адзінагалосна за усе былі. Таму што людзі пабачылі, што ў мяне досыць шмат правак, усё па справе, добрая гісторыя правак, а я актыўны на форуме, заўсёды ў абмеркаваннях мелькае, вось, і так пайшло. Я, думаў, як нам далей нашу размову пабудаваць. Я хацеў там з табой паразмаўляць цалкам, што такое Вікіпедыя, калі яна з'явілася, але зараз я разумею, што мне б хацелось адразу з тэхнічных акалічнасцяў з табой пачаць. Вот ты ўжо сказаў, што вось там ёсць людзі, якія могуць правіць інтэрфейс, ёсць людзі, якія правяць толькі тэксты, ёсць вандалізм, ёсць нейкая сістэма абароны стацей, нейкія больш абараняюцца, нейкі менш, то бок нейкія статці можа звычайны чалавек з вуліцы паправіць, а камусьці трэба адміністратары, ёсць нейкія бюракраты. Давай вось пра ўсё гэта зараз паразмаўляем, і потым ужо, можа, цягам гэтай размовы мы прыйдзем да таго, як увогуле Вікіпедыя з'явілася. Пачаць я хачу з таго, каб ты растлумачыў тэхнічна, што з сябе ўяўляе Вікіпедыя глобальная і што з сябе ўяўляюць гэты інстансы, то бок лакальныя версіі Вікіпедыі. Бо для чалавека, які наведвае Вікіпедыю і тэхнічна не думае пра гэта, ему падаецца, што гэта адзіны сайт, які вось проста існуе недзе на хосцінгу, круціцца, і у яго ёсць там беларуская, ангельская, расійская, польскія версіі. Але, напэўна, гэта ўсё ж такі неяк не так працуе. І калі ты кажаш, што ты можаш рэдагаваць інтэрфейс, ці значыцца гэта, што табе даюць прям доступ да дзвіжка і хосцінгу, і ты там можаш перазаліваць гэтыя файлы на хостынг. Як гэта ўсё працуе? Вікіпедыя — гэта досыць вялікі праект, і калі вось так ставіць пытанне, мне нават цяжкавата вырашыцца, з чаго пачаць, з якога боку цягнуць. Вось калі браць спачатку, ўсё ж такі гэта найкрупнейшая, найвялікшая свабодная онлайн-энцыклапедыя. Галоўным адрозненнем якой, такім вылучальным, з'яўляецца то, што яна пабудавана на прынцыпах wiki. Прынцыпы wiki заключаюцца ў тым, што рэдагаваць яе можа кожны і кожная. Усе у інтэрнэце могуць рабіць свае праўкі, і яны будуць адразу бачныя усім карыстальнікам інтэрнэту. Адразу скажу, што гэта ж крывадушнасць. Ты можаш напісаць штосьці сваё, але гэта штосьці ў 99% яно не прыменіцца, таму што там ёсць яшчэ шмат правіл энцыклапедычнай вартасці, ці як назначнасць называецца. Там ёсць яшчэ шмат мадэратараў, адміністратараў, якія гэта ўсё хутчэй за ўсё прымуць як акт вандалізму, калі ты проста прыйшоў з вуліцы і напісаў нешта там, што захацеў. Не зусім. Ёсць такі лозунг, я бы сказаў, я яго часта ўжываю: праўце смела. Усё ж такі у Вікіпедыі ёсць вельмі шмат эсэ пра тое, што не будьце там агрэсіўнымі да навічкоў, што падтрымліваеце іх, увогуле супраць агрэсіі і так далее, таму што ў праекта шмат ужо вялікая гісторыя, было шмат канфліктаў, свая культура у кожнага моўнага раздзела, свая культура выбудоўвалася. І ўсё ж такі, калі вы хочаце зрабіць унёсак у нейкі нармальны, такі больш-менш крупны моўны раздзел Вікіпедыі, якім з'яўляецца у тым ліку беларускі раздзел на беларускай мове, гэта, в прынцыпе, досыць крупны раздзел, досыць вялікі. Вось, то калі вы зробіце штосьці не так, гэта не азначае, што вас все адразу выдаліць, прыбежаць, што вы нарабілі там, крычаць, забаняць там і так далее. Гэта не вітаецца ў Вікіпедыі. Калі вы сур'ёзную памылку зробіце, яе адразу адкацяць,
калі гэта будзе адразу заўважна. Гэта можа зрабіць адміністратар, гэта можа зрабіць хтосьці ніжэйшы па паўнамоцтвах. Нават ананім можа адкаціць вашу праўку. Чалавек, які не зарэгістраваны у Вікіпедыі. Так, можна нават не рэгістравацца, каб там штосьці, нейкія праўкі вносіць. Там будзе просто спачатку раней падпісваўся айпішнікам, сёння IP хаваецца, там часовы даецца просто код для карыстальніка, які прывязаны да IP, але IP бачыць толькі людзі з паўнамоцтвам. А чаму IP гэта зроблена ў мэтах бяспекі. Гэта ў мэтах бяспекі. Асабліва з улікам сённяшніх там падзей палітычных. Усё ж такі і не толькі трэба ўлічваць, што не толькі ў Беларусі ціснуць на вікіпедыстаў, і ёсць нават адзін чалавек, які быў забіты за, можна так сказаць, за рэдагаванне Вікіпедыі, і не толькі, за яго актыўнасць. Адзін сірыйскі актывіст. Ё-маё. Вось, так, ён быў у турме, сидзеў, а потым там быў захоп турмы, штосьці перавозілі вязняў, гэта пры Асадзе, вось, і пры перавозе гэтых вязняў там забілі яго. Вось, там свая гісторыя, гэта былі там акцыі падтрымкі чалавека, саджалі людзей. Вось, больш за ўсё сёння, канешне, у Беларусі ціснуць, але не толькі. Вось, і таму гэта падымаецца пытанне бяспекі ў Вікіпедыі, і вось такое зрабілі рашэнне хаваць IP-адрасы ў тым ліку. Але вяртаючыся да правак, правіць могуць усе, і гэта літаральна выглядае так, што ты прыходзіш, унёс праўку, яна ці захавалася, ці яе там праз некалькі хвілін прыбралі назад, бо яна нейкая... Яна адразу. Любая праўка адразу захоўваецца. Калі вы можаце штось рэдагаваць, яна адразу бачная. Іншая рэч, што калі вы правіце артыкул у беларускай Вікіпедыі у раздзеле b.wikipedia.org, то бок у нарматыўнай беларускай Вікіпедыі. Мы пасля пагаворым, ёсць дзве розныя. Там ёсць такая... Так, там ёсць такая рэч, як дагледжанасць, яна таксама ў расійскай Вікіпедыі ёсць, у англійскай не памятаю дакладна, ці ёсць дагледжанасць, вось, што там ёсць дзве версіі артыкулу, дагледжаная і недагледжаная. Ёсць спецыяльная роля, у прынцыпе, ва ўсіх ролях вышэй, звычайны карыстальнік, гэта там аўтадаглядчык, калі ты аўтадаглядчык, усе твае праўкі адразу становяцца дагледжанай версіяй. Калі ты даглядчык, ты можаш вычытваць артыкулы і пазначаць іх як дагледжанай, што гэта окей артыкул, ён можа быць, такая версія можа быць асноўнай. Але на інтэрфейсе у цябе гэта просто зверху ў артыкуле напісана, што дагледжаная версія такая-то, а гэта, вось, маўляў, недагледжаная пакуль што. Так, там пазначана, што вы чытаеце недагледжаную версію артыкула, і можна пераключыцца на дагледжаную, больш стабільную версію. Вось, але у любым выпадку ўсё бачна адразу, і калі хтосьці робіць памылкі, звычайна ідзе камунікацыя, чалавеку пішуць, што вось чаму вы напісалі вось так. Пішуць у яго на старонцы таксама адкрыта. Гэта не так, што табе ў АП напісалі кудысьці, у Тэлеграм. Так, часцей за ўсё на старонцы удзельніка або на старонцы артыкула могуць напісаць, і тэгнуць могуць чалавека. Таксама ёсць магчымасць і сказаць, што, вось тут вы не падалі крыніцу, можете, калі ласка, выслаць, на чым вы засноўваецеся, ці штосьці яшчэ. І ёсць там всякія прынцыпы ў Вікіпедыі, напрыклад, заходзьце з добрых памкненняў, што у Вікіпедыі прынята так, што любы чалавек, які штосьці правіць у Вікіпедыі, ён стандартна лічыцца, што ён хоча зрабіць штосьці добрае. Нават калі гэта памылка, ўсё адно все мусяць зыходзіць з таго, што ўсе хочуць палепшыць праект. І калі вандалізм нейкі адбываецца і так далей, гэта выключныя сітуацыі. Вось у Джиммі Уэйлза у адным з апошніх інтэрв'ю было... Это адзін з заснавальнікаў Вікіпедыі? Так. У яго была файная, як па мне,
аналогія з рэстаранам, што калі вы прыходзіце ў рэстаран, ну вы ж чакаеце, што там все прытрымліваюцца нормаў нармальных, все там все паводзяць адэкватна. І ну гэта выключная сітуацыя, каб хтосьці там пачаў крычаць, бегаць, скакаць і так далее. Ну большая частка людзей так не хочуць рабіць. Ну і таму варта заходзіць у прынцыпе, як і ў рэальным жыцці, з таго, што все людзі адэкватны, у прынцыпе, і большая частка людзей добрыя. Вось і ў Вікіпедыі гэта сапраўды ну дэманструецца, і ну гэта правіла, якому шмат гадоў, і яно падтрымлівае супольнасць. Але ж таксама цікавы момант з рэстаранам. Ты ўсё ж такі ў рэстаран прыходзіш не ананімна і яшчэ да таго ж фізычна, то бок ты можаш атрымаць кару накіраваную асабіста на цябе, і яшчэ і фізычна выражаную, напрыклад, у тым, што цябе проста за шматкі возьмуць і выведуць на вуліцу. А ў Вікіпедыі ты можаш проста ананімна прыйсці і ну зрабіць за 2 хвіліны нешта і забыцца пра гэта і зайсці. Ну, в сэнсе, што там, напрыклад, не будзе стаяць нейкі там прапускны пункт. Часцей за ўсё бывае такое, но не будуць там, што ой, вы выглядаеце не так, не ўваходзіце. Ну, толькі там, калі зусім маргінальны чалавек выглядае, могуць адразу дакапацца, і то не заўсёды. Гэта цікава. Ты вось кажаш, што адміністратараў не шмат, тады, напэўна, трэба распавесці крышачку, а хто там яшчэ ёсць. Бо я калісьці ўдзельнічаў у рэдагаванні расійскамоўнай Вікіпедыі, я адразу скажу, бо хтосьці можа напіша, гэта было зроблена у адчасткі ў карысных мэтах. З майго боку я рабіў стаццю пра свой блог. Так у Вікіпедыі не прынята рабіць. Трэба сказаць, што стацця ўжо чацвёрты год вісіць, і яна чацвёрты год не дакладней яна даследжаная, але яна на выдаленне пазначаная, таму што там няма энцыклапедычнай значнасці, і гэта з нейкага пункту гледжання піар. Гэта я адразу кажу, просто хтосьці напіша, што у цябе ёсць досвед, але твой досвед лайновы. Але ўсё ж такі я шмат чаго яшчэ іншага рэдагаваў, каб проста мець хоць нейкую рэпутацыю, мне падабалася. І мне было вельмі цікава, чаму я пачаў рэдагаваць яшчэ Вікіпедыю. Мне было вельмі цікава, як працуе вандалізм. Мне ў галаве не ўкладалася, што хтосьці можа прыйсці, напісаць што заўгодна, і яно ж там будзе бачна. І я толькі праз пэўны час зразумеў, што ў Вікіпедыі настолькі шмат людзей сядзіць і яе маніторыць, літаральна сядзяць на старонках ці праз праграмы, глядзяць усе праўкі, што нават калі ты робіш вандалізм, там літаральна праз некалькі хвілін прыходзіць чалавек, які гэты вандалізм прыбірае. Это просто ёсць старонка з апошнімі праўкамі, апошнімі зменамі ва ўсёй Вікіпедыі, і ты гэта бачыш, можна гэта маніторыць вельмі лёгка. Але вось з расійскамоўнай Вікіпедыі я ўяўляю сабе, што там шмат людзей, просто там 15 разоў больш, чым у нас людзей, таму там гэта магчыма рабіць. А ў Беларусі-то у нас людзей же не так шмат. Не, нормально, все прапорцыйна, і наадварот вандалаў у беларускай Вікіпедыі няшмат, вельмі няшмат. Не патрэбны нам вось у іншых праектах, як там расійская, англійская Вікіпедыя ёсць патруліраванне там. У беларускай ёсць, але гэта вельмі рэдкія выпадкі, каб трэба было патруліраваць, канкрэтна сидзець на адным артыкуле. Вось мы заўважылі, што тут наплыў вандалаў, і трэба там некалькі дзён пасидзець, паманіторыць. Гэта у беларускай Вікіпедыі амаль не здараецца. Такой патрэбы няма. Людзі нават сам праект беларускай Вікіпедыі, нягледзячы на тое, што ён досыць вялікі, параўнаўчы з іншымі моўнымі раздзеламі, яго вельмі мала чытаюць, і да яго вельмі мала неяк увагі. І таму і вандалаў менш, так. Але правак нармальна, у прынцыпе, хаця не сказаць, што супер шмат за дзень там правак, але у англійскай Вікіпедыі, канешне, там значна больш, там патрэбныя боты. Хаця ў беларускай таксама мы маем там бота, які там у Discord адразу патэнцыйна вандальныя праўкі адпраўляе, і можна паглядзець і адрэагаваць. Вось называется «Железный капут» з расійскай Вікіпедыі взяты. Такія там смешныя назвы. Мне, дарэчы, калісьці спадабаўся гэты шлях, што ты можаш проста сядзець, калі у цябе ёсць вольны час, глядзець за праўкамі, яны нават ва онлайне падгружаюцца, і ты можаш проста праўкі гэтыя маніторыць, калі штосьці там не такое, то выпраўляць іх, і вось цябе ўжо будзе добры ўнёсак такі.
і гэта не патрабуе цябе нейкіх выдатных ведаў, і ты можаш такім чынам укатвацца. Але ўсё ж такі, як я разумею, укатвацца ў Вікіпедыю трэба праз песочніцу. Так, давай, узгадай, што ты ўспомніў, потым пра песочніцу паговорым. Так. Я просто вспомнил, что вось калі пра праўкі зачу назіраць у OpenStreetMap ёсць цікавая рэч, ёсць адзін сервіс, дзе можна глядзіць онлайн, якія праўкі па ўсім свеце робяцца, як там малююцца домікі, там якія-небудзь. Гэта вельмі візуальна і вельмі так можна заліпаць доўга, як там нейкую вёску ў Афрыцы занатоўваюць, прям ты гэта бачыш, як гэта з'яўляюцца ноты. Вельмі заліпаць ім. Клас. Пра песочніцу і пра ролі. Вось у мяне было пытанне, увогуле я гэта ўсё падводзіў да таго, каб крышачку ты больш падрабязней распавёў пра тое, якія ёсць ролі і як з ананіма перайсці ў рэдактары. І тут у прыватнасці пра песочніцу, як людзі вось гэты досвед набіраюць у напісанні артыкулаў нармалёвых. А што ты маеш на ўвазе пад песочніцай? Я зараз, напэўна, паблытаў тэрміны. У Вікіпедыі ёсць тэрмін песочніца, але гэта тэхнічны тэрмін, ён патрэбны для распрацоўкі шаблонаў там і так далей, каб тэсціць тэхнічныя рэчы рабіць. Вось гэта называецца песочніца у Вікіпедыі, таму у мяне крыху так забыталася ў галаве. Так, я зараз... Можаш раскрыць? Так, я, напэўна, паблытаў. Можа, неправільна разумеюць. У Вікіпедыі ёсць месца, дзе можна пісаць артыкулы, і нібыта ў гэтым месцы правілы мадэрацыі артыкулаў будуць не такія жорсткія, і калі артыкул спадабаецца мадэратарам, адміністратарам, то яго можна будзе перанесці ў... Догляд, у сэнсе пра недагледжаны артыкул, дагледжаны? Не, гэта не пра догляд, блин. Нешта я... Можа, гэта толькі расійскамоўная фішка, можа, у беларускамоўнай Вікіпедыі гэтага няма? Можна так зрабіць, што можна на сваёй падстаронцы зрабіць артыкул, напісаць, або нейкую праўку зрабіць артыкул, парэдагаваць, і потым прапанаваць зліць дзве версіі артыкулу. Ну, так досыць рэдка робіць, каб так, такі ёсць варыянт. Вось чалавек зрабіў на сваёй прасторы імёнаў варыянт артыкула і потым запытаўся, окей, зліваем разам ці не. Але не, звычайна няма нейкага такога, не абмяжоўваць людзей. Ананім ты, не ананім, ты адразу у асноўнай прасторы імёнаў адразу все рэдагуеш, у цябе ёсць все доступы, можаш пайсці шаблоны нават тэхнічныя рэдагаваць. Няма ў гэтым плане такіх нейкіх абмежаванняў і заахвочваецца вікі-супольнасць, таму вось гэта вось і ёсць лозунг, што праўце смела, каб заахвочваць людзей, каб яны не баяліся рабіць памылкі, гэта нармальна рабіць памылкі, мы разбяромся, ёсць усе і, па-першае, і ёсць традыцыя паводзіну ў Вікіпедыі, якая, досыць трымае праект у стабільным стане. І таму ён такі доўгатэрміновы і існуе па сённяшні дзень і паспяхова развіваецца. І ў той жа час проста ёсць тэхнічныя магчымасці рухавіка прасачыць гісторыю версій артыкула, все пачытаць, што там змянілася, зрабіць розніцу версій, параўнаць. І няма нічога страшнага. Можна все адкаціць у любы момант. Яшчэ тады пытанне такое будзе, каб тут разабрацца. Рэдагаваць зразумела, а калі ты хочаш стварыць артыкул, так, можна. Пра штосьці, якуюсьці падзею, і ты баішся, каб яго потым не выдалілі. Ты не ведаеш, ён спадабаецца, ён будзе правільны, неправільны, то табе яго трэба ствараць спачатку у сваім прыватным у сваёй прыватнай прасторы, і потым неяк тэгаць адміністратараў, мадэратараў, каб яны сказалі, што можна зліцца, ці як? Не, нават вось гэты момант. Звычайна хуткае выдаленне гэта вельмі рэдкая рэч. Каб хутка выдалялі без абмеркавання артыкул. То бок спачатку абмеркавання, а потым звычайна выдаленне. Звычайна ідзе абмеркаванне і ёсць магчымасць выправіць артыкул. Ёсць, можна выказацца, чаму так, чаму не, але пажадана, таксама тут звычайна праблемы сыходзяцца на культуры абмеркавання, што часта людзі становяцца ў пазіцыю абароны, што я ж напісаў артыкул, ён такі прыгожы, мне так падабаецца, а вы пашвары, адміністратары, тыраніі сваёй прыходзіце і все ламаеце.
і там ужо адключаецца, ну, не хочацца слухаць аргументы нейкія, што там, ой, у вас крытэрыі значнасці не падыходзяць. Да які, крытэрыі значнасці? Я разумею, што яно значнае, значыцца яно значнае. Я тут вам нейкую кніжку указаў, там, аўтабіяграфія, чаму гэта не значна, хто гэта прыдумаў увогуле, што тут, гэта увогуле цэнзура ці што? Ну, карацей, всякие такие рэчы. І ну, ёсць всякие, таксама, эсэ, там, не даводзьце да абсурду, там, пра войны, права, і так далее. Ёсць, можна пачытаць, ёсць спецыяльныя старонкі, дзе напісана, гэта вельмі шмат, я разумею, што з гэтым разбірацца, я сам да канца, мабыць, не ўсё ведаю, не кожную літару памятаю, там, усіх гэтых эсэ, там, розных версій моўных. Але, ну, можна штосьці пачытаць, зразумець вайбы, агульныя вайбы, як жыве вікі-супольнасць, і на гэтым ужо нейкія высновы рабіць. І заўсёды ўсё робіцца з кансэнсусам. Рашэнне, калі вырашылі выдаляць, то, значыцца, гэта кансэнсус. Калі, ну, ён мусіць быць нейкім выразным. Ну, а калі адміністратор які-небудзь з'явіцца, ну, я не ведаю, рознае можа быць, можа, з чалавекам штосьці стала, можа, чалавека замянілі, і ён просто пачынае там налева-направа выдаляць артыкулы без кансэнсусу, ну, я адміністратор, я магу. Ці такое? Так, можна прыйсці, па-першае, да адміністратара прэтэнзію даць, попросіць вытлумачыць сітуацыю, потым пайсці на форуме, або там ёсць спецыяльныя там запады да адміністратараў, ці там адразу пачаць абмеркаванне, паскардзіцца ўсім, што вось у вас адміністратар, такое здараецца. І абмеркаванне ў беларускай вікіпедыі ёсць, канешне, што вось тут прызвол, вось гэты чалавек выдаляе, гэта, ну, такое і бывае. Так, і там ужо разбіраюцца людзі, потым рашаюць, можна аднавіць старон. Хто разбірае? Ось тут вся супольнасць. Мы пакрышачку падыходзім да таго, як працуе сам рухавік і сама Вікіпедыя. Окей, супольнасць там у абмеркаваннях разбіраецца, што з гэтым адміністратарам сталася, што з ім рабіць. Ну і, напрыклад, у выніку там хай это будзе бюракрат, вось самы найвышэйшы чалавек. І вырашыла супольнасць у абмеркаваннях, што там, маўляў, згодныя, трэба з ім штосьці зрабіць. А хто фізычна будзе там гэты аккаунт выключаць, хто будзе гэты аккаунт? Так. Гэта ўжо будзе, калі сфармаваўся кансэнсус, што трэба пазбавіць чалавека сцяга бюракрата, гэта можа зарабіць толькі сцюард. А сцюард гэта ўжо мета-ўзровень, гэта ўжо не лакальны ўзровень беларускай вікіпедыі, а гэта ўжо мета-вікі ўзровень, гэта каля 30 чалавек, якія маюць максімальныя паўнамоцтвы для ўсёй вікіпедыі, яны могуць правіць усё, прызначаць розныя ролі, і вось яны абраныя як бы усеагульным галасаваннем. Вось любы чалавек у інтэрнэце можа прагаласаваць за сцюардаў у А вядома, Вікіпедыі. хто гэтыя людзі? Ці мы ведаем толькі іх Так. Не, яны часта, яны не ананімізуюцца, яны могуць відэа там запісаць якое-небудзь перадвыбарчае, там абяцанні свае і так далей. Вось. І то бок гэта вядомыя людзі, і вось у іх ёсць свае ролі, і можна звярнуцца, тады напішацца запыт, і яны ўжо рэагуюць і змяняюць ролю, пазбаўляць чалавека статуса бюракрата. А кансэнсус для таго, каб такі запыт адправіць сцюартам, гэта таксама нейкая фармальная працэдура, так, галасавання? Можа быць галасаванне, можа быць проста у выніку дасведчаны любы удзельнік, не абавязкова адміністратар ці там даглядчык ці хтось яшчэ можа паглядзець, пачытаць усю перапіску і сфармуляваць кансэнсус, што вось бачна з абмеркавання, што вось такі middle ground, што сярэдзіна для ўсіх, з якой все пагодзяцца, гэта вось гэта. Вось такі вось кансэнсус. Так, а што значыць, я просто намагаюся зразумець, што значыць сфармуляваць кансэнсус? Гэта просто чалавек прыходзіць і піша сваё самары, як ён гэта бачыць, ці гэта нейкі там механізм? Так, а яго можна аспрэчыць, можна сказаць, да не, гэта, я не пагаджаюся. Так можна гадамі спрачацца, літаральна, дзесяцігоддзямі. Можна гадамі, а калі зусім тупік, можна, ёсць розныя выпрацоўцы кансэнсусу,
таксама падыходы, можна трэці бок паклікаць, вось незацікаўленую асобу пажадана прыцягнуць. Можна, всякие там сервисы написать уже там, нават, як это trust, не памятаю дакладна, карацей, калі там умоўна пагрозы бываюць да нейкаму удзельніку, можна напісаць ананімна у службу падтрымкі, і там могуць рэкамендацыі выдаць такого плана. Можна прыцягнуць людзей з мета-вікі ўжо, на англійскай мове, там вытлумачыць сітуацыю, перайсці на іншы ўзровень. Часамі гэта бывае абгрунтавана, часамі бывае ёсць такія людзі, якія любяць проста пасварыцца там і пішуць проста ва ўсе інстанцыі. Гэта і добра па-свойму, што чалавек настолькі такі прабіўны, што ён там до конца ідзе, што вось ён там у расійскай вікіпедыі не даказаў сваю пазіцыю, ён ідзе ў мета-вікі даказваць на англійскай мове, што вось прайзвол закрыць расійскую вікіпедыю, там мяне там цэнзураць і всякае такія. І людзі разбіраюцца, і людзі дасведчаныя сядзяць. Канешне, Вікіпедыя, тут варта адзначыць, што Вікіпедыя гэта не нейкі эксперымент дэмакратыю, там, што яна прэтэндуе на тое, што там все ідэальна. Калі разбіраць вось нейкую такую структуру Вікіпедыі ў прыняцці рашэнняў, з палітычнага пункту гледжання, вось як палітычныя сістэмы, то там сумесь і тыраніі, і дэмакратыі, і анархіі, і мерытакраты, там, і тэхнакраты, і ўсяго па крышачку там ёсць. Вось, усяго патроху. Таму таксама тут як бы можа быць часамі дамінаваць нечы аўтарытэт, просто вось мы больш-менш все давяраюць, это, не ведаю, дасведчаны ўдзельнік, ён фармулюе свае думкі вось так выразна, спакойна, і все прымаюць, што вось это кансенсус, там, так далее. Але больш-менш усё адно пра гэта шмат напісана, і культура абмеркавання, культура выпрацоўкі кансенсусу, культура дыскусій, яна мае досыць вялікую гісторыю ў кожным моўным раздзеле і ва ўсёй Вікіпедыі, і гэта не проста патлумачыць так на двух словах. Там гэта досыць складаная рэч, там шмат таксама вось прэцэдэнт, як прэцэдэнтнае права там у Англіі, якой-небудзь так у Вікіпедыі, што вось у нас быў прэцэдэнт, мы ўжо гэта абмяркоўвалі, і мы спасылаемся на яго, што да якога рашэння мы прыйшлі тады, і яно як бы для нас аўтарытэтна. Мы можам яго змяніць, але яно як бы надае вагі. Вось такія вось рашэнні. По-рознаму. Окей. Ты казаў, што ёсць... Я не хачу, каб засумавалі людзі. Нормально, мы разбіраемся. Буду нудзіць зараз, расказваць дэтальна. Тут можна шмат чаго расказваць. Не переживай. Не заўсёды атрымліваецца так коротка адказаць. Мне цікава. А я раблю выпускі ў першую чаргу, каб мне цікава было. Супер. Карысны я трындзец. Ты сказаў, што ёсць гэта 30 чалавек, якіх абіраюць у метавіке. Каля 30, так. Хтосьці ёсць вышэйшы за іх? У якім плане вышэйшы? Умоўна кажучы, ёсць гэта апошні механізм кіравання, які вось абіраецца. Дарэчы, кім яны абіраюцца? Набіраюцца адміністратарамі, мадэратарамі, ці там можна ім не паўдзельнічаць? Не ўсімі. Ананіму. Так, можна ўсім паўдзельнічаць. Там, хутчэй за ўсё, трэба зарэгістраваным быць, каб паўдзельнічаць у галасаванцы, і ўсё. Так абіраюцца яны ўсёй супольнасцю. Таксама, да, што не раскрыта пытанне, што Вікіпедыя гэта не толькі вось гэты вось мета-вікі, якое кіруе раздзеламі, там штосьці рэдагуе. Вось, гэта таксама, вяртаючыся ўжо далёка назад, што такое Вікіпедыя. Гэта рухавік медыявікі, які выкарыстоўваецца ў многіх праектах, не толькі ў Вікіпедыі, а ўвогуле ў многіх вікі-праектах. Гэта такі стандарт для вядзення дакументацыі часцяком. Так.
Гэта такі вось тэхнічнае рашэнне, якое развіваецца, эвалюцыянуе, і яго могуць выкарыстоўваць усе пад свабоднай ліцэнзіі. Што якраз такі Джиммі Уэллс і ёсць той праграміст, які зрабіў першыя версіі медыявікі. Не буду хусіць, не ведаю до конца, можна пачытаць у Вікіпедыі. Мабыць, ён дакладна з'яўляецца тым чалавекам, які сумна прасіў грошы ў свой час. Гэта таксама было. Так. Увогуле, саму канцэпцыю Вікі не прыдумаў не ён, але ён быў тым чалавекам, які вось якраз такі, калі зазіраць у гісторыю Вікіпедыі, спачатку быў праект Нупедыя, курыраваны праект, там, дзе не было вось этого Вікі, вось этого, што правіць хто заўгодна, там было канкрэтна, што толькі спецыялісты правяць, PhD там пажадана мець, там ёсць рэцэнзаванне, і вось стварылі такі праект сур'ёзны, што будзе вось онлайн энцыклапедыя сур'ёзная такая. Нупедыя, так, вельмі слушны праект, праіснаваў 3 гады, і як ты думаеш, колькі там артыкулаў з такой сістэмай было напісана? Не, там былі класныя артыкулы, але там 24, здаецца, артыкулы толькі за 3 гады. За той же перыяд у Вікіпедыі 24 000 будзе, мабыць, нават больш. То бок, усё ж такі, гэта быў, як сам Уэллс расказвае, што гэта быў эксперымент, ніхто не ведаў, які будзе выклік, было вельмі страшна імплементаваць вось эту Вікі-мадэль, калі можа правіць хто заўгодна. Паспрабавалі, патэсціравалі, паглядзелі, што выбух, гэта штосьці, сапраўды атрымліваецца выдатны праект. Сапраўды людзі, калі збіраюцца, іх стваральнай сілы яна пераважае над нейкай дэструктыўнай, і вельмі значна пераважае. Мне падаецца, што... І таму можна стварыць. Таму вось пайшла Вікіпедыя, і грошы з'явіліся. На Нупедыю там было цяжкавата грошы таксама збіраць, а вось на Вікіпедыю пайшло. Падаецца, што Вікіпедыя яшчэ пашанцавала у тым, што яна з'явілася акурат, калі інтэрнэт пачаў толькі папулярызавацца, то бок там не было вялікай колькасцю людзей, якія б маглі нагрузіць эту Вікіпедыю моцна. І атрымліваецца, інтэрнэт сталеў разам з Вікіпедыяй і развіваўся. І людзі таксама прыстасоўваліся. Калі былі у гэты перыяд, калі сам інтэрнэт, гэта як стартап нейкі быў, што яшчэ не такая незведаная тэрыторыя, дзікая, Вікіпедыя з'явілася на гэтай хвалі такіх вось стартапаў, лічы. Паспяхова стала. І з таго часу таксама, вось я зазначу, ёсць рухавік, ёсць мета-вікі, як сам праект ствараецца, з якога вырастае там ужо англійская Вікіпедыя, там беларуская і так далей, і пішуць правілы, а яшчэ ёсць фонд Вікімедія, які знаходзіцца ў Амерыцы, у США. Вось, і тут таксама адразу бачна, што ёсць некаторыя разгалінаванні адразу. Хтосьці скажа, што тут адразу бачна, што ёсць залежнасць ад ЗША. Дзе фонд у Кітаі, напрыклад? Выразна. І гэта мае свае праблемы, таму што, напрыклад, з пункту гледжання аўтарскага права усе матэрыялы, змешчаныя ў праектах Вікімедія, мусяць адпавядаць заканадаўству ЗША. А там аўтарскае права значна адно з самых складанейшых, калі не самае складанейшае ў свеце. І там некаторыя творы, якія, напрыклад, у Беларусі могуць быць ужо ў грамадскім набытку даўным-даўно, яны будуць у Амерыцы яшчэ абароненыя аўтарскім правам. А Вікімедыя гэта што? Гэта ж не Вікіпедыя. Вікімедія гэта фонд. Гэта тое, менавіта тыя, хто збіраюць грошы і арганізоўваюць сервер. Окей. А медыявікі, ёсць жа яшчэ медыявікі, так, дзе усялякія выявы? Медыявікі, так, тут вельмі лёгка заблытацца ў гэтых всіх назвах.
Викимедиа, медиавики, а там ідзе больш пра всякія правілы, там агульныя нейкія рэчы напісаныя для ўсіх праектаў. Потым яшчэ ёсць Wikimedia Commons, вікісховішча па-беларуску, там вось всякія выявы, відарысы загружаюцца, запампоўваюцца там відэа, аўдыёзапісы, дакументы, ўсё. Ёсць там вікі-крыніцы, там, дзе тэксты расчытваюцца, OCR, робіцца OCR, і потым людзі сядзяць, афармляюць гэта ўсё, і ўжо алічбаваныя версіі нейкіх, можна нават старажытных дакументаў пачытаць. І там яшчэ можна працягваць Wiki-Voyage, Wiki-News, там, але і так далее. я гэта яшчэ раз давай вернемся просто да Вікіпедыі, там дзе артыкулы вось зразумела там як артыкулы, які ты размяшчаеш на Вікімедыі, і напрыклад файлы, які ты размяшчаеш на вікісховішчы, суадносяцца з аўтарскім правам США праз Вікімедыа. Вось я гэта не зразумеў. Серверы Вікіпедыі знаходзяцца ў Амерыцы. А амерыканскай, ангельскай Вікіпедыі ці ўсёй нават там беларускай? Уся Вікіпедыя, яна цэнтралізаваная, а ўсё ж такі гэта не дэцэнтралізаваны праект. Серверы знаходзяцца ў Амерыцы, кіраўніцтва фонду знаходзіцца ў Амерыцы, там хто там сцюарды і так далее, гэта ўжо незалежна, там яны могуць быць у розных краінах. Яшчэ там ёсць разгалінаваны ўлад, я про гэта не казаў, но не буду ўжо там дуже паглыбляцца ў структуру, што ёсць не толькі сцюарды, там яшчэ можна там всякие рэчы у іншых, ёсць іншыя паўнамоцтвы. Но гэта не так важна. Самае галоўнае, што так, што хутчэй все сыходзіцца на гэтым фондзе, на фондзе Wikimedia, які, ён дзейнічае ў Амерыцы, і таму все падпарадковваецца амерыканскаму праву. Добра, тады давай яшчэ крышачку пра тэхнічную рэалізацыю Вікіпедыі, на прыкладзе вось беларускай Вікіпедыі. Ты сказаў, што хостинг, фізычнае знаходжанне файлаў знаходзіцца ў ЗША. Я намагаюся так крышку без тэрмінаў тэхнічных. Мне раней чамусьці падавалася, што калі ты хочаш зрабіць там для сваёй краіны Вікіпедыі версію, то табе трэба гэты рухавік самому разгарнуць. Так. Самому файлу. Можна? Ёсць адгалінаванне ад Вікіпедыі. Ёсць праекты, якія взялі просто, мы робім копію або аднаго моўнага раздзела, або нават, мабыць, думаю, некалькі ёсць моўных раздзелаў, взялі ўсю гісторыю правак, перанеслі ўсе шаблоны, узялі рухавік, які выкарыстоўваецца. Ну, мы ведаем, Расія літаральна зараз тое ж самае зрабіла. Так, Рувікі, напрыклад. Рувікі, так. Але гэта не з'яўляецца афіцыйнай часткай Вікіпедыі. Таму... Так, яно незалежнае, но просто, потому что важный момент, что все распаўсюджваецца под свободной ліцэнзіяй. Таму можна все капіяваць. Ну, слухай, я ўсё ж таки кажу пра тыя часткі Вікіпедыі, якія знаходзяцца пад адным даменам першага ўзроўню. Wikipedia.org, ці я зараз... Так, Wikipedia.org. Так, вось все, што знаходзіцца пад гэтым даменам, нібыта падаецца афіцыйна адносіцца менавіта да медыявікі і да Вікіпедыі, той, якую мы ведаем. Так, але ёсць спасылкі таксама не толькі на Wikipedia.org, некаторыя часткі на метавікі, ёсць спасылкі, ёсць там могуць быць шаблоны некаторыя, там стылі CSS там захоўвацца, ну, всякія рэчы могуць брацца адтуль, вось гэтыя файлы. То бок тут некалькі ўсё ж такі даменаў функцыянуе. Ну, літаральна, давай пра беларускую Вікіпедыю, вось пра менавіта наркамаўскую версію Wikipedia.org. Так, калісьці ў 2024 годзе гэта натуральна так і выглядала, што з'явіўся чалавек, беларус, напэўна, які проста сказаў: хачу беларускую Вікіпедыю, яму далі файлы, ён іх разгарнуў, і яе ўключылі у домен Вікіпедыі. Не, гэта вось, пэўна, пра... Звычайна кажуць як пра заснавальніка Вікіпедыі, пра Владзіміра Каткоўскага,
Але наколькі я разумею, я до конца не ведаю ўсёй гісторыі, мабыць, это хтосьці са старажылу можа расказаць падрабязней, таму што пра гэта сапраўды цяжкавата знайсці нармальна. Толькі можна абмеркаванне знайсці, якія былі там на метавікі змешчаны. Вось, ці ў некаторых інтэрв'ю ёсць фрагменты. Я так разумею, ён просто у тым ліку быў тым чалавекам, які падштурхнуў патрэбных людзей, каб створаны быў раздзел. У нейкі момант самі ўжо там, я думаю, сцюарды стварылі раздзел, вывучылі яго. Стварылі раздзел, у сэнсе зрабілі сабдамен, накацілі гэты зрабілі паддамен, так, все вось это арганізавалі на сервернай частцы, запусцілі праект, запусцілі домен, і ўжо там першая самая праўка зроблена ананімам. Там вось калі паглядзець гісторыю, вся гісторыя змешчана на Тарашкевіцкай вікі, таму што там ідзе як бы гісторыя Вікіпедыі адтуль з гэтай Вікіпедыі, а потым яна ўжо там праз свае акалічнасці ў 2007 годзе раскалолася, і вось Wikipedia.org яна вядзе сваю гісторыю з 2007 года ўжо. Вось, і там калі паглядзець праўку, там быў тэкст, ўжо нейкі накачаны рухавік, стандартны тэкст, стандартнае все, просто чысты ліст, чысты аркуш, вось пачынае з белого аркуша, пачынае з нуля, і все, і першая праўка ананіма, тык-тык-тык, галоўная старонка там неяк накідваецца, і потым ужо сам пан Владимир пачаў там першыя накіды па Мінску і па Беларусі. Гэтыя два артыкулы. Вось. І таму яго часцей згадваюць таксама як заснавальніка Вікіпедыі. І яшчэ крышачку пра тэхнічнае. Ты кажаш, што ёсць людзі, якія могуць змяняць інтэрфейс у прыватнасці. Ты можаш інтэрфейс змяняць. Змяненне гэтага інтэрфейсу, гэта калі ты заходзіш у нейкую спецыяльную адмінку ў вэбе, ці гэта ты прям нейкія файлы правіш, адпраўляеш, людзі зліваюць на сервер? Не, там вельмі проста. Ёсць проста старонкі. Гэта як, вось, у прынцыпе, які-небудзь там файл CSS, там які-небудзь файл шаблона, які-небудзь код на Lua і артыкул, яны не дужа адрозніваюцца. Яны толькі адрозніваюцца тым, што просто атрыбут зменены, што вось гэта вось файл CSS, вось гэта вось файл там такі, вось гэта вось артыкул. Просто атрыбут зроблена. Так это все выглядае архітэктурна як старонка. І ёсць розныя ўзроўні доступу. Калі ў мяне ёсць правы рэдагавання інтэрфейсу, я маю доступ да прасторы імёнаў медыавікі. І то бок я маю большы доступ да прасторы для іншых прастор імёнаў, да іншых заблакаваных старонак, і я просто рэдагую там код. І мне не трэба, і яно адразу заліваецца само куды патрэбна, яно адразу захоўваецца на сервер, мне не трэба нейкую адмінку заходзіць, вось гэтым всім вазіцца. Все вельмі проста. Окей, слухай, а рэдка, але ўсё ж таки здараецца, што ў некаторых раздзелах Вікіпедыі цалкам змяняецца стыль. Ну, там, так. Просто там, я не ведаю, больш скругленыя краі сталі, там, па-іншаму скрываюцца, раскрываюцца артыкулы. Вось гэта накатка стыляў, гэта таксама робіцца адміністратарамі, ці гэта ўжо больш складаная рэч, там, якая ім... Па-рознаму. Па-першае, можа змяніцца рухавік медыавікі сам. Так, медыавікі гэта. То бок версію рухавіка, напрыклад, могуць змяніць. Больш... Так. І там могуць, там таксама ёсць свой працэсар для апрацоўкі там стыляў CSS, свая там разметка, вікі тэксту. Я просто не магу зразумець, а чаму, калі гэта цэнтралізаваная сістэма, я маю на ўвазе па хостингу, то чаму просто на ўсе раздзелы заўсёды версіі новыя не накатваюць? Чаму ёсць Не, так вось, рухавік рухавік паўсюль аднолькавы выкарыстоўваецца, але паверх
вось это стандартного рухавіка ядра, якое ва ўсіх аднолькавае. Ёсць іншыя там, ну калі мы кажам просто вось канкрэтна пра CSS стылі, ёсць лакальныя табліцы, у тым ліку вось у гэтай прасторы імёнаў медыявікі, якая стасоўна вось рухавіка і вось такіх вось асноўных рэчаў па інтэрфейсе, яны адрозніваюцца ў розных моўных прасторах. Таму фронтэнд накатваецца не ўсіх адразу новы. Так, і вось это ў тым ліку мая праца, якой я займаюся, адаптоўваю нейкія змены адбыліся ў рухавіку, а ёсць legacy код. І мне трэба просто браць яго, адаптоўваць, пісаць там на метавікі, дапамажыце, я не разумею там штосьці, што я прапусціў, хтосьці прыходзіць больш дасведчаны, там разбіраецца ў кодзе, ці я там штосьці змяняю. Вось, напрыклад, ну я в прыватнасці там такой рэчу маленькай, але ўсё ж прыемна, як фанат цёмных тэм, я адаптоўваю там цёмную тэму. Падтрымліваю. Ось, але да, і пакуль што ёсць праблемы з цёмнай тэмай, хаця ўжо лепш, значна лепш. А ты як распрацоўшчык гэтага ўсяго, ты можаш сабе лакальную версію накаціць, каб тэставаць у сябе лакальна неяк это? Патэнцыйна все магу, так, магу лакальна, магу нават у сваёй прасторы імёнаў для сябе падключыць ужо прям на Вікіпедыі, нічога не разгортваючы свае табліцы стыляў, глобальныя, там нейкія прыватныя рабіць. Магчымасцяў досыць шмат у гэтым плане. Ось. Яшчэ тэхнічна цікавая рэч, што можна ботаў выкарыстоўваць, но гэта ўжо больш часцей пра праўкі, аўтаматызаваныя праўкі ў артыкулы. А боты гэта значыцца, што ў цябе ёсць нейкі доступ да пішкі, так? Так, там трэба выдаць спецыяльны сцяг бота, доступ. Вось ствараецца асобны аккаунт пад бота, вось яму выдаецца адмысловы сцяг, і ён ужо мае доступ да API, можна на пітоне там штось напісаць. Давай пераходзіць ужо менавіта да самой беларускай Вікіпедыі. І тут, бляха, тут складана. Вось нават калі я кажу беларуская Вікіпедыя, у мяне ў галаве адразу пытанне, ці можна так казаць? Ці трэба казаць беларускія Вікіпедыі? Як так атрымалася, што ў нас ёсць дзве розных Вікіпедыі? Ага. Тут ёсць доўгае тлумачэнне, ёсць, мабыць, прасцейшае. Калі пачынаць вось проста браць у лоб, ну, браць сітуацыю на 2007 год, калі было рашэнне пра падзяленне гэтых двух раздзелаў, якая сітуацыя, ёсць афіцыйны правапіс, які падтрымліваецца дзяржавай, у якога ёсць слоўнікі там, які нарміруецца і ў прынцыпе прыняты афіцыйна неяк там і ў дзяржаўным, як бы на дзяржаўным узроўні энцыклапедыі пішуцца на такім правапісе. Большая частка у прынцыпе матэрыялу выходзіць на такім правапісе, і яшчэ ёсць іншая досыць вялікая традыцыя, альтэрнатыўная там ці класічная, таксама досыць старая, у якой вельмі шмат прыхільнікаў, вельмі заражаных, як палітычна, так і проста там эмацыйна, па-рознаму. І вось гэтыя два чыннікі спачатку ў 2004 годзе, ну, яны не так дужа нібыта супярэчылі, ну, увогуле, як бы тыя людзі, якія распачыналі праекты, яны не думалі, я так здагадваюся, што будзе падзел, хутчэй за ўсё не. Пра гэта не ішло ніякай гаворкі, будуць пісаць на двух правапісах усю Вікіпедыю, ну так і было. Все пісалі як хочуць, неяк разбяруцца, давайце ім дамо часу, і яны самі вырашацца, як ім пісаць, кансэнсус складзецца і так далее. Такое ж было, ёсць іншыя праекты, дзе на розных графіках могуць пісаць. Там, праўда, часцей за ўсё ёсць аўтаматызацыя, нейкія транслятары, можна націснуць на кнопку, і у цябе зменіцца там графіка з кірылічнай на лацініцу, як гэта там у серба-харвацкай зроблена. Вось. Ну, ёсць і тыя, там, дзе ёсць розныя варыянты правапісу, як украінская Вікіпедыя. Як бы
Не трэба забываць, што беларуская мова яна не ўнікальная ў гэтым свеце, ўсё ж такі у некаторых пытаннях, у тым ліку ў падзеле правапісаў. Канешне, тут падзел, мабыць, больш жорстка укараніўся, але вось прыклад бліжэйшы украінская мова таксама. Некалькі правапісаў было, у тым ліку харкаўскі правапіс. Яны... Украіна таксама дзве версіі Вікіпедыі, некалькі версій Вікіпедыі ёсць? Некалькі правапісаў, але Вікіпедыя адна. Вікіпедыя адна. Яны неяк вырашылі гэтае пытанне. Ім не прыйшлося дзеліць Вікіпедыі, а нам вось прыйшлося. А так атрымалася, што у украінскай Вікіпедыі гэты падзел правапісу, ён не такі жорсткі, не такі, мабыць, не так шмат прыхільнікаў у альтэрнатыўных правапісаў, ці што. А вось у беларускай Вікіпедыі у сілу розных чыннікаў вось адбыўся падзел. Было шмат пакрысе, вось пісалі артыкулы. Канешне, шмат спатыкаліся на пытанні правапісу, што пачыналіся разборкі, як мы пішам, што вы там расейшчыну несяце нам у артыкулы, там нейкі маскалізмы вы ўжываеце, што у вас там за страшная мова, а вы там пішаце ненарматыўна, пішаце там... Тут адразу я цябе таксама закінуў кантэкст яшчэ. Усё ж такі, калі мы кажам пра класічную і наркамаўскія правапісы, гэта правапісы, і ёсць цалкам нармалёвыя, зразумелыя транслятары аднаго ў другое. Калі там ужо кажуць, што ў нас розныя гісторыі, у вас маскалізмы, русізмы, а ў нас іх няма, то гэта ж ужо не пра правапіс, гэта ўжо нават пра зганіванне моваў. Слушная заўвага, так. Вось гэтае падзяленне, гэта не толькі пра правілы, як мы граматыку. Яна, канешне, тут і пытанне марфалогіі паўстае. Гэта частка арфаграфіі, там, правіл, нейкіх зводаў. Увогуле мова сама па сабе гэта такая валатыльная досыць рэч. Яе часта неправільна ўспрымаюць, што ёсць мова, што ёсць моўны стандарт. Вось гэта падзел на моўны стандарт, вось гэты акадэмічны правапіс і вось гэтую традыцыю класічную, гэта ж, канешне, так. Гэта і пра моўныя нейкія моманты ў арфаграфіі, і пра лексіку, і пра нейкі розны погляд на, там, часамі на гісторыю мовы, на нейкія там дыялектную аснову у некаторых у карыстальнікаў, там, Тарашкевец, часамі яны бяруць за ядро мовы не цэнтральна беларускія гаворкі, там заходні, паўднёва-заходні дыялект. Вось. Ты кажаш акадэмічная, прабач, я тут уже буду включацца. Так. Я што хацеў спытаць, калі кажуць акадэмічная мова і класічная мова, то для мяне гэта гучыць нібыта класічны правапіс прыніжаюць, таму што чаму мы вырашылі, што тая мова, якая выкарыстоўваецца сёння дзяржавай, якая даволі варожа ў некаторых момантах да беларускасці ставіцца, што б мы не хацелі, чаму мы называем яе акадэмічнай? Потому што у дзяржавы ёсць акадэмія навук. Ну, слухайце, у акадэміі навук маглі быць і другія людзі, калі была іншая у нас дзяржава. Я пра гэтае. Просто нібыта акадэмічнасць наркамаўкі кажа пра тое, што класічнасць гэта сялянства некае, а ось у нас акадэмія, мы лепей ведаем. Ну так, я не буду тут прымацца дужа за гэтыя тэрміны, я як бы не лічу іх самымі найлепшымі. Вось. Ну, я паслядоўна не выкарыстоўваю наркамаўка, Ну, таксама мае палітычнае адценне, зразумела. Так, это, ну, ёсць канкрэтны аўтар, што гэта Вінцу Клячорка прыдумаў гэтае слово, каб прынізіць і высмеяць гэты варыянт. Ну, там, а як там Алесь Разанаў у нейкім інтэрв'ю казаў, што, ну, давайте тады не наркамаўка, а нармаванка, калі уж там гукара прыложы рабіць і больш адпавядае, каб адпавядала рэчаіснасці. Вось. Таму я не буду трымацца за тэрміны, але як бы, ну, акадэмія, там таксама людзі
працуюць, якія гараць беларушчынай і вельмі адукаваны. Як бы калі браць акадэмічную супольнасць беларускіх філолагаў, мовазнаўцаў, выкарыстоўваюцца абодва варыянты, абедзве традыцыі. Таксама пра Тарашкевіцу такі момант, што трэба зазначыць, што гэта не адна арфаграфія, гэта цэлая плынь, гэта такая прастора, дзе шмат чаго функцыянуе. Там не толькі беларускі класычны правапіс 2005, там розныя ёсць варыянты, у розных прыхільнікаў розныя погляды, як яна мусіць выглядаць. Нават тая ж Радыя Свабода, якая мусіць кіравацца БКП 2005, яна сваёй версіі БКП 2005 хутчэй карыстаецца, крыху змадыфікаванай. Яна не прытрымліваецца цалкам вось там літара ў літару, тое, што там напісана. Усё ж такі, хоць і намагаецца там. Ну і калі браць ужо звычайных людзей, дык яны пагатоў не будуць ведаць усіх правіл, там, якія прапісаны ў БКП, і некаторыя паслядоўна не пагаджаюцца, яны лічаць, што гэта абы што. Што там нам трэба правапіс Станкевіча, а вось там мы пішам вось так вось. Мы пішам увогуле лацінкай, там, такого плана. І гэта, вялікая такая прастора, якую так цяжкавата назваць проста правапісам. І тут вельмі моцны палітычны чыннік, ад яго ніяк не дзенешся. Дзякуй. Гэта было важна паслухаць ад цябе твоё меркаванне, каб зразумець. Гэта мы размаўлялі пра тое, чаму адбылося падзяленне Вікіпедыі на две версіі. На версію нармаваную і класічную. Можна зазначыць так, што як гэта выглядала, таксама, мабыць, не раскрыў да канца, што вось у нас такая сітуацыя ствараецца ў 2006 годзе вось на хвалі таго, што вельмі шмат спрэчак адносна мовы, адносна палітыкі, збіраюцца людзі, якіх ёсць кансэнсус, што трэба выкарыстоўваць адзін правапіс і ўсё, і не будзем задавацца гэтым пытаннем. Будзем над іншымі пытаннямі. Усё ж такі, як бы я не хачу нейкіх закідаў там да Тар-Вікі рабіць. Вось, я просто лічу, што беларуская мова, яна значна глыбейшая і шырэйшая, чым толькі вось гэтае пытанне, дзе там ставіць мяккі знак ці не. Слухай, але хтосьці табе скажа, можа нам і напішуць пра гэта, што у параўнанні гэтых двух напісаў, літаральна не наркамаўка, я называю наркамаўка, ладно. Нарматыўны правапіс, ён натуральна нас приближае да русізмаў. Значна больш. І гэта цалкам нармалёва, у сэнсе не нармалёва, а натуральна, таму што наш дзяржаўны накірунак ідзе на збліжэнне з Расіяй. Гэта, я думаю, ні для каго не сакрэт. З гэтага пункту гледжання падаецца, што нібыта, таксама ёсць пытаннічкі. Я б сказаў, што сённяшняя беларуская дзяржава, яна не зацікаўленая ў русіфікацыі беларускай мовы, яна не зацікаўленая ў беларускай мове ўвогуле. Куды не плюнь, паўсюль срака, прапачце. Таму як бы ўжо правапіс змяніўся, і людзі змяняюцца, самае галоўнае, людзі змяняюцца, погляды змяняюцца. Адна справа, што напісана на паперы, а іншая справа узус, вся сістэма, слоўнікі, якія выходзяць, таксама тое, што як бы тыя людзі, якія больш-менш разбіраюцца ў лінгвістыцы, ведаюць там пра прэскрыптывізм, дэскрыптывізм. У беларускім мовазнаўстве досыць, у сучасным беларускім мовазнаўстве досыць вялікая доля дэскрыптывізму. Хоць і ўсё яшчэ і кансерватыўны нейкі такі кірунак захоўваецца. Слухай, а тое, што мы праз новыя нарматыўныя правілы губляем, напрыклад, вымаўленне сваё, класічнае вымаўленне, я кажу, але я не маю на ўвазе там Тарашкевіцу як класічны напіс. Я лічу, што гэта... ўсё астатняе. Гэта не праблема? Я лічу, гэта праблема выкладання. Столькі моў, столькі прыкладаў, калі напісанне не адпавядае таму, як літаральна вымаўляць. Нават у
вось гэта вось момант, што як чуеш, так і пішаш, Так, гэта так, нас так і вучылі са школы з гэта ж першага поўная класа. лухта. І ў Тарашкевіцкай, калі там кажуць, што беларуская мова, яна фанетычная, ці там толькі фоналагічная, ну, это не зусім так. Ёсць і марфалагічны чыннік таксама ў мове. Пытанне там, як вы пішаце і вымаўляеце слова там белавеская пуша. Ну, Тарашкевіцы уже все там будзе белавес просто праз с без ж. Ну там розныя моманты. Таксама часамі у Тарашкевіцы ёсць спрэчкі і элементы, якія выразна паказваюць марфалагічныя. Ну, карацей, не будзем паглыбляцца зашмат у мовазнаўчыя аспекты, але як бы мне здаецца, таксама гэта для людзей, які толькі пачынаюць, мне здаецца, вывучаць беларускую мову, здаецца, там, ну все зразумела, все відавочна, маскалі прыйшлі, карацей, апаганілі беларускую мову, і цяпер беларуская мова... Гэта тоже зусім зразумела, тут не толькі маскалі прыходзілі, тут усе прыходзілі, каму не ведалі, паланізм у нас ёсць, англіцызм у нас ёсць, все у нас ёсць. Ну так, ну і агулам там колькі і дыялекталогію, калі браць. Ну, але ж офігенская ідэя, што як чуеш, так і... Ну, можа, я просто не ведаю, я просто не разумею чагосьці, але ж гэта круто, што калі ты пішаш роўна так, як і размаўляеш. Але ж мы не чуем всё. Таксама пытанне, вось чаму не фанетычна, а фоналагічна, што мы... Што значыць, што мы чуем? Што значыць, вось, што ты чуеш? Таму што адная справа, што ты вымаўляеш, фактычна, фізічна твой артыкуляцыйны апарат, ёсць там міжнародны фанетычны алфавіт. Калі запісваць, то там ты заўважыш вельмі шмат цікавых момантаў. Можна па-рознаму запісаць тое, што ты чуеш, так? Не, в сэнсе, што запішаш ты па аднаму, але ты зразумееш, што ты вельмі шмат чаго не чуеш, не звяртаеш увагу. Увагі просто не звяртаеш на нейкія рэчы. Вось это таксама пытанне, што мы чуем. Вось, што, якая у нас ёсць моўная інтуіцыя, як мы адрозніваем гукі. Таксама. І таму вось і кажуць, што гэта не фанетычная, а фоналагічная сістэма, але яна фоналагічна-марфалагічная ўсё ж такі. Калі у расійскай мове больш марфалагічнага элементу, то у беларускай ён ёсць, але его просто менш. І у гэтым плане так, канешне, гэта спрашчае нам жыццё. І я лічу тое, што там прыбралі там мяккія знакі, і некаторых там вось што дня пісацца будзе асобна раз'е, ці там бязь, там будзе просто без напісана. Ну, што гэта не дужая праблема. Гэта пытанне выкладання мовы, пытанне лінгвадыдактычнае, а не пытанне правапісу. І ну, гэта бачна, сапраўды людзі, якія з дзяцінства размаўляюць або там вельмі добра вывучаюць беларускую мову паўнавартасна, у іх няма праблем асаблівых з гэтым. У іх вымаўленне, ну, досыць натуральнае і прыгожае. Вось, мабыць, яно не до конца адпавядае таму, што лічыцца літаратурным вымаўленнем, таму што яно сапраўды досыць спецыфічнае і не адпавядае усім, як бы так сказаць, яно больш адпавядае віленскім гаворкам, ці там, ну, і часткова там цэнтральна-беларускім мінскім гаворкам, але вось там, напрыклад, чаму ты хаваешся, вось это з пункту гледжання дыялекталогіі гэта маргінальная з'ява, а не такая распаўсюджаная. Все ж таки большасць бы беларусаў як бы традыцыйна сказалі бы хаваешся. Вось. Блин, ну, слухай, філалогію я люблю паразмаўляць пра гэта, бо я ў гэтым не разбіраюся, мне цікава. Таму яшчэ одна пытанечка. Ты сказаў літаратурнае вымаўленне. Я заўсёды, калі чую літаратурнае вымаўленне, у мяне, як у чалавека несвядомага ў гэтым плане, просто ступор. Я такі думаю, а што гэта, норма нейкая? Так літаратуры ж хто... Стандарт? То бок, гэта не пра тое, што кожны як напісаў, так і чытае.
гэта нейкі Так, стандарт. это праблема з тэрмінамі. Літаратурная мова, літаратурнае вымаўленне — гэта саветызмы, гэта ўсё ж такі артефакт савецкага часу. У заходнім мовазнаўстве няма такога паняцця. Яно вельмі спецыфічнае, яго нават цяжка вытлумачыць замежнікам. Вось у Польшчы я знаходжуся, мне прыходзіцца часамі асобна доўга тлумачыць, што значыць літаратурная мова. Літаратурны там стандарт. Это увогуле што? Сэнсе, мабыць, проста стандарт. Навошта ж слово літаратурны стандарт? Ну, просто стандартная мова, стандарт, моўны стандарт, все. Ну, таму у большасці выпадкаў гэта просто сінонім часцей. Людзі маюць на ўвазе, што просто моўны стандарт, што гэта стандартнае вымаўленне, якое напісана там у нейкіх падручніках, прынята нейкі кансэнсус акадэмічны. Але гэта не Тарашкевіц і не нарматыўка. Не, стандартнае вымаўленне, яно так, яно аднолькавае для абодвух абедзвюх традыцый, для акадэмічнага і для Тарашкевіцы. Там все аднолькава, там адзінае, што ну гэта правапіснае газеты, што гэта не пра вымаўленне, гэта пра перадачу там запазычэнняў, Размова сістэма ці Ройхлінаўская сістэма, як мы там Бабілён ці Вавілон пішем такого плану. Круто, дзякуй. Неяк нечакана, размаўляўшы пра дзве версіі Вікіпедыі, мы размаўлялі пра Гэта непазбежна. Але павернемся да дзвюх версій. Тут зараз будзе крышачку, напэўна, неёмкае пытанне, але нават не неёмкае, яно будзе, можа, некарэктнае. Але ёсць такое меркаванне, ў інтэрнэтах бачыў, што хтосьці лічыць b.wikipedia.world, нарматыўную Вікіпедыю, як нібыта больш праўладную, а Тарашкевіцкую як нібыта больш апазіцыйную. І тое мае перахіл у пэўны бок, зразумела, палітычны. Можна так казаць ці не? Ну, і, мабыць, я пагаджуся з другой часткай. Што Тарашкевіцкая больш апазіцыйная. А яна ангажаваная. Там удзельнікі пераважна. Сама гэтая традыцыя моўная, вось чаму вось цяжка это назваць проста працам. Это светапогляд. Это конкретный светапогляд человека. Конкретный прыклад. Сістэма каштоўнасцяў. Ну окей, сістэма каштоўнасцяў, але ж... Так, ну яна цягне з сабой. Калі чалавек абірае гэтую традыцыю, ён абірае таксама часткова нейкія каштоўнасці. Ну, канешне, бярэ нейкія каштоўнасці, што ён там вось чырвона-белы сцяг там... Гэта нацыянальны сцяг, так, у Тарашкевіцкай Вікіпедыі напісана. Шмат хто з гэтым згодны. Ну так, не, ну нацыянальны сцяг... Што толькі гэта там беларускі, а все астатняе там не беларускае, там што ёсць вось наркамаўка, і яна дакладна разрусіфікаваная, яна не прыгожа, няправільная абсалютна. Ну хаця і розныя погляды не хочацца генерызаваць. Я ведаю розных людзей, і ў тым ліку вельмі разумных, адукаваных людзей, які карыстаюцца Тарашкевіцай і все разумеюць, і я не хачу іх пакрыўдзіць, канешне, і рабіць выгляд, што я там лепш за ўсіх все ведаю. Я, у прынцыпе, усіх паважаю. Асабліва таксама хочацца зазначыць эміграцыю, што старая эміграцыя беларуская, там проста прынята. Ну, гістарычна склалася. Вось ёсць групы людзей, у якіх гістарычна гэта склалася. Гэта вельмі цікава, і гэта трэба даследаваць. І гэта каштоўна, што ў нас ёсць такая традыцыя. Але калі браць вось чыста Вікіпедыю, да, лепш на гэтым засяродзіцца. Вось, што я... Гэта ўсё ж такі трэба аддзяляць. Адна справа моўныя моманты. Я ў Тарашкевіцы не бачу нічога там страшнага ці там дрэннага і так далее. Іншая справа, калі мы бяромся вось за канкрэтную справу і справу Вікіпедыі, што вось тут ідзе раскол канкрэтны, і ўсё ж такі вось гэты выбар вось гэтай традыцыі, ён абгрунтаваны не нейкімі пытаннямі стандартаў, якасці там,
ці яшчэ чагосьці, ён абгрунтаваны пытаннямі каштоўнаснымі і светапогляднымі. І таму так, я разгарнуўся, что-то меня понесло, мабыць, але так, зразумела. Так, вось што, так, я лічу, што Тарашкевіцкая, так, яна больш прыхільная у гэтых пытаннях. Але афіцыйную праўладнай называць гэта, ну, наўрад ці так, бо мы бачым, што і адміністратараў сажаюць, і вандалізму у боку Лукашэнкі. Так, это дэманструе, это выдатна дэманструе тое, што як бы улады яны не зацікаўлены Вікіпедыі увогуле. Нават былі спробы, вось в прыватнасці Павел Латушка, які вось быў міністр, вось яго была справа, і он хацеў заняцца Вікіпедыяй беларускай, яе напаўняць, но неяк не пайшла справа. Ну там штосьці паспрабавалі парабіць, ну нават нармальна нічога не напісалі, нейкіх артыкулаў. Ну то бок Беларусь, наша дзяржава, яна ігнаруе гэты праект. Мне пытанне такога кшталту, і ну тут без срача не абыдзецца, канешне, але я не магу не спытаць. Я разумею, што ну там у Тарашкевіцкай Вікіпедыі, вось мы казалі пра белы-чырвона-белы сцяг, напісана, што гэта дзяржаўны сцяг Беларусі. Шмат хто так і лічыць. Зараз я накідываю, шмат хто скажа вам, што сцяг Беларусі гэта КЗ, чтобы мы не казалі, як бы нам не хацелася жыць у іншым свеце. Я зараз не гавару, што гэта факт, але у Вікіпедыі ж вельмі важная факталагічная вернасць. І часцяком і праўкі, і статці адхіляюць праз тое, што яны не энцыклапедычныя, не факталагічна верныя, не маюць значнасці. І мне вось незразумела, як у межах Вікіпедыі можа ужывацца два розных сусветы. Адзін сусвет, дзе ў цябе прэзідэнт Лукашенко і закат над Багнай. Все панялі. Зразумелі. А другі гэта, дзе ў нас беларуская мова дзяржаўная і сцяг белы-чырвона-белы. Беларуская мова адзіна, дарэчы, ўжо не так. Вось як у Вікіпедыі гэта ўжываецца, калі ў Вікіпедыі, падаецца, не можа быць дзвюх розных праўд факталагічных. Так, тут варна зазначыць, што ўсё ж такі розныя моўныя раздзелы Вікіпедыі, яны незалежныя. Это ўсё адно незалежныя праекты. І ў іх можа быць таксама у іх свая культура, хоць і заснавана на нейкіх агульных вікі-прынцыпах, ёсць пераемнасць і камунікацыя паміж рознымі праектамі, моўнымі раздзеламі, але гэта не адно і тое ж. І таму штосьці можа адрознівацца, можа і культура камунікацыі адрознівацца і так далей. Ёсць, дазваляецца некаторая вольнасць. Тут пытанне, вось ці факталагічна там все правильно. Там, калі браць артыкул пра Беларусь, якая ідзе сцежка аргументацыі у рэдактару Вікіпедыі на Тарашкевіцы, што там толькі картка запоўнена досыць прыхільна вось меркаваннем супольнасці, але што нас ніхто не абавязвае супер правільна запаўняць шаблон картку. І потым таксама пытанне, што мабыць там факталагічна все правильно. Тут пытанне ў назвах, што мы называем там не ўрад Беларусі, а рэжым Лукашэнкі. Чакай, пра сцяг гэта ж не назвы, пра сцяг гэта канкрэтны факт. Я зараз не за тое, каб паўсюль быў адзін і той жа сцяг. Мне проста цікава, як гэта вырашаецца. Вось там прыйдзе адміністратар з Тарашкевіцкай Белвікі да вашай Белвікі, напрыклад, і скажа, што ў мяне прэцэдэнт. У нашай Вікіпедыі сцяг бело-чырвона-белы дзяржаўны. Давайте і тут зменім, потому што у нас ёсць прэцэдэнт. А вы ему скажаце, так а у нас таксама прэцэдэнт. У нас як бы чырвона-зялёны сцяг і ўсё. Там ужо па-першае пытанне, што гэта іншы раздзел, і ўсё ж такі у нас мусіць быць свая дыскусія. Мы можам паглядзець на кансэнсус свой у межах раздзелу, так, што мы можам паглядзець, што у вас там было, і пачаць дыскусію тут. І тут ужо на гэтай тэрыторыі у раздзеле bio.wikipedia.org
давайте выкладаць аргументацыю паслядоўна Мгм. і пажадана канструктыўна вось згодна з культурай дыскусіі, якая склалася ў вікі-супольнасцях. Каб там без перагібаў, без пагроз, без абраз, пераходу на асобы, там ацэначных нейкіх меркаванняў пазбягаць і так далей. Вось, так склалася, што вось часамі атрымоўваецца двума раздзелам паразумецца спакойна і супрацоўнічаць. Напрыклад, калі взять беларускія віка-крыніцы, там ужываюцца абодва правапісы, няма раздзелу. Там адзін праект для ўсіх, і для Тарашкевіцы, і для нармаванага правапісу. Там шаблоны, просто там можна пісаць і так, як хочаш, так і пішаш. Все адно усе вычытваюць крынічны тэкст і пішуць як у там не можа арыгінале. быць рознае чытанне, Так. зразумела. Калі напісана крыніца Тарашкевіцы, мы пішам як у арыгінале, просто перапісваем і ўсё. Можам выпраўляць толькі нейкія супер відавочныя адрукоўкі, там нейкія памылкі. Вось. Там вось атрымліваецца нам лёгка паразумецца, знайсці агульную мову і не пагрузаць у гэтых спрэчках. А вось у Вікіпедыі часамі атрымліваецца паразумецца, часамі не. Часамі ў выніку эмоцыі накаляюцца і пераходзіць все да інсінуацый нейкіх скандалаў і так далей, што просто нейкія каштоўнасныя арыенціры ў двух супольнасці розныя. Яны сутыкаюцца і ўзнікае вось такі антаганізм, што вось ёсць свае і чужыя, вось вы чужыя, вы не такія, як мы. Вы, мабыць, там, нейкія дурненькія ці штось. Слухай, я зараз просто выкруціў уже ўсё гэта на максімум. Зразумела, што не зразумела, а вось дакладнае пытанне да цябе. Увогуле вы жывеце мірна дзвюма супольнасцямі апошнімі часамі, ці у вас заўсёды нейкія цёркі ёсць? Бо я ж просто выкруціў. Мне падаецца, што насамрэч там... Я соры, калі я дыпламатычна, я вельмі доўга адказваю і спрабую вельмі разгарнуць думку і неяк так пахадзіць. Не, тут правильно, тут так і трэба, канешне. Вось, так. Як бы ёсць... Вось там які-небудзь інтэрв'ю новыя, свежыя могуць выйсці, і там адразу рэакцыя, там вось там даваў хтосьці там з раздзела акадэмічным правапісам каментарый, штосьці сказаў пра Тарашкевіцкую вікі, адразу пакрыўдзіліся, прыбежалі, папрасілі таксама дадаць там каментары. Вось быў адзін такі выпадак у адным артыкуле, там дадавалі каментарый чалавека, яго скарачаць прыйшлося. Рэдактарка напісала, што было вельмі эмацыйна, вельмі агрэсіўна, было шмат закідаў там, які просто трэба было пачысціць, таму што гэта ўжо там не дыскусія была. Вось, штосьці пакінулі. Карацей, я бы сказаў так, што стараюцца казусы, інцыдэнты, але іх раней было больш. Цяпер або знаходзім месцы, дзе мы можам папрацаваць разам спакойна, і мне здаецца, гэта пераважна там для новых удзельнікаў абодвух праектаў. Ёсць нават у нас былі адміністратары, якія там і там удзельнічалі у абодвух праектах. Вось, ёсць удзельнікі, якія і удзельніцы, якія туды пішуць. Вось. Але я б сказаў, што часцей або ігнараваць просто, не звяртаць увагу ці неяк, не эскаляваць нейкія канфлікты, таму што, мне здаецца, все стомлены, колькі ўжо гадоў прайшло, колькі можна пра адно і тое ж. Мне, дарэчы, як карыстальніку падабаецца, што я магу абраць чытаць нарматыўку ці чытаць Тарашкевіцу. Я часамі нават, калі ёсць два артыкулы, я адкрываю два, просто параўноўваю. У якімсьці можа быць больш інфармацыю, якімсьці менш, то бок. Я, канешне, скажу, што я найхутчэй выберу Тарашкевіцу, але я выберу Тарашкевіцу не праз тое, што я там прям прыхільнік вялікі класічнага напісу, а просто у мяне зараз перыяд у жыцці, калі я вельмі цікаўлюся гэтым. І мне просто цікава паглядзець, як яно бывае.
Але мне карыстальніку наадварот падаецца, ну так класна, у нас ёсць две версіі, можна розныя меркаванні нават дзесьці пабачыць. Круто. Ну так, але да, у мяне ёсць свая, канешне, крытыка адносна другого раздзелу. Натуральна, таму што я кантрыб'ютар толькі у асноўны раздзел. У меня свая як бы ёсць аргументацыя, магу там расказваць, чаму я лічу, што не варта выкарыстоўваць там для асноўнага раздзелу Тарашкевіцу, ці там што я лічу, што у Тарашкевіцы часта не вытрымоўваецца нейтральнасць артыкулаў, ці там ёсць уласныя даследаванні, якія ў супольнасці там варта пачысціць. Некаторыя артыкулы выглядаюць як эсэ, а не паўнавартасны энцыклапедычны артыкул. Карацей, вось я нагаварыў, і зараз у табе ў каментарыі прыбягуць і скажуць, што я ўсё, я ўвогуле ў Маскве нарадзіўся маскаль. Прыйшоў тут. У мяне тут яшчэ адно пытаннечка. Выглядае так, нібыта я тут абаронец тарашкевіцкай версіі, але я не хацеў. А я таксама спрабую, вось калі я табе адказваю, вось так дыпламатычна, вось ты мяне спытаў пра сцяг там і так далее. Я ж спрабую таксама, неяк паглядзець на гэтую пазіцыю Тарашкевіцы, неяк я нават абараніць у сваіх вашах. Нельга ўсё тлумачыць тым, што вось вы дуракі. Ці там канешне, гэта не вельмі разумныя людзі. Неканструктыўна. Ува ўсіх ёсць свае нейкія. Все можна вытлумачыць рацыянальна. Я ўпэўнены, што все досыць разумныя людзі. Я лічу, што пасля гэтага інтэрв'ю табе трэба прыбіраць значок аб'яднання Вікіпедыі і Вікіпедыі. Бо ты толькі што сказаў, што Тарашкевіц не патрэбны. Гэта жарт. Зразумела, бачна, што ты радзееш і за тое, і за тое. Я ў цябе яшчэ наступным пытаннем запытаю, як ты бачыш аб'яднанне, калі яно можа адбыцца. Зразумела, што ты будзеш гэта са перакосам свайго досведу рабіць. Але наперад гэтым такое яшчэ пытаннечка, бо забуду спытаць. Ці можа стацца так, што праз правілы напісання артыкулаў у Вікіпедыі афіцыйная версія ў нейкі час насамрэч стане праўладнай? Як гэта адбудзецца? Я табе проста тэхнічна выкладу сваю думку. У Вікіпедыі часцяком за значную крыніцу выкарыстоўваюцца дзяржаўныя СМІ. Ці дзяржаўныя там часопісы, кнігі. Класна. І вось, і такім чынам атрымліваецца, што, напрыклад, дзяржаўную гісторыю значна прасцей прасунуць у Вікіпедыю. А дзяржаўная гісторыя мы ведаем, якая зараз. Там вектар зусім дзіўны. Вось як з гэтым быць? Класна, што ты згадаў. Вось калі вось взяць СМІ, то тут будзе накід не на беларускіх СМІ. Таму што, вось, напрыклад, я пісаў, я перакладаў і шмат кантрыб'юціў вось па тым, што было апошнія падзеі ў Венесуэле. І спачатку я перакладаў з англійскай мовы, але варта дадаць нейкія, што па-беларуску пішуць, на беларускімоўныя нейкія крыніцы. І так атрымліваецца, сапраўды, што больш нармальных тэкстаў піша Белта. А не наша Ніва там, ці што. Там наша Ніва больш-менш неяк распісваецца, Радыя Свабода там пару артыкулаў досыць якасна выставіла. А потым я шукаю іншыя нейкія нашы СМІ. Там Зеркало толькі па-расейску піша, вядома, таму што не чытаюць, таму што кліентаарыентаванасць. Потым знаходжу там яшчэ, не буду казаць назвы канкрэтныя, знаходзіў такія артыкулы, я такі гляджу, я гэта не буду вставляць, гэта, проста несур'ёзна. Гэта не артыкул, гэта, я нават не ведаю, нават не чарнавік нармальны. Гэта, мабыць, сгенераваная штучным інтэлектам нейкая проста абы што. Слухай, ты зараз кажаш крышачку пра іншае. Ты кажаш, што там якасць... Я кажу пра тое, што часам проста крыніц мала. Крыніц мала, так а ты ж разумееш, што крыніц мала у нас праз тое, што яны існуюць у асноўным пратэст дзяржаўным крыніцам. А я пытаюся пра тое, што калі дзяржава захоча, напрыклад, нацыяналізаваць Вікіпедыю, то яе нічога не стрымлівае, і проста трэба зрабіць яшчэ некалькі крыніц, яшчэ больш націснуць на крыніцы, якія зараз існуюць у выгнанні ці не ў выгнанні, і ўсё, і ўсе Вікіпедыі артыкулы будуць спасылацца толькі на дзяржаўныя стацці і допісы.
Так не будзе ў любым выпадку, як бы нават тое, што мы там спасылаемся на Белту, гэта не робіць там артыкул пра Мадура больш там пра дзяржаўным ці штосьці яшчэ. Таму што, па-першае, што мы цытуем, ці мы цытуем факталогію, ці нейкія ацэначныя меркаванні канкрэтна там экспертаў, так званых там, ці штосьці яшчэ, там які-небудзь прыйшоў там, я не ведаю, ну хто там тур які-небудзь прыйшоў і сказаў сваё меркаванне па нейкай сітуацыі. Ну гэта хутчэй за ўсё гэта не будзе змешчана ў Вікіпедыі, таму што значнасці няма ў такіх выказванняў, хутчэй за ўсё будзе. І в любым выпадку Вікіпедыя яна сама ўсё ж такі вось гэты вось пункцік пра нейтральнасць, гэта не адзін з просто там мільярда пункцікаў Вікіпедыі. Гэта вельмі сур'ёзная рэч, якая ляжыць у фундаменце Вікіпедыі. Гэта першае замацаванае нейкае правіла, рэкамендацыя, нейкі такі арыенцір, ну, калі не першы, адзін з першых вось такіх вось сур'ёзных, які быў уведзены ў Вікіпедыі. То бок, умоўна кажучы, калі ў нас, напрыклад, пішацца артыкул пра выбары ў Беларусі і ўсе дзяржаўныя СМІ пішуць, што там 97%, то... Мы мусім паказаць усе бакі. Мы мусім паказаць, як сказала дзяржава, а калі ёсць яшчэ нейкія бакі, мы мусім іх таксама прадэманстраваць. У гэтым і заключаецца нейтральнасць. Мы паказваем усе бакі канфлікту, усе бакі... Ну, слухай, але калі ў іншага боку няма буйных СМІ, напрыклад, а дзяржаўныя СМІ, яны па змаўчанню лічацца вартымі увагі, то адкуль браць іншы бок? Браць з іншых краін, напрыклад, там, як пра гэта пішуць там дзяржаўныя СМІ США, як-небудзь? Ну, калі пра гэта увогуле ніхто не піша, так, значыцца, пазіцыі няма. Гэта вось якраз такі пра крытэрый значнасці аўтарытэтнай крыніцы. Калі сапраўды ёсць нейкая пазіцыя сур'ёзная, там, апазіцыя ці штосьці яшчэ, пра гэта, ну, хутчэй за ўсё хтосьці напіша. Мабыць, не беларуская крыніца будзе, мабыць, будзе, ну, там, польская, там, я не ведаю, без розніцы. Мы возьмем, працытуем яе. Пажадана, каб гэта была не першасная крыніца, там, якая-нибудь другасная, там, ці траці, то бок, што гэта не проста нейкае інтэрв'ю аднаго там чалавека, які заявіў, я беларуская пазіцыя, а каб гэта было там ужо са спасылкай, там, аналіз іншага чалавека, незацікаўленага, увогуле, які там пажадана з не кантэксту, не беларусу, это увогуле класна, калі піша там пра нейкія апазіцыйныя беларускія структуры, які-небудзь даследчык ці даследчыца, там, не ведаю, з Китая, ну, я не ведаю, ці там якую-небудзь іншую больш можна вольную краіну, з Амерыкі, той же, ну, нормально, чаму не, з Аргенціны. Карацей, аб'ектыўнасць на першым месцы. Так, так. Пажадана, так, ну, так, і ацэначных меркаванняў ніхто не можа несці. Нельга забаронены ўласныя даследаванні, нельга пісаць тое, што ў цябе ў галаве. Трэба, ну, абапірацца на нешта. Ёсць свая крытыка, там, адносна крытэрыяў значнасці, але, ну, гэта такая дыскусія вельмі вялікая, складаная, і яна бясконцая, яна будзе заўсёды. Таму вось людзі, якія прыйдуць пісаць у Вікіпедыю, ім заўсёды там прыйдзе хтосьці скажа, ой, не адпавядае крытэрыям значнасці, ну, варта не пужацца, варта ісці, разбірацца, дыскутаваць, шукаць крыніцы, аналізаваць, таму што, ну, гэта заўсёды будуць гэтыя канфлікты па значнасці, таму што гэта вельмі канфліктнае поле. Ну і амаль што перадапошняе пытанне з блоку пра беларускую Вікіпедыю, ўсё ж такі, як ты бачыш аб'яднанне дзвюх версій, бо ты прыхільнік вось гэтага падыходу, ну, прынамсі, так у тебе напісана ў Вікіпедыі. Ну так, ну, гэта чыста мае асабістыя погляды, што, па-першае, я за тое, каб успрымаць беларускую мову як штосьці адзінае, што мова ў нас адна, не трэба там казаць, што вось вы там наркамаўкай карыстаецеся, вы там не беларусы, я не ведаю, ну, што гэта не беларуская мова, гэта ўсё беларуская мова.
там любы слоўнік там супер русіфікаваны, паланізаваны, все это все частка беларускай мовы, і это все трэба браць пад улік, все трэба аналізаваць і цаніць. І увогуле людзі, якія чалавек, які будзе сапраўды неяк паглыбляецца ў беларускую мову і прысвеціць гэтаму годы увогуле, гэта ж можна гэтаму прысвяціць все жыццё. Я асабіста лічу, што гэта будзе мой шлях усяго жыцця, беларуская мова, і я кожны дзень штосьці знаходжу ў ёй новае, і я на яе гляджу, і я просто столькі всего знаходжу. Я разумею, як жа просто, які гэта дробязі, гэтыя сваркі, это не вартае просто з беларускай мовай, она настолькі глыбокая. Гэта неяк нават часамі можа абразліва для яе, што мы настолькі ў гэтым захраслі, што мы не можам ісці далей. Мне здаецца, што мы ідём далей, я агулам пазітывіст, я лічу, што все становіцца толькі лепш, і будзе лепш, і лічу, што гэтыя все сваркі, яны самі сабой рэгулююцца, людзі знаходзяць агульную мову пакрысе, працягваюць, ёсць канфлікты, але мне здаецца, іх становіцца менш, неяк ужо больш-менш все разумеюць. Людзі спакойна могуць... У мяне досыць шмат сяброў, якія карыстаюцца Тарашкевіцай, і я абсалютна не супраць, я нават часамі захапляюся, магу чытаць тэксты нейкія на Тарашкевіцы, такі вау, вось это вау. Прыгажосць там якая-небудзь цікавая, вельмі цікава бывае. І я гэта вельмі цэню ўсё. А калі браць там пытанне аб'яднання Вікіпедыі, тут галоўнае, што мне вельмі цяжка сказаць, як гэта можа аб'ядноўвацца, але дакладна я магу сказаць, як яно не павінна быць. Усё ж такі не хочацца, каб здарылася падобная сітуацыя, як з падзяленнем Вікіпедыі, таму што ўсё ж такі падзяленне было не вельмі прыгожае. Людзі шмат сіл патрацілі на гэты праект, і в нейкі момант спачатку быў створаны у інкубатары раздзел на нармаваным правапісе, і потым было там абмеркаванне, і з абмеркавання, з таго, што я чытаў, мабыць, я не ўсё пабачыў, але я так разумею, проста была нейкае закрытае абмеркаванне арбітражнага камітэта, які спрабаваў узважыць усе за і супраць, як паступіць у гэтай сітуацыі, таму што нам трэба... Вось у нас праблема. Ёсць інкубатары праект, які прэтэндуе на даменнае імя. І якое яму імя даць? Вось ён на афіцыйным правапісе піша. І было прынята рашэнне без асаблівых... Увогуле тлумачэння асаблівых не было дано. Просто паставілі перад фактам, аднабакова досыць, асабліва не спрабавалі там... Была дыскусія, але мне здаецца, што ўсё ж такі не спрабавалі кансэнсусу нейкага выпрацаваць. Это было аднабаковае рашэнне арбітражнага камітэту, што мы забіраем вось у старога праекта даменнае імя і перадаём яго вось этому праекту ў інкубатары, а таму даём непрыгожае імя BXO. Потым уже Beta-Rask появіўся, але спачатку быў BXO. І гэта было вельмі непрыгожа. Людзі там, я разумею, былі нервовыя зрывы, я думаю. Трэба было просто другую назваць не Beta-Rask, а B-Best. B-Best. Напрыклад, мабыць, так бы было менш канфліктаў. І смяялись бы, мабыць, што тыпу, а у нас затое лепшая версія, і ўсё, і няма канфліктаў, ніхто не сварыцца, што там маскалі не маскалі, у нас просто лепшая версія, ўсё. Я не супраць, можна такое прапанаваць. Вось, карацей так, я хацеў бы, каб калі такое будзе калісьці патрэбна, каб гэта быў кансэнсус усё ж такі, і больш было гэта рашэнне супольнасці. Будуць па-любому нязгоды,
будуць канфлікты, але хочацца, каб гэта все вырашалася неяк больш так галосна неяк. І там ужо калі будзе спрыяльныя будуць умовы, а я думаю, што тады будуць проста іншыя умовы. Калі такая будзе пытанне, ну беларуская мова будзе ў іншым стане, все будзе ў іншым стане. Там хутчэй за ўсё вырашым, як пісаць, які правапіс, што якія словы выкарыстоўваць. Я думаю, гэта само сабой вырашыцца ўжо. Круто, будем спадзявацца, што хутка мы гэта ўсё новае пабачым. Давай з кантэксту ўзаемаадносін паміж беларускімі вікіпедыямі яшчэ акунемся ў кантэкст Беларусі ў расійскай вікіпедыі. Я не магу не спытаць пра гісторыю гэтага батла з артыкулам «Беларусія і Беларусь». Можаш распавесці, што там адбывалася, чаму так доўга зацягнулася і чаму ў выніку ўсё ж такі сёння мы маем артыкул «Беларусь», а ў скобачках «Беларусія». Ой, гісторыя, ну гэта таксама гэта часткова адлюстроўвае некаторыя змены ў самой расійскай вікіпедыі. Распавядзі толькі крышачку пра сам артыкул, што гэта за артыкул і саму гісторыю. Ну так, што ёсць артыкул «Беларусь», про дзяржаву, Рэспубліка Беларусь. У расійскай вікіпедыі. Так, у расійскай вікіпедыі. І, ну, вядома, назва краіны сустракаецца і ў іншых артыкулах, шаблонах і так далей. І трэба адзінае напісанне. І як мы ведаем, у расійскай мове акрамя формы Беларусь, якая была з'явілася толькі ў 91 годзе, існавала заўсёды больш традыцыйная форма Беларусія. І па сённяшні дзень хіба што большасць жыхароў Расіі так бы і сказалі Беларусія і ўсё. Вось, хаця я не буду тут прэтэндаваць на нейкую статыстыку дакладна. Все змяняецца, все рушыць кудысьці. Вось, і кан'юнктура таксама змяняецца, вось таму і змены ў артыкуле адбыліся. Спачатку так быў кансэнсус у тым, каб пакідаць назву Беларусія як асноўную, і было некалькі зваротаў і пасяджэнняў арбітражнага камітэту, якія спрабавалі непрыхільна, нейтральна разабрацца ў гэтай тэме. То бок гэта, я бы не сказаў, ну, не рабіў нейкіх закладаў, што гэта палітычнае было там нейкае выразна палітычнае рашэнне, там, не ведаю, антыбеларушчына, імперыялізм і так далей. Там спасылаліся на дакументы Расійскай Федэрацыі, і ўсё ж такі тут досыць сур'ёзная роля РАН у рэгуліраванні расійскай мовы, і гэта, дарэчы, таксама праблема для Беларусі. Ну, ёсць асобныя артыкулы пра тое, чаму у Беларусі ёсць праблемы з ужываннем расійскай мовы ў бізнесе. Простое, што у нас няма свайго інстытуту, які так, што што прыходзіцца часамі пісаць звароты ў РАН, а не там у НАН-РБ. Ну, што все рэгулюецца праз РАН, і таму як бы гэта з'яўляецца галоўным аўтарытэтам. І былі канкрэтныя ці пастанаўлення, ну, нейкія дакументы, звязаныя з тым, як пісаць назву краіны у СМІ. І там была рэкамендацыя часцей за ўсё выкарыстоўваць там, ну, там ёсць нейкія выключэнні для таго, дзе выкарыстоўваць форму Беларусь, але часцей трэба Беларусія выкарыстоўваць у СМІ. Хіба што гэтае пастанаўленне да сённяшніх дзён атрымаецца. Вось. Але было некалькі пасяджэнняў, і захоўвалася заўсёды гэта рашэнне, што пакідаем Беларусія, і вось да нядаўняга часу, калі, я так разумею, пра гэта можна пачытаць, ёсць асобны артыкул нават па гэтым пытанні, пра назву Рэспублікі Беларусь расійскай вікіпедыі. Ёсць артыкул беларускай вікіпедыі пра гэта, ён досыць шырокі. Я так разумею, галоўная аргументацыя, але я дакладна не памятаю, можна пераглядзець, хто хоча, той пераправерыць.
аргументацыя тым, што апошнім часам форма Беларусь стала настолькі дамінаваць, і ў той жа час все ж таки падмацоўваецца вось гэтым пастанаўленнем. Гэта Верховны Савет прымаў, што перадаваць назву Беларусі на замежных мовах як у арыгінале, у тым ліку расейскай, што Беларусь. Вось, і гэта падмацоўвае гэта ўсё, і было зменена рашэнне, змянілася палітычная кан'юнктура, змяніўся узус, у крыніцах пішуць Беларусь паслядоўна, вельмі шмат, гэта праілюстравана, гэта лёгка сочыцца, і гэта была як бы ўжо і нават такі момант, што ў самой расійскай Вікіпедыі супраціву гэтаму стала менш усё ж такі ад супольнасці. Частка супольнасці такой больш прарасейскай, такой там за Донбас там і так далее, яна адкалолася і перайшла там хтосьці ў Рувікі, хтосьці просто пайшоў жыць сваё жыццё там і піць кампот там, працаваць. Вось, хтосьці застаўся. Вось, ну, як бы так сказаць, што відаць і супраціву у супольнасці было ўжо менш гэтаму рашэнню, і прынялі, і цяпер гэта толькі Беларусь пішацца. Ну але ж все роўна там напісалі Беларусь или Беларусія. Ну, канешне, але все роўна гэта ўжо насамрэч нашмат лепей. Не, ну, таму што, ну, пішуць жа ўсё адно, працягвае функцыянаваць гэтая назва Беларусія. Канешне, варта пісаць. Ну, гэта нармальная практыка пісаць, калі ёсць вельмі пашыраны варыянт нейкай назвы, падаваць яго як або тое, або там яшчэ зноску можна якую-небудзь. Напрыклад, у назвах... Ну, чаму не пішуць Расія или Раша? Ну, Раша таксама... Не, ну, гэтага няма у аўтарытэтных крыніцах, не сустракаецца Раша. Вось, ну, беларускай Вікіпедыі, вось, калі зайсці на артыкул Расія, Расійская Федэрацыя, там будзе, ну, некалькі варыянтаў. Расія, а таксама Расея. Ну, там, прынамсі, ці зноска будзе, ці штосьці, ну, пазначана па-любому мусіць быць. Калі хочаце больш у гэтую тэму паглыбіцца і каб у вас крышачку падгарэла месца, на якім вы сядзіце, можете просто ў абмеркаванні артыкула зайсці, там да сіх просто, я вось зараз зайшоў, ох, там такія батлы. Правільна, Беларусь. Правільна, афіцыйна пішыце ў сваім пашпарце неправільным. Ну, гэта будзе, да. На жаль, сустракаюцца і не вельмі прыгожыя прыклады культуры камунікацыі. Слухай, дарэчы, у абмеркаваннях можна вось так трэштолчыць? Ну, у сэнсе без прамых абраз, але таксічнасць памяць. Могуць заўвагі зрабіць. Асабліва, калі вельмі накаляецца сітуацыя. Я сам нават ужо не рабіў заўвагі некаторым удзельнікам, прасіў. Ну, я пазбягаю, у мяне такая, як бы, філасофія, што я пазбягаю банаў проста. Гэта самае апошняе, як бы, рашэнне, што гэта, ну, дрэнна. Калі я кагосьці забаню, ну, гэта значыць, што я там, ну, не змог вырашыць сітуацыю без бана, што мне не было іншого выйсця. І гэта, канешне, гэта не добра, што мне прыходзіцца кагосьці баніць і абмяжоўваць і штось яшчэ. Вось. Хаця, ну, бываюць выпадкі, хтосьці навандаліў там, ну, прыходзіцца, калі не вытумачылі чалавеку, што себе так паводзіць нельга, можна часовы бан там даць, напрыклад. Дык вось. Ну так, можна сустрэць таксічныя паводзіны, і ўсё ж такі часамі нават тое, што ты будзеш там спасылацца, што на які-небудзь артыкулы, што паважайце іншых удзельнікаў, не пераходзе на асобы, там, не ведаю і так далей, но таксама можа быць таксічным. Вось гэта вось, як бы, нашэнне з паперкамі, што вось паглядзі артыкул, пачытай, вось тут все напісана, не паводзь себе так, ай-яй-яй. Розныя людзі па-рознаму успрымаюць некаторыя рэчы, нават некаторыя людзі могуць пакрыўдзіцца, што ты іх тэгаеш, што гэта ты не паважаеш агульнага мерыла гэтага таксічнага ўзроўню ўсіх, ну таксама. Так, і ўсё ж такі, ну, усім казаць на свеце, што ты токсік, таксама
і вельмі канструктыўна. Мне падаецца, што але дачыненне часамі гэта Вікіпедыі- даходзіць. Часамі гэта можа перакрочыць мяжу, і трэба тады ўжо сказаць, што ну стоп, давайте нормальная дыскусія. А ці можна сказаць, што адміністратары і мадэратары Вікіпедыі яны педанты у сваёй працы? Бо часцяком педантычнасць блытаюць з таксічнасцю. Нават ось педантычнасць, Але- якая але часам пераходзіць у нешта адміністратары- снобскае крышачку. Ну так. Розныя яшчэ, калі паглядзець архіў там всякіх абмеркаванняў той же беларускай Вікіпедыі, можна прасачыць эвалюцыю культуры размоў у Вікіпедыі, што, мабыць, раней там адміны маглі быць больш агрэсіўнымі адносна навічкоў, а потым гэта змянялася неяк пакрысе. Ёсць адміністратары таксічныя, канешне, як і людзі, просто все людзі звычайныя. Ад гэтага загану ніхто не пазбаўлены. І, мабыць, я выбачаюся, но, мабыць, я таксама могу быць часамі таксічнай, хаця намагаюся себе кантраляваць. Ось. І Так, так, педантызм можа быць, душнільства, так бы мовіць, часамі можа быць зашмат. Вось я, напрыклад, душню вельмі жорстка. Вось я сабе, вось што мяне апошнім часам правакуе на эмоцыі, гэта калі я пішу удзельніку ці удзельніцы нейкую завагу, а мне скідваюць тэкст чата GPT. У мяне тады нервы здаюць. Я такі, просто я з вамі не размовляю. Адкуль ты ведаеш? Яно бачна. Там няма чаго нават разбірацца. Я просто, або размаўляйце нормально, або ніяк. А можа ён наадварот цябе ўратоўвае? Можа ён размаўляе нормально так, што ў цябе вушы адвянуць, ведаеш? Не ведаю. Лепш так. Добра. Ёсць яшчэ некалькі момантаў ужо датычна цалкам Вікіпедыі, пра якія трэба паабмеркаваць з тобой, пачуць твоё меркаванне. Крытыка Вікіпедыі, літаральна два моманты. Па-першае, часцяком, асабліва у я нават хацеў сказаць навуковай тусоўцы, але ўсё ж такі не навуковы. Карацей, любяць Вікіпедыю паругаць за тое, што яна не энцыклапедычная. Маўляў, навукоўцы там не вывяраюць гэтыя артыкулы, і тое, што пішацца ў Вікіпедыі, гэта абздура. Вось, ва ўніверсітэце, я памятаю, я на фізфаку навучаўся. У нас, калі ты з Вікіпедыі штосьці браў пры падрыхтоўцы да калоквіуму, да экзамену, і калі настаўнік бачыў, што гэта з Вікіпедыі, вось была рэакцыя, як у цябе зараз на чат GPT. А што ты са сваёй Вікіпедыі, вось табе трэба было сканаю ўсяго перачытаць, все што заўгодна. Там талмуд, а на Вікіпедыі фігня напісаная. Як ты мае да рацыю. ставішся? Выкладчык мае рацыю. То бок ты кажаш, ты падтрымліваеш, што ў Вікіпедыі артыкулы не адпавядаюць існасці. Я так скажу, на Вікіпедыю, спасылацца на Вікіпедыю, гэта все ж таки мавітон. Таму што, па-першае, яна змяняецца, яна нестабільная, яна заўсёды правіцца, яна змяняецца. Прынамсі, калі вы спасылаецеся, вам трэба спасылацца, спашліцеся на канкрэтную версію. З артыкулу? На версію, окей. На версію, калі вам трэба, але пажадана так не рабіць. Можна там зайсці ў гісторыю версій і выбраць дату канкрэтную, і у вас адкрыецца стабільная версія на дату канкрэтную. То бок ты кажаш, што Вікіпедыю не трэба ўспрымаць як крыніцу праўды. Так, трэба ўмець чытаць. Гэта такая рэч, это вельмі зручная рэч, але яе трэба правільна ўспрымаць, што гэта не рэцэнзаваная папяровая стабільная энцыклапедыя. Гэта ўсё ж такі больш такі краудсорсінгавы праект са сваімі асаблівасцямі, які можна пераправерыць. Там вельмі важны крытэрый правяральнасці. І калі вы бачыце, што артыкул напісаны херова, значыць, напісана херова проста, і ўсё. І тут няма... Гэта не азначае, што Вікіпедыя херовая.
ці там штосьці яшчэ. Гэта неправільна карыстаешся просто. Вы просто бачыце, што напісана дрэнна, няма крыніц, вы гэта не можете спраўдзіць. Значыцца, ігнаруйце гэты артыкул, шукайце ў іншым месцы. А калі вы бачыце, што ёсць зноскі нармальныя, ёсць літаратура, і вам важна, вы робіце там ва універсітэце штосьці яшчэ, не палянуйцеся, хоць крыху зазірніце там цытаты гэтыя знайдзіце, там па спасылках перайдзіце, там клікніце, паглядзіце, як у арыгінале, спашліцеся на арыгінал. На Вікіпедыю ні ў якім разе не спасылайцеся, толькі на зноскі. Выкладчыкі маюць рацыю. Так, але Вікіпеды, я сам не толькі праўлю, я яе чытаю актыўна, калі мне трэба разабрацца ў нейкім пытанні, канешне, я іду першую чаргу Вікіпеду пачытаць, таму што гэта просто вельмі зручна. Гэта такі, рэферэнс вельмі лёгкі. Вось за цябе хтосьці зарабіў вось гэты падбор крыніц і неяк іх скампіляваў. І калі мне трэба вось глыбока разабрацца, я пайду па крыніцах і ўжо буду разбірацца яшчэ глыбей, мабыць, яшчэ штосьці дадатковае знайду. А калі гэтага дадатковага няма ў Вікіпедыі, я гэта занясу ў Вікіпедыю, душэй за ўсё, каб гэта все бачылі. І так я зраблю агульную справу, камусьці спрашу жыццё, і будзе файна ўсім. Але ж, сама ж Вікіпедыя сябе называе свабоднай ці вольнай, гледзячы то, якой вы карыстаецеся, але энцыклапедыяй. То бок ці не ўводзіце на такім чынам у падман ось такіх карыстальнікаў, у прыватнасці студэнтаў, якія кажуць, так гэта ж энцыклапедыя, энцыклапедычныя дадзеныя, даныя. Але гэта свабодная онлайн-энцыклапедыя, правіць якую можа кожны і кожная. Так, не забываемся. Так, не забывайце, што яе могуць правіць, што гэта ўсё ж такі мае сваю спецыфіку, гэта іншы праект. Гэта паказвае фармат, што энцыклапедыя гэта, па-першае, фармат нейкі, які вы можете чытаць і разумець, і арыентавацца па дыяганалі, просто чытаецца Вікіпедыя, калі добра напісана. Ёсць вікі-спасылкі там розныя, па якіх можна пераходзіць. Яна прэтэндуе на больш-менш поўнае апісанне нейкіх тэм. Гэта просто зручна, і таксама, што гэта там не пра нейтральнасць і так далее. Ёсць некаторыя традыцыі энцыклапедычныя, якія вось добра пасуюць для такіх мэт. Вось. Яшчэ там, калі паслухаць там Джиммі Уэлза, таксама расказваць якія гісторыі пра тое, што пакуль не было Вікіпедыі, часамі было цяжка зразумець, вось ёсць якія-небудзь цёзкі, якія-небудзь вядомыя асобы цёзкі, і няма нармальнай адной крыніцы, дзе ты можаш хутка зверыць, што вось гэта не той чалавек, вось гэты чалавек лётчык другой сусветнай вайны, а гэта сусветна вядомы журналіст. І гэта дзве розныя асобы, не трэба там прыпісваць нейкія рэчы. І вось пакуль не з'явілася Вікіпедыя, такія вось простыя нейкія рэчы, так шмат на гэтым ламалі ногі, галовы. А вось цяпер гэта, пра распаўсюд ведаў, людзі адукуюцца. Гэта пра тое, каб зрабіць веды даступнымі. А там ужо з гэтымі ведамі, якія вы атрымалі ў Вікіпедыі, можаце рабіць дадатковы рэсерч пры неабходнасці, паглыбляцца ў тэму, шукаць. А пажадана яшчэ і кантрыб'юціць. Я калісьці глядзеў выпуск Лёні Пашкоўскага, напэўна, наш блогер, які «Хачу домой» здымае ютуб-канал. І ён нейкім выпуску паказваў, што недзе ў Афрыцы, ці не ў Афрыцы, у паўднёвай Амерыцы, у беднай краіне Вікіпедыю на дысках распаўсюджваюць, просто на дысках. Я такі, вось. Так. Гэта адна з мэтаў. Ёсць дыстрыбутывы Linux спецыяльныя, там, дзе адразу ідзе з Linux усталяваная лакальная копія Вікіпедыі для школьнікаў. Вось школьнікі сядзяць без доступу к інтэрнэту, у іх няма ніякага інтэрнэту, але яны могуць пачытаць артыкулы і павучыцца
і на гэтым скончым з Вікіпедыі амаль што цалкам. Артыкулы дзеля піару. Гэта вялікая праблема для Вікіпедыі, бо існуюць меркаванні, што там ёсць цэлыя бізнес-сферы вакол гэтага. Маўляў, там людзі, якія пішуць платна гэтыя артыкулы, якія з'яўляюцца там мадэратарамі. Ёсць. Так. Ёсць такая праблема. Як з гэтым? Ну, як і казаў, што часткова можна назваць Вікіпедыю тым ліку мерытакратыі, і яна не пазбаўлена такіх магчымасцей, што хтосьці можа купіць шмат ботаў і вельмі моцна сказіць нейкі артыкул. Ці там купіць нейкага адміністратара, каб ён быў прыхільны камусьці. Гэта ўсё цалкам магчыма. Вікіпедыя гэтага не пазбаўленая. Вось. І ёсць і ў беларускай Гэта асуджаецца ў Вікіпедыі, правільна? Гэта асуджаецца, гэта не спосаб заробку. Ці гэта не асуджаецца? Калі табе плоцяць грошы за напісанне артыкула ў мэтах піару. Залежна ад таго, што у які прадукт выходзіць. Калі гэта сапраўды энцыклапедычна правільны артыкул, вікіпедыйны, складзены граматна, дзе захоўваецца значнасць і так далей, так гэта ж робіць праект толькі лепш. А яшчэ хтосьці зарабіў. І так, па мне гэта пазітыўна. Я бы гэта не асуджаў ніяк. Я лічу, што вікіпедысты, людзі, якія так шмат гадзін высілкаў трацяць усё сваё жыццё, некаторыя прысвячаюць гэтаму праекту, яны ж не атрымліваюць за гэта нічога. Калі ёсць магчымасць, каб хтосьці падышоў такі, вось нам трэба напісаць пра нашу фірму, вось вам даныя, калі вы напішаце, вам будзе ганарар. Чалавек садзіцца, глядзіць, так, значнасць ёсць, крыніца ёсць, напішам, добра, і атрымлівае чалавек яшчэ і грошы, і напісаў артыкул +1. Ну, то бок, калі інфармацыя не скажаецца, то гэта ок. Так. А калі чалавеку заплацілі, і ён сваімі паўнамоцтвамі ці чымсьці яшчэ злоўжывае, там піша лухту неправераную, не вікіпедыйную, пачынае там нейкіх людзей абражаць і так далей, канешне, гэта не вітаецца. Гэта все. Ну і гэта хутка выправіцца, я так разумею, супольнасцю просто. Так, это просто будзе выстаўлена на выдаленне, і чалавек сабе сапсуе рэпутацыю, можа папсаваць рэпутацыю всему праекту, таксама навошта гэта все. Мне гэта пытанне з'явілася, ведаеш, пасля прагляду аднаго інтэрв'ю. Ёсць такі класны, вельмі файны канал «Нататнік», там хлопец робіць інтэрв'ю з беларусамі па-беларуску. Яго апошняе інтэрв'ю выходзіла з Адамам Глобусам, гэта псеўданім нашага мастака і літаратара вядомага. Ось, і Адам Глобус, ён такі дастаткова імпазантны мужчына, і ён сказаў, што ён не паважае Вікіпедыю. Яго пытаюць, чаму? Ён кажа, таму што гэта сайт, на якім людзі самі пра сябе могуць пісаць все, што заўгодна. Я такі, гаспадар Адам, там все вельмі нашмат больш складана працуе. Ну так, ёсць ёсць, па-першае, асобныя крытэрыі значнасці асоб і асобныя дыскусія вакол біяграфіі сучаснікаў, жывых асоб. І, канешне, калі чалавек сам пра сябе піша, да яго, хутчэй за ўсё, адразу будуць прэтэнзіі, будзе агрэсія часамі нават некаторыя. Пажадана, карацей, калі вы хочаце сабе, не хочаце папсаваць сабе нервы, нават не спрабуйце пра сябе пісаць. Навошта? Вы проста сябе засмуціце. Я спрабаваў. Калі нармальна. Я змарнаваў на гэта паўгады жыцця. Мне ўсё роўна прыйшлось рабіць карысную працу, калі хтосьці думае, што гэта вось так. І там уже 4 гады вісіць пляшка, што гэтая стацця напісана аўтарам, і яе трэба выдаліць, і там недастаткова ўсяго. То бок, з нейкага пункту гледжання, можа, нафіг і пісаў бы. З іншага боку, я і не шыфраваўся. Я пад сваім аккаунтам Алексей Картынік гэта рабіў. Калі там ужо нормально напісаны артыкул, то трэба закрыць ужо гэтае абмеркаванне. Відаць, яно там дзесьці патанула, адміны ніхто не прыбірае, не закрывае гэтае абмеркаванне. Мабыць, варта... Я не пра тое, што трэба закрыць. Я пра тое, што
да. Па-першае, гэта не пра мяне артыкул, гэта пра канал артыкул так-то. Я пра сябе б не напісаў, так. я не такі чалавек, які будзе пра сябе пісаць. А па-другое, я ўжо сяжу, мне ж часцяком задаюць пра гэты артыкул пытанне, і такія, ты пра сябе артыкул напісаў, я такі, бляха, лепш бы я яго ўжо не пісаў. Ну, ну як патлумачыць, што ты не нарцыс, калі ты напісаў пра сябе артыкул, ён вісіць, і там напісана, што гэта ты яго напісаў, яму не трэба давер. Ну так шмат хто робіць. Усё ж такі гэта не так. нейкая выключная рэч. Я не асуджаю такія спробы. Можна напісаць пра сябе добра, але ну улічвайце, што гэта будзе неймаверна цяжка, і хутчэй за ўсё вы змарнуеце вельмі шмат нерваў. Пажадана кагосьці іншага, а пажадана дасведчанага папрасіць прыватна, напішы, разбярыся. Вось гэта зноў ж такі будзе штосьці адэкватнае. Трэба падкрэсліць, што ты змарнуеш шмат нерваў не праз тое, што ты сам пра сябе пішаш, і таму для цябе будуць іншыя правілы ўжывацца, а праз тое, што ты хутчэй за ўсё сам сябе ацэньваеш не нейтральна. І таму усе намёкі на тое, што гэта не энцыклапедычна, што гэта не так, як трэба, ты будзеш успрымаць вельмі асабіста і персанальна. І праз гэта будзе вельмі складана. Будзе нават проста ў дыскусіі будуць няёмкія. Ну, адразу все разумеюць, што ты размаўляеш канкрэтна з чалавекам, які б сам пра сябе напісаў, ужо такая сітуацыя няёмкая. Ужо адміністрацыю з мадэратарам ставіш у няёмкае становішча. Так, ну што аўтару артыкула, што ўсім, хто абмяркоўвае крыху крынж адчуваецца ад гэтай сітуацыі. Не хочется, мабыць, не варта ў такое трапляць. Але ведаеш, я падумаў, што гэта ж расейскамоўная Вікіпедыя, там расейцы гэта ўсё глядзяць. Хай праца крыху будзе. Ладно. Вось, давай апошняе пытанне. Усё яшчэ пра Вікіпедыю, але ўжо зусім апошняе. Яны ўжо больш цябе тычацца. Я хацеў запытацца, колькі ў цябе як у адміністратара часу займае праца над Вікіпедыяй на сённяшні дзень? Я не лічу, я чалавек досыць хаатычны. Я або калі мяне хтосьці пінгане, там штосьці здарылася, я адрэагую адразу, але ў мяне часцей за ўсё гэта хвалямі ходзіць. Ёсць статыстыка, можна паглядзець там нават па часе, калі я больш актыўны, гэта все публічная інфармацыя, ёсць графы, можна пабудаваць, калі я канкрэтна там праўлю, дзе, чаго. Можна заўважыць, што ў мяне хвалямі ўсё ходзіць, часамі магу там, вось нядаўна ў мяне быў такі прыліў сіл, таксама там штосьці кантрыб'юціў актыўна, потым усё адпачываю, пераключаюся на штосьці іншае, на іншыя праекты, на іншыя справы. Вось. Нема нейкіх нормаў для адміністрацыі, што, маўляў, вось павінен... Всё у рамках таго, што я паабяцаў. В прынцыпе, калі я вылучаўся на гэтую пазіцыю, я пра тое ж самае казаў. Я не абяцаў, што я буду заўсёды сидзець, там маніторыць кожную секунду і так далее. Я казаў, што я спарадычны чалавек, я магу быць няўважлівы, вы мяне калі што лавіце, падпраўляеце. Але вось такая сітуацыя, я лічу, што гэта будзе карысна, каб я стаў адміністратарам. І ўсе пагадзіліся. Яшчэ можаш абагуліць і сказаць, што цябе больш за ўсё матывуе працаваць над Вікіпедыяй, бо гэта ж натуральна аматарская праца. Спачатку мяне матывавала досыць тое, што я магу праз Вікіпедыю распаўсюджваць нейкія веды пра беларускую мову, пра тэрміналогію прыватнасці, таму што мне не гэта карцела. Вось на той момант. І, канешне, просто сам факт того, што свабодны праект, распаўсюд ведаў, гэта бачыць усе, гэта можа гэтым карыстацца кожны чалавек, гэта належыць, гэта у грамадскім набытку частка ведаў, або пад свабоднай ліцэнзіяй, бо гэта не знікне, гэта не марная праца. А я такі чалавек, які любіць open source, все свабоднае, і я намагаюся вось такі праекты у іх і удзельнічаць. Вось я, таму што я больш у іх бачу сэнсу, чым у чагосьці закрытага. Вось.
гэта я такім чынам і раблю і ўнёсак і ў беларускую мову і ў беларускія дыскурсы таксама. Я магу пісаць пра беларуску, пра тое, пра што звычайна не асабліва размаўляюць па-беларуску, або мала крыніц нейкіх даных, там пра якія-небудзь камп'ютарныя гульні напісаць па-беларуску. Пра гэта няшмат інфармацыі, я взял, пераклаў. Я думаю, што гэта там у беларускай Вікіпедыі у тым ліку некаторая тэрміналогія ўсталявалася, як, напрыклад, гульнявы рухавік быў прыняты хіба што ў Вікіпедыі ў першую чаргу гэты тэрмін, а потым ужо распаўсюджвацца пачаў у іншых. І гэта таксама практычна. Я перакладаў кніжку, мне трэба было там транскрыпцыю імёнаў рабіць, я там правяраў у Вікіпедыі штосьці, прапанову перайменаваць у некаторых людзей, там аргументаваў. І ўвогуле, я з цягам часу шмат чаму навучыўся ў Вікіпедыі. Усё ж такі яна моцна паўплывала на мяне, на мой светапогляд, на маё стаўленне да таго, як размаўляць з людзьмі, ўвогуле, пра тое, як можна арганізоўваць супольнасці. Гэта такі вялікі праект, такі унікальны, такі пазітыўны. Я проста цешуся, што я магу быць карысным для яго, я магу рабіць агульную справу. Я ж раблю не толькі для Беларусі, беларускай мовы, гэта ж унёсак для ўсяго свету. Я таксама там забамповую нейкія фотаздымкі там ці штосьці яшчэ. Я цяпер жыву ў Польшчы, я магу штосьці там пра мясцовыя там рэчы запамповваць, штосьці фатаграфаваць, там пісаць і так далей, рабіць свой внёсак. Мне ад гэтага прыемна, я цешуся, што я ствараю, я бачу адразу результат. Гэта ж такі класны праект, што ты напісаў, націснуў кнопачку, все, гатова, ты бачыш результат, яно ёсць. І гэта ж таксама дафаміну прыліў. Так. Гэта круто. Тому мне і падабаюцца такія нейкія праекты і роды дзейнасці, дзе я магу вельмі шмат чаго рознага рабіць. У Вікіпедыі можна рабіць вельмі шмат, вельмі розных рэчаў, розныя тэматыкі браць, розныя віды дзейнасці. Дзесьці я там бяру шаблончыкі, падпраўляю, дзесьці бяру, перакладаю штосьці, дзесьці дапаўняю, катэгорыі прастаўляю, тыры-пыры, так шмат всяго, такая разнастайнасць. Я не люблю адно і тое ж рабіць, мне трэба разнастайнасць. І я адпачываю такім чынам, у меня псіхіка такім чынам неяк аднаўляецца ад такіх рэчаў. Што б ты параіў тым, хто хацеў бы паспрабаваць сябе ў якасці рэдактара, аўтара на Вікіпедыі, але баіцца чагосьці, можа, цяжкасці якіх-небудзь на сваім шляху баіцца? Што б ты параіў? З чаго пачаць? Па-першае, там неяк не думаць, што там вы адныя нічога не разумееце, ці там нейкія недастаткова разумныя, ці там, не ведаю, вы не заслугоўваеце таго, каб працаваць над такім вялікім праектам, і што там, што вы будзеце нейкія памылкі рабіць. Браўце смела, спрабуйце, рабіце памылкі, размаўляйце, чытайце, адукоўвайцеся. Просто галоўнае першыя крокі нейкія зарабіць. Можна маленечка, нават пачаць самага малага, і потым, калі вам гэта сапраўды будзе у падсвядомасці, штосьці у вас такое сидзіць, што патрабуе такого роду дзейнасці, што ёсць штосьці у вас такое, яно зачэпіцца і раскруціцца. Гэта не азначае, я не лічу, што все там абавязаныя там пісаць у Вікіпедыі і так далей, але такія людзі ёсць, і проста трэба пачаць, просто пачніце, вазьміце рандомны артыкул. Можете не в беларускай Вікіпедыі, можете ў іншым раздзеле, на суахілі, напрыклад.
ці на якую-нибудь Уганда. Калі вы ведаеце такую мову, падтрымайце гэтыя раздзелы, яны вельмі маленькія, ім патрэбная падтрымка. Вось, там, на якой-нибудь удмурцкай, там, падпішыце, хто ведае удмурцкую. Будзе вельмі класна. А калі беларускай дапаможаце Вікіпедыі, будзе таксама вельмі файна. Я таксама пацешуся. Плюс, падаецца, зараз такі час, што, ну, можна трансляцыямі займацца, перакладамі, у тебе ёсць усе неабходныя інструменты. Нават той же ChatGPT можа тебе дапамогчь перакласці і зрабіць свой першы артыкул якасна. Галоўная пераправерка, гэта не было копі-пастай. Так, ну, з чатам GPT я ім карыстаюся, увогуле вікіпедысты актыўна яго выкарыстоўваць, але ўсё ж такі не трэба лічыць, што гэта нейкая чароўная палачка. Не, ну генерыць там артыкулы і просто копі-пасціць, канешне, не трэба. Так, і ўсё ж такі пра пераклад. Прыйдзецца шмат часу траціць. Гэта ўсё адно праца, вычытванне гэтага ўсяго, пераправерка, фармуляванне промптаў. Не думайце, што гэта... Так, што з-за таго, што вы выкарыстоўваеце ChatGPT, вы сваю эфектыўнасць павысіце ў 10 разоў. Я нават не ўпэўнены, ці сапраўды практычна, вось калі замяраць эфектыўнасць чалавека з чатам GPT, што заўсёды ён эфектыўней штосьці робіць. Мабыць, не заўсёды. Але варта спрабаваць, варта вучыцца. Гэта класныя інструменты. Галоўнае, ну, з розумам. Вось. У цябе прыватнасці я ведаю, што ёсць відэа на гэтую тэму і можна павучыцца. Таксама паглядзець. Хутка яшчэ больш з'явіцца, дарэчы, таму падпісвайцеся. Я вырашыў в гэтым годзе распавядаць больш пра штучны інтэлект. Так, вучыцеся, асвайвайце. І праўце смела. Давай пераходзіць да апошняга блоку сённяшняга, але ён будзе таксама немаленькі. Я нават не ведаю, як яго назваць. Гэта ўжо не пра Вікіпедыю, гэта проста пра тое, чым ты займаешся, і ў прыватнасці пра беларускасць таксама. Ця мы сёння ўвесь выпуск пра беларускасць, можна сказаць, і размаўляем. Можаш падрабязней распавесці, як ты перайшоў на беларускую мову? Ты ўжо сказаў крышачку, што вы гэта зрабілі акурат ва ўкраіне, так? Ці ўжо ў Польшчы? Ну, карацей, падчас пераездаў. Я перайшоў... Не, гэта ўжо... Я жыў у Польшы. Вось, карацей, гэта было ў 22-м годзе. Я перайшоў на беларускую мову. У Польшчы. Так, у Польшчы. То бок я жыву тут ужо з зімы 20-го, потым там ездзіў крыху ў Літве яшчэ пажыў, ва ўкраіну прыязджаў, пажыў, але пераважна ў Польшчы. Вось, і я быў вось у 22-м годзе, у лютым, такая падзея, як тыдзень роднай мовы. І мы з дзяўчынай вырашылі, што варта паспрабаваць, давай паразмаўляем тыдзень на беларускай. Вось, было вельмі цяжка, было вельмі крынжова, галава кіпела, піпец, русізму нават, мабыць, і па сённяшні дзень. Канешне, у мяне не сказаць, што чысцюткая беларуская мова, але пакрысе вучымся, нічога страшнага. Вось. Ні ў кого ўвогуле, я не ведаю, пэўна, нават вядомых літаратараў, многіх там русізмаў да халеры. Нормально ўсё, размаўляеце. Хрыстоса, які прызямліўся ў гародні, напэўна, беларуская добрая была. Ну, мабыць. Ну, так вось. Ну, пачалі размаўляць тыдзень роднай мовы, а як мы ведаем, у лютым 22-го года яшчэ адна падзея пачалася, адбылася. Па сённяшні дзень не скончаная, вось, ва ўкраіне. Ну, вось, у нас з маёй дзяўчынай досыць моцныя, як бы це сказаць, моцныя пачуцця адносна ўкраіны ўвогуле, такі нават афект, можна сказаць, своеасаблівае ўвогуле нейкае ўспрыняццё гэтай краіны. І, карацей, ну так, она, конечно, нас вся ситуация закранула. І просто скончыўся тыдзень роднай мовы, і дзяўчына моя пытае: ну што,
пераходзім на расейскую ці што? Я кажу, а навошта? Ну раз пачалі, навошта спыняцца? Мы ўжо разагнались нават, уже нават першыя галаўныя болі пачалі праходзіць, і неяк ужо і матывацыя згубілася на расейскую пераходзіць. Ну, засталіся. Вось, сёння дык і ўвогуле гэта частка мяне натуральная, а па-расейску я дык увогуле пачаў, ну, крыху развучыўся размаўляць, пастаянна забываю штосьці, калі прыходзіцца штосьці зрэдку па-расейску казаць, я такі, як гэта там па-расейску, я не памятаю, уже абсолютно забывацца пачало. Слухай, а што наконт сваякоў? Я чытаў, што ты з роднымі жывеш у Польшчы, яны ў цябе таксама на беларускую перайшлі ці Меня маці і сестра тут жыве, малая. Вось, ну, не, ну там у нас... Я размаўляю па-беларуску, а са мной як атрымаецца. Моўная стыхія. Ну, то бок там праблем нема ў гэтым плане, што трэба на расійскую пераключацца. Не, просто як атрымаецца, так атрымаецца. Я звычайна не звяртаю ўвагі, на якой мове са мной чалавек размаўляе. Для мяне... Гэта ж такая буйня, часта яно перацякае адно ў адно. Пачынае чалавек на расейскай, потым там на беларускую, потым там штосьці па-польску сказаў, потым назад у расійскую, беларускую і карацей. Там дзесьці патрасяняў, дзесьці яшчэ штосьці. Такое, гэта ўсё жыццё. Вось. Ну так. Яшчэ крышачку хацелось бы ад цябе, як ад філолага, пачуць меркаванне наконт беларускай лацінкі. Ты ўжо казаў пра нейкую з лацінак, пра украінскую, ну так, зусім. Я пра беларускую там крыху сказаў, а ў украінскай лацінцы там не кранаць украінскай лацінкі. Што ты думаеш, беларуская лацінка? Ну, яна, як мне падаецца, ўжо тут спрачацца няма чаго, яна натуральная, гэта не нешта выдуманае апошнімі гадамі. Ну, проста ёсць такое меркаванне, калі хтосьці не ведаў. Але ці ёсць яе будучыня? І што думаеш на гэты конт? Яе і будучыня, і сучаснасць, і мінуўшына, ўсё ёсць. У лацінкі, ну, натуральна яна... Я не лічу, што... Мне здаецца, больш-менш неяк кансэнсус ва ўсіх зразумелы, што гэта эстэтычна, гэта можа быць прыдатна для транскрыпцыі, там, у нейкіх практычных мэтах. Нам трэба пісаць імёны на лацінцы, ну так давайте выкарыстоўваць нашу лацінку беларускую. Навошта там вось гэтыя вось незразумелыя пашвары выкарыстоўваць з ігрыкамі, там, з хтам і так далей, незразумелымі. Ну, гаджыкі ёсць, ну, прикольно. Есть люди, якім вельмі падабаюцца гаджыкі, всякие там дыакрытычныя знакі. У лацінцы беларускай іх досыць шмат. Таксама гэтым можам павыхваляцца. Ну, я не лічу, што стаіць увогуле у нейкім грамадскім абмеркаванні шырока пытанне там замены кірыліцы лацінкай. Ось, я думаю, яна натуральным чынам знойдзе сваю нейкую нішу, знойдзе сваё месца у грамадстве, у культуры, і, мабыць, ужо часткова і знайшла там у рэкламе, вось музыканты колькі выкарыстоўваюць. Это ж вельмі зручна пісаць назвы сваіх трэкаў на лацінцы, потому што замежнікі могуць знайсці. Конечно, гэта все натуральна і трэба прасоўваць. Я асабіста карыстаюся гэтай стандартам 2007 года, які распрацаваны там у прыватнасці спадарні Лемцюговай і іншымі з Акадэміі навук. Лічу, што досыць трапны праект. Ну, але, ў прынцыпе, не мае нічога супраць там і класічна, як і супраць правапісу і так далее. А чаму ты лічыш, што замена кірыліцы лацінкай гэта не тое, што нам трэба? Ну, я так пачуў, прынамсі. Бо з пункту гледжання колькасць людзей, якія лацінку разумеюць, ну, гэта літаральна там дзесяткі разоў больш людзей, чым хто разумее кірыліцу.
Ну, Да і той там мне толькі здаецца, дзве. пакуль што няма не склалася такая сітуацыя, у якой выразна адчуваецца, што сапраўды ўжо ну ніяк з гэтай кірыліцай мы не ўжывёмся, все прям баліць, руки баляць напіраць гэтыя, пісаць гэтыя незразумелыя знакі, усім все незразумела, трэба лацінку. Маўляў, на год няма, ну ёсць, карыстаемся нормально. Ну так, ну кірыліца яна ж абгрунтавана і гістарычна. Яна не замінае, у прынцыпе, і таксама мае сваю эстэтыку таксама. А тое, што яна чаму не? дапамагае асіміляваць Беларусь там Расіяй, гэта Я абсалютна гэта супраць. далёка. Я не прытрымліваюся гэтай думкі. Мабыць, гэта мы Беларусь асімілюе Расію кірыліцы, я не ведаю. Ну, гэта Ну, в сэнсе, расійская мова стандартызуецца ў Расіі, расійская мова з'яўляецца галоўным спажыўцом кірыліцы па колькасці. Кірыліца ж не прыдумана ў Расіі, і гэта не яе Ну, выключная спадчына. Як і там ну, слова тут же не пра спадчыну Русь. рэч, тут же мова пра тое, што праз кірыліцу вельмі проста Расіі на Беларусь сваё культурнае інфаполе распаўсюджваць. Ну, гэта я ўжо крышачку, канешне, у палітыку заходжу, але тут, напэўна, і грамадская пазіцыя цікавіць мяне. Твоя. Не ўпэўнены, наколькі гэта сур'ёзная праблема менавіта на графічным узроўні. Канешне, ты можаш шукаць штосьці ў гугле там кірыліцы, і ў цябе хутчэй за ўсё можа выдаць штосьці на расійскай або на хутчэй нават на украінскай мове, чым на расійскай. Ну так слушна. Тут хутчэй пытанне мовы, яно было больш слушнае, там расійская, беларуская з кірыліцай, конечно, зусім. Ну, а кірыліца, каб гэта прямо радыкальна нейку была. Ну, калі б лацінка ўжывалася, мабыць, просто ў пошукавай сістэме выдавалася прадомна там англійская мова, французская і так далее, чэшская якая-нибудь. Гэта можа графіка, яна, вядома, можа быць інструментам для пабудовы мастоў паміж рознымі дыскурсамі, культурамі. І калі ёсць нейкія перспектывы такога ўжывання лацінкі, то я думаю, яно знойдзе само сабой натуральным чынам. Я просто такімі катэгорыямі трэба, не трэба. Ну, яно само вырашыцца, паглядзім, як яно трэба. Вельмі добрая думка, што яно добра б магло ўжывацца разам. І больш за тое, там, калі б дзеткі з дзяцінства і кірыліцу, лацінку выкарыстоўвалі, мне падаецца, нашмат прасцей бы там вывучалася і ангельская, і замежныя мовы. Я лічу, што, канешне, было б файна, каб у школах было асобныя заняткі, некалькі заняткаў. Там не так шмат чаго трэба вучыць. Лацінку вывучыць, яна вельмі лёгкая. Вельмі лёгкая. Літаральна просто два альфабеты вывучыць і ўсё. І больш правілы ўсё адно і тое ж. Там няма чаго вучыць. Вельмі лёгка. Окей. Давай яшчэ крышачку паразмаўляем пра твои праекты апроч Вікіпедыі. Ты займаешься перакладамі праграмы гульняў на беларускую мову. У цябе на гітхабе ёсць старонка, і там дастаткова вялікі шэраг праграм пералічана. У тым ліку ты сёння казаў, што і Telegram ты перакладаў, Linux... Я там не абнаўляў. Так, я там яшчэ іншыя праекты з'явіліся, я там не абнаўляў. Іншыя праекты. Псіфон для беларусаў дастаткова вядомы VPN-сервіс. Я там крыху, я там зусім крыху кантрыб'юціў. Усё ж таки трэба разумець, што дзесьці я там больш удзельнічаў, дзесьці там так залецеў на аганёк, пазначыў. Таксама гульні Project Zomboid. Я, дарэчы, не ведаў пра гэтую гульню, пайшоў паглядзеў, нешта цікавае. Некая алегорыя на Беларусь нават нейкі сэнсе. Ну, можа быць. І Майнкрафт, так? Майнкрафт, там зусім крыху, яшчэ PUBG, там крыху удзельнічаў, вычытваў некаторыя радкі, але не шмат. Пакуль што гульнямі, на жаль, не было часу. Нават той жа Project Zomboid абяцаў людзям даперакласці. У мяне душа баліць, што я ўсё яшчэ не дапераклаў. Ну, я думаю, штосьці з гэтым прыдумаю. Я даб'ю гэты праект абавязкова. Я не люблю пакідаць незавершана штосьці.
Мне Вось, тут два пытання з гэтымі праектамі. Першае, карацей, у нас быў выпуск, у мяне быў выпуск з Дмітром, выдатны хлопец, які Baldur's Gate 3 пераклаў на беларускую, але мы там размаўлялі... Нават глядзеў. Так. Дзякую, дарэчы. І ён там шмат выкарыстоўваў штучны інтэлект у перакладзе. Ну, каб просто гэта можна было зрабіць хутка у адныя рукі. Так вось, у меня два пытання. Па-першае, ці выкарыстоўваеш ты штучны інтэлект для сваіх перакладаў, каб паскараць сябе? А па-другое, навошта ты ўвогуле робіш усе гэтыя пераклады? Гэта аматарства, ці гэта ўжо дзесьці твой прафесійны занятак, за якога ты, можа, і заробак маеш? Дарэчы, мы са Змітром крыху супрацоўнічалі, я крыху дапамагаў Stalker 2 вычытваць. Круто. Вось, таму... Ну, там, пэўна, яшчэ не вычытана да канца, ну, там крыху пасідзеў, пакантрыб'юціў таксама. Вось, так, з чаго пачаць? Для чаго я гэта раблю? Так, ці першае пытанне было... Ну, як табе зручна? Ці пра тэхнічнае выкананне, як ты гэта робіш, і ці выкарыстоўваеш шаі? Як я гэта раблю? Так, штучны інтэлект абмежавана выкарыстоўваць. Шаі. Я цяпер прыхільнік шаі, не шыі, а шаі, я забываюся. Шаі, так. Можна так. Добры варыянт вымаўлення. Вось, выкарыстоўваю, ну, я ўвогуле выкарыстоўваю не штучны інтэлект, а LLM, мне здаецца, гэта больш трапнае. Ну, гэта вялікія моўныя мадэлі, VMM, таму што... Кажам, шаі маем на ўвазе нейрасеткі, у прыватнасці вялікія моўныя мадэлі. Так, таму што, ну, не вельмі... Асабліва мне, чалавеку, які вучыўся на штучным інтэлекце, у мяне выкарыстоўваецца для проста нейкіх там генератыўных трансформераў, усё назву штучнага інтэлекта, ну, гэта неяк не статусна, неправільна. Вось. Ну, карацей, выкарыстоўваю абмежавана у розных use-кейсах, то бок, часамі яно не вельмі дапамагае хутка там. Можна перад пераклад зрабіць файная рэч. Часамі перад пераклад можа зрабіць перакладчыка вельмі лянівым. Гэта сур'ёзная такая праблема, спакуса, усё перакладзена, больш-менш гучыць, ну і пайшлі далей, тыры-тыры папагналі. Вось, і не думаеш глыбока над тым, што выдала, што там нейкія канструкцыі не вельмі ўдалыя, што можна палепш прапрацаваць, адценні які-небудзь значэнняў, асабліва калі гэта мастацкі тэкст. Ладно, там тэхнічны, можна даць гласарый, і у прынцыпе там толькі калі незразумелы кантэкст, будуць сур'ёзныя праблемы. Так, больш-менш тэхнічныя тэксты досыць хутка, нармальна можна перакласці і будзе досыць якасны вынік. А калі там вось у Project Zomboid які-небудзь запісы радыё, ці там нейкія аўдыакнігі, і там канкрэтна ў мяне кавалкі вершаў, я не магу гэта дазволіць, асабліва паэзію, я не магу проста перакласці праз LLM, яна не здольная абсалютна гэта рабіць, яна можа крыху падказаць, калі ў мяне ступар, я магу штось спытаць, і потым паглядзець, ну, пакручу, вось цікавы варыянт, я вось падумаю ў гэты бок, але не абавязкова. Вось, ну, там ужо значна звужаецца гэтае выкарыстанне LLM-ак у мастацкім тэксце. Вось, таксама у літаратурным поле, калі браць, там увогуле з'явілася такі рух, што ставяць плашкі без выкарыстання штучнага інтэлекту, такія робяць значкі на кнігах. Ну, таму што сапраўды часамі гэта да абсурду даходзіць, калі цэлыя кнігі згенераваныя штучным інтэлектам. Ну, мне такое асабіста не вельмі хочацца чытаць, толькі калі там асаблівы нейкі суперпрыкол, як там у выдавецтва «Лысы чэрап», там які-небудзь творы можна пагартаць просто таму, што там перлы.
Слухай, ну ты ж таксама як чытаеш, ты ж не дурненькі, ты калі чытаеш кніжку, бачыш, што яна тебе не падабаецца, ты яе просто не чытаеш. Ну прычым так. тут Ну праблема просто штучнага за гэта інтэлекту. часамі людзі памылкова купляюць кнігі дзіцячыя, асабліва мяне напружвае там дзіцячая літаратура. Купілі дзіцёнку кніжку на беларускай мове там з карцінкамі, а потым прыходзяць, а аказваецца гэта ўсё згенеравана штучным інтэлектам. А ты гэта даў свайму дзіцёнку пачытаць. Ну чакай, калі табе гэта падабаецца, кніга і малюнкі падабаюцца, якая табе розніца, штучны Ну калі падабаецца, то файна, калі ты просто нават не прачытаў, дзіцёнку даеш гэта все пачытаць. Ну так. Можа уводзіць ізман, таму што калі так ужо зрабілі, то шчыра скажыце, што гэта папярэдзьце, таму што часамі гэта не так артыкулюецца выразна. Бываюць памылкова людзі купляюць і потым глядзяць, і заслушваюцца. Слухай, а гэта не можа быць дыскусія, прабач, я тут крышачку яшчэ паспрачаюся. Гэта не можа быць дыскусія з таго ж раду, што ты кажаш, я не хочу чытаць кнігі, якія надрукаваныя на фабрыцы, мне трэба, каб эту кнігу чалавек друкаваў самастойна на машынцы. Ну, якая розніца, якім інструментам аўтар карыстаўся? Я ж не кажу, што нельга выкарыстоўваць штосьці такое. Я кажу, што часамі бывае халтура просто. Так гэта ж праблема аўтара, а не штучных. Ну так, это праблема... Халтуру робіць. Ну так, но сапраўды, рыначак парашае, так бы мовіць, звычайна. Хто такімі рэчамі займаецца і хутчэй за ўсё сабе рэпутацыю просто пусуюць. Таму тут я як бы не кажу, што там гэта амаральна там рабіць і штосьці такое такімі катэгорыямі не выказваюць. Вось, калі хтосьці згенераваў кніжку, просто я лічу, што гэта павага да чытача папярэдзіць, што гэта згенераваны твор. Вось і ўсё. Калі ён цалкам згенераваны. Вось. Калі не цалкам, калі на 90%. Калі на 90%. Можна сказаць, што ў значнай ступені. Вось. Але гэтыя 10% закладаюць сэнс увесь. Вось 90% гэта просто запаўняльны тэкст, а вось 10% яны генеруюць усю сюжэтную... Вядома, все адносна. Там таксама свае крытэрыі, інтэртэкстуальнасць там і так далее. Гэта ўжо літаратуразнаўчыя дыскусіі. Сапраўды можа быць такое, што вось гэта 10%. Ну, карацей, пакуль што ты хочаш, каб все ж таки пісалі людзі, што карысталіся штучным інтэлектам, калі там робяць свае творы, каб адчуваць сябе. Хаця б крыху. Хаця б не хаваць, хаця б просто шчырасць. Я просто люблю шчырасць, я сам па сабе чалавек і такі шчыры. Вось я перакладаў кнігу, і я шчыра кажу, што я ўжываў штучны інтэлект. Вось вялікі моўнай мадэлі пры перакладзе, і гэта быў вельмі цікавы вопыт. Я рабіў пераклад тэксту кнігі, і потым яго цалкам вычытваў. Кожны тэкст прыкладна, прыйшлося кожны сказ перапісаць, так ці інакш, або там штосьці адрэдагаваць. Вось, я кажу, я хоць і ўжываў, гэта все адно, гэта кожная там літара, гэта маё. Таму што я з гэтым або пагадзіўся, або зацвердзіў, або адрэдагаваў. Вось. Я тут не стаю такім страшным маралізатарам, што ой, там, нельга ўжываць, вы што? Ніяк. Вось, сам ужываю, просто... Так, просто з галавой трэба гэта. Ёсць людзі больш умелыя, я сябе прылічваю да больш умелых, а ёсць не вельмі умелыя людзі. Як бы да. Так, кліентура парашае ў выніку, якая у каго будзе рэпутацыя. А цяпер для чаго ты гэта робіш? Я заўсёды адзначаю, што гэта для мяне псіхатэрапія у некаторым сэнсе, і пераклады, і Вікіпедыя, там OpenStreetMap. Поле ўсё знаходзіцца. Всё такія валанцёрскія нейкія рэчы, дзе я сижу адзін за камп'ютарам, спакойна, штосьці пішу, штосьці раблю, адразу бачу результат. Мне гэта прыносіць задавальненне, і я адчуваю сябе больш шчаслівым.
ад гэтага. А таксама я пачаў гэта пакрысе пераводзіць таксама ў нейкае камерцыйнае русло, што я хачу гэтым зарабляць грошы, і як бы я прымаю заказы па магчымасці. Вось так, я там субцітры перакладаў для фільмаў. Калі я зраблю дрэнную працу, я прымаю крытыку, каб мне хтосьці сказаў. Я намагаюся заўсёды ісці наперад, я не лічу сябе там ідэальным нейкім тварцом і так далей. Заўсёды неяк працую над сабой і хачу сапраўды рабіць штосьці якаснае, штосьці прыгожае, імкнуся да гэтага, вучуся, і тым ліку я пайшоў на беларускую філалогію, каб прыгожа размаўляць, пісаць па-беларуску, быць вартым, каб мая пісаніна была вартая беларускай мовы сапраўды, а не была проста нечым там, каб я мог перакладаць вершы і пісаць вершы на беларускай мове. Гэта ўвогуле мара такая. Это было б я рухаюся ў гэтым накірунку, і это я адчуваю сябе чагосьці вартым. Гэта ж агульначалавечая такая рэч, хіба што мне не хочацца генералізаваць, но мне здаецца, у многіх людзей узнікае такое памкненне вось стварыць нешта, пакінуць пасля сябе. Гэта ж старажытная рэч, там взяць эпас Гільгамеша, там таксама, што пакінуць пасля сябе штосьці, і так ты становішся вечным у гэтым свеце. Так напаўняецца сэнсам жыццё. У гэтым сэнс жыцця, інакш навошта мы хтосьці можа ў іншым знайсці. Вось я бачу ў гэтым напаўненне свайго жыцця, мабыць, нейкімі эмоцыямі. Вось мне гэта падабаецца, я лічу гэта правільным, я лічу гэта прыгожым, класным. Вось, а яшчэ магу штосьці добрае зрабіць, напоўніць беларускую мову, беларускі прастору новымі дыскурсамі, штосьці новае выпусціць туды. Перакладу якую-небудзь кніжку, якая не была ніколі на беларускай мове, там нейкі іншы які-небудзь жанр, там будзе новая тэматыка, там новы рэгіён, про які не пісалі на беларускай. Я так насычаю беларускую мову, што яна можа быць вось такой, вось паглядзіце. Это мне ад гэтага прыемна. Прыгожа. Ты ўжо так распавядаеш, насамрэч, што мне ведаеш, хочацца проста сядзець і слухаць. Уже пытанні можна не задаваць, бо ты так ужо філасофію пайшоў, вельмі файна. Але мне падаецца, у тых праектах валантэрскіх, якімі ты займаешся, да і цалкам у валантэрскіх праектах, трэба філасофія, бо без філасофіі, без нейкіх маральных аспектаў там рабіць няма чаго. Так. Тут, мабыць, таму што я таксама пра гэта думаю, і у мяне ёсць свае ўжо погляды сфармуляваны, таму так ідзе. Яшчэ ў цябе адзін з цікавых праектаў, про які ты таксама сёння ўзгадываў, літаральна там крышачку зусім, гэта валантэрства у OpenStreetMap. OpenStreetMap, стварэнне мапаў адкрытыя. Я крышачку прачытаў, што ты там робіш, і напісана, што ты займаешся мапаваннем цёмных плям. Што гэта такое? Як гэта выглядае? Просто заходзіш OpenStreetMap, бярэш Дэмакратычную Рэспубліку Конга, набліжаеш, знаходзіш нейкі горад, бачыш, што на здымках са спадарожніка горад ёсць, а выключаеш здымкі, а горада няма, дарог няма, нічога няма. Вось так. І ты такі, я не проста магу нейкую сметніцу нанесці ў Познані на карту, я магу намаляваць горад цэлы. І ты ад гэтага адчуваеш такую моц нейкую, такое задавальненне,
Я гэтым займаюся не вельмі шмат па шчырасці, і ёсць людзі, якія гэтаму прысвячаюць вельмі шмат часу і дэталёва там вымяраць, нават ты ж сметніцы расставіць, гэта вельмі цікава, па-свойму можна атрымаць ад гэтага кайф, і я гэтым часамі займаюсь. Гэта чыста беларуская сметніца паўсюль шукаць. Так. Бо у нас іх шмат было. Так, на якім-небудзь Street Complete там схадзіць расстаўляць лавачкі, там штосьці яшчэ, ліхтары там так далей. Вось. А тут я магу взяць дарогі, намаляваць, і які-небудзь чалавек возьме, зойдзе там на OSM, там OSM Plus на Android, ці там яшчэ нейкую праграму адкрые, пракладзе маршрут і на аўтамабілі зможа даехаць кудысьці. А калі гэта хуткая дапамога ці пажарнікі, і яны могуць хутка зайсці на карту і пабачыць гэтыя гідраўлічныя прыстасаванні, дзе расстаўлены, і ім не абавязкова звяртацца да дзяржаўных рэестраў, каб шукаць, куды падключыць шлангі. І ты адчуваеш, ты так можаш людзям спрашаць жыццё. Это канкрэтна, ўсё ж такі недаацэньваць карты ў нашым жыцці не трэба. Яны вельмі важную ролю адыгрываюць, это вельмі важнае вынаходніцтва чалавецтва. Яны вельмі спрашаюць нам жыццё і могуць ратаваць жыцці. Як гэта, напрыклад, адбываецца ў Непале, там канкрэтна арганізацыі падтрымліваюць мясцовыя праекты або нават арганізацыі ствараюцца, каб даваць даныя у OpenStreetMap па розных рэгіёнах, каб хутка рэагавалі службы, ці там можна было людзям кудысьці дабрацца ў выпадку катаклізму. Гэта наўпрост можа ратаваць жыцці. А яшчэ плюс да ўсяго гэта ж падарожжа. Я нават, па той же ДРК, Дэмакратычнай Рэспубліцы Конга, якой я проста асобна цікаўлюся, цікавая краіна з пакручастым лёсам. Вось, яна такая разнастайная, ты там крыху, вось тут просто глядзіш на карту і уяўляеш, як людзі жывуць. Такі глядзіш, вось тут яны дрэўцы садзяць, як міла, там, вось тут вось дзеці бегаюць, там, гуляюць у нейкі там футбол, вось тут вось яны вось так вось доўж дарожак жывуць, а вось тут вось у іх так фермы выглядаюць, а вось калі ў іншы рэгіён пайсці, там па-іншаму зусім, там іншыя матэрыялы будаўнічыя выкарыстоўваюцца, іншая глеба, па-іншаму выглядае там нейкі рэк больш, па-іншаму вся гаспадарка. Потым я пераношуся ў Самалі, там абсалютна іншы сусвет, там адасобленыя людзі жывуць, яны не так гуртуюцца, яны больш адлегласць у іх няма дарог, іх проста часам няма канцэпта дарогі. Яны проста едуць куды бачаць. Просто бачу мэту, не бачу ніякіх перашкод. Едуць і ўсё, ёсць калодзежы, там яны выкапваюць неяк, там штосьці там свае прыстасаванні, іншы абсалютна лад жыцця. Потым там Папуа-Новай Гвінеі, там горы, там па-іншаму ўсё. І там немагчыма акрэсліць граніцы населеных пунктаў нармальна. Яны так размываюцца, я такі гляджу, вау. І тут можна без конца расказваць, такі вось на дробязі глядзіш, і гэта ж цэлая гісторыя і жыццё, і проста больш разумееш сусвет. Слухай, я чамусьці думаў, што гэтая праца аўтаматызаваная са спутніку рабіць. Часткова так, але ўсё адно мусіць быць рэв'ю ад чалавека. Ёсць прынамсі, вось я калі даваў інтэрв'ю Дэвбаю, я там, здаецца, пахваліў Microsoft, хоць я гэта вельмі рэдка раблю, звычайна я крытык усяго гэтага, але тут я... Вы забыліся сказаць, што ты лібертарыянец, напэўна, і тады вся твоя крытыка зразумела. Ты прытрымліваешся пэўных поглядаў. Я блізкі да лібертарыянства, але я не акрэсліваю сваёй палітычнай нейкай ідэалогіі адной, не абмяжоўваю сябе. Вось, хаця блізкі. Дык вось, Microsoft, яны ж, у іх ёсць Bing Maps, і яны дазваляюць свабодна карыстацца гэтымі данымі, па-першае, здымкамі Bing у OSM.
это вельмі дапамагае, там досыць якасныя здымкі бываюць, а па-другое у іх яны стварылі цэлую платформу Rapid ID, у якой яны рабілі праз аўтаматызавана шукалі дамы, там дарогі, у тым ліку праз трэкінг таго, як людзі ходзяць ці ездзяць, яны аўтаматычна малююць сцежкі розныя, і можна просто браць і пераносіць, размяшаць, там всякие атрибуты прадстаўляць, што вось это вось будынак намаляваўся, гэта сапраўды нейкі будынак, а вось тут вось артефакт нейкі, яго выдалі. А тут там пешаходная сцежка, а тут нормальная, тут некая там з бруду протоптаная. Слушай, гэта ж вельмі падобна да Вікіпедыі, толькі ў другім вымярэнні. Так, ну так, это таксама гэта праект на падобных у падобным стылі, у падобнай філасофіі, дзе ты публікуеш пакеты правак, і яны амаль адразу, там затрымка ёсць, але яны досыць хутка з'яўляюцца на карце свету, і можна імі карыстацца. Вось. Але, ну, так, але гэта ўсё ж такі адасоблены праект, ён знаходзіцца ў Брытаніі, у Лондоне, і там іншая структура, яна больш крыху дэцэнтралізавана, гэты праект, там шмат узбочных праектаў ад іншых ініцыятыў вакол ОСМ, якія падтрымліваюць ОСМ, іншая структура. Ну, цікавы прыклад і блізкі па духу. Па духу, так, блізкі да Вікіпедыі. Яшчэ хацеў тут запытацца пра Google. Зразумела, што ты не будзеш дзякаваць Google, але... Магу падзякаваць. Даклад... Можаш? Цікава, так, за што? У іх добрая беларуская мова, яны наймаюць беларускіх прафесійных перакладчыкаў, каб рабіць беларускі інтэрфейс, і у тым ліку вось Microsoft, Google і Samsung, гэта вось такія вось фірмы, якія шмат стварылі вось попыт, і у выніку сфармулявалі, як бы так сказаць, прафесійнае асяроддзе прафесійных перакладчыкаў праграмнага забеспячэння, якія ўжо выпрацавалі IT-тэрміналогію і так далее. Ну, я Гуглу ўсё роўна накіну крышачку гыкаў за каўнер за тое, што яны ніяк не могуць YouTube нармальна навучыць беларускую мову адрозніваць ад украінскай, расійскай на ўзроўні рэкамендацый і манетызацыі. Хаця сабтытры дабавілі ў мінулым годзе, ўжо дзякуй. Ну, все там штосьці робяць. Таксама праблема ў Гугла, што у іх на серверах, калі там пошук ідзе, выдаецца... Ну, там праблема з беларускай мовай, у іх наладжана, наколькі я чуў, у іх галоўны раздзел гэта Тарашкевіцы выдаваць пастаўлены, і калі няма артыкула па нейкай тэме на Тарашкевіцы, яна будзе выдаваць на расейскай або украінскай мове першымі выдачамі, а не на беларускай. Ну, працей, у выніку, ну, як бы хацелі лепш зрабіць, але ў выніку праігрывае абодва раздзелы, мне здаецца, ад такого становішча. І там не зразумела, ці выправіць яны, як это выправіць, там хтосьці ўнутры Гугла мусіць заняцца і наладамі пошукаў, там змяніць штосьці. Ну, было б у ідэале, каб абодва раздзелы былі у гэта дзіўна, таму што Google же павінен падзяляць гэтыя сайты, в сэнсе беларускія Вікіпедыі, па дамену другого ўзроўню і ўспрымаць іх як розныя сайты. Ці ў іх там налажана просто для Вікіпедыі свае асаблівыя... Яны менавіта вось гэты паддамен вось бетараск прыярытызуюць. А калі няма бета-раск, ідзе пошук рубікі і так далей. Абе Wikipedia.org опускаецца ў прыярытэце. Наколькі, ну, я не до конца ведаю сітуацыю, но неяк так, штосьці падобнага кшталту сітуацыя з пошукам. Так я чаму пра Google узгадаў, я хацеў спытацца, а Google Maps, ён больш дакладныя звесткі мае ці менш дакладныя у параўнанні з OpenStreetMap, можа, ты ведаеш? У некаторых, прынамсі, у Google Maps ёсць
некаторы функцыянал, які крыху запознена рэалізуецца ў OSM. Прынамсі, Google вельмі добра для бізнеса пасуе. Все ж таки бізнес не вельмі зацікаўлены чамусьці у тым, каб дадаваць гадзіны працы ў OSM таксама. Няма рэйтынгаў у OSM, ну, таму што іншая платформа, ну, на базе OSM можна стварыць такую платформу, каб людзі выставлялі рэйтынг бізнесу і публікавалі свае фотаздымкі. Менш хутчэй за ўсё. Ну так, але, ну, тыпу, да, і яшчэ панарамы. У OpenStreetMap панарамы вось з'явіўся праект па стварэнні карты панарам для OSM, французскі праект, але ён ўсё ж такі, ну, гэта пачатковы яшчэ этап, вельмі пачатковы, і ён хутчэй не прыдатны не для звычайных карыстальнікаў, а для тых, хто рэдагуе OSM, і каб аўтаматызаваць некаторую працу, аўтаматычна апрацоўваць фотаздымкі і на падставе іх штосьці там размячаць. Вось. Таму няма некаторага функцыяналу OSM, але калі браць змест карт, часта OSM значна лепш, чым Google, таму што просто ну, гэта як, вось я прыклад прыводзіў, ну, Wikipedia, што купа няма столькі патэнцыялу працоўнага у людзей. У Google ёсць стандарты. Ім трэба, каб спецыяліст канкрэтна зацвердзіў, пераправерыў. Яны бяруць дакладна даныя з OSM, это 100%. Але ім трэба все пераправерыць і заапрувіць, каб яно трапіла ў Google Maps. Часамі, ну, вельмі дрэнна. Часамі некаторыя моманты, нават я вось у Познані жыву, і тут ёсць момант там, дзе Google Maps, ну, там нават артефакты нейкія паказваюцца, якія незразумела, як яны былі заапрулены, адпраўлены ў Google Maps, потому что там відавочна такога не было ніколі. Это просто артефакт. Вось. І на OSM актуальная версія, там все, які-небудзь, ну, квартал цэлы, няма яго на Google Maps, ты не можаш прапасці маршрут да нейкага будынка. На OSM можаш. Асабліва там роварныя сцежкі вельмі прыгожа на OSM. Ну, все, конечно, гэта ты тогда просто жывеш і ўсю Познань заносіш. Ну так, ну, гэта, канешне, залежыць яшчэ ад рэгіёна, дзесьці все дрэнна, досыць слаба распрацавана, ну, а дзесьці ёсць, асабліва ў Еўропе, канешне, гэта Еўропа. Тут кантрыб'ютараў да халеры, вось это Брытанія, там Германія, ну, вось Польша таксама досыць нядрэнна размечана, там ЗША, ну, вось такі вось, дзе вялікая супольнасць, якая мае фінансаванне, дзе ёсць бізнес, які свае карты прыносіць, там скідваюць карты дарог, заснаваныя на тым, як там дальнабойшчыкі які-небудзь ездзяць, у іх там ёсць трэкінг праезду, і на падставе гэтага яны актуалізуюць, якія дарогі цяпер ёсць, і могуць высылаць гэтую інфармацыю, як так, прынамсі, Сінгапур робіць для Азіі і абнаўляе інфармацыю ў OSM. Зразумела, з гэтым разабраліся. Да, я ўжо ў дэталі пайшоў. Да не, гэта ж усё цікава. Гэтым мала хто займаецца, таму я думаю, калі нават 1 ці 2 чалавекі зацікавяцца і таксама пойдуць у OSM размечаць усе гэтыя мапы, гэта будзе файна. Мы ўжо рухаемся, набліжаемся да канца. Ты не аднойчы казаў, і не адзін раз сёння я казаў пра гэта, што ты робіш базу IT-тэрмінаў беларускіх, там ужо больш за 5000 тэрмінаў, так? Ну, ты з іншымі людзьмі. Там каля 6 нават, здаецца, але не ўпэўнены. У мяне тут ёсць некалькі пытанняў. Па-першае, ты ці карыстаешся ты афіцыйнымі крыніцамі? Ну, напэўна, карыстаешся. Слоўнікамі, вядома, першую чаргу, калі мы бяром тэхнічны пераклад,
Тут вельмі важнае ўсё ж таки пытанне стандартаў. Гэта вам не мастацкі пераклад, гэта вам не звычайныя размовы на вуліцы, нават гэта вам не навуковы ці энклапедычны артыкул, дзе большая вольнасць у мове. Калі мы маем справу з тэхнічным тэкстам, там вельмі важныя стандарты, паслядоўнасць, звязанасць тэрміна сістэмы, вельмі все фармалізуецца у гэтыя моманты, і таму так, там вельмі вялікая апора ідзе на афіцыйныя слоўнікі, вось тое, што публікуецца Акадэміяй навук, тлумачальныя слоўнікі і так далее, і значна большая кансерватыўнасць у гэтых сістэм, там які-небудзь падоўжаныя канчаткі часамі адкідваюцца, каб падзяляць некаторыя граматычныя формы, ну і так далее, каб не было варыятыўнасці, рознага прачытання слоў і так далее. Другое пытанне наконт стандартаў. Відавочна, што ў вашым спісе ёсць словы, якія не стандартныя, у сэнсе яны не знаходзяцца яшчэ ў афіцыйных нарматывах, слоўніках. Як ты і ваша суполка вырашаеце, што вось менавіта такая форма павінна быць у гэтым? Трэба разумець, што гэта за табліца, што гэта праца тэрмінолагаў, прафесіяналаў, у першую чаргу, якая або часткова была... Ёсць камерцыйныя гласары у Google, у Microsoft, у Samsung, якія рабіліся на заказ, і яны, прынамсі, у Samsung і Google яны закрытыя. І яны не зусім для агульнага карыстання. Microsoft выклаў усе гласары ў агульны доступ. Па беларускай мове там старая версія гласарыя, але калі вы зойдзеце ў базу Microsoft, там, канешне, значна больш уваходжанняў, чым 5000, там вельмі шмат чаго, і вельмі шмат легасі, састарэлых рэчаў, проста, памылак, няўдалых нейкіх выбараў. Але ўсё ж такі гэта такі грунт нядрэнны, там ёсць досыць шмат зафіксавана нармальнай сучаснай тэрміналогіі. Там могуць прыйсці людзі, якія скажуць там, а як же там кампутэрм і так далей. Тут ужо гэта значна складанейшая гісторыя, як складалася гэтая IT-тэрміналогія. Я думаю, не буду дуже паглыбляцца, але скажу адное, што не адным кампутэрмам адзінае, там было вельмі шмат інстанцый, слоўнікаў, скодак, і гэта все выпрацоўвалася на судатыкненні, на перасечэнні ўсяго гэтага. Як неалагізмы прыносяцца, тут ужо калі прыйшлося, тут вось мы сутыкаемся з новым тэрмінам, і ёсць некалькі падыходаў. І тут або мы шукаем адпаведнік, які ёсць у мове для гэтага тэрміна, або ў іншай нейкай галіне ведаў, як, напрыклад, у бухгалтэрыі можа взяцца нейкі адпаведнік з бухгалтэрыі, і ён пасуе для IT тэрміналогіі, як, напрыклад, было зроблена са словам расійскай тэрміналогіі і прилажэння для application. Гэта чыста з бухгалтэрскіх слоўнікаў взятае слово. Або ёсць варыянт запазычыць слова ў арыгінальным напісанні, як слова інтэрнет стала, просто транскрыпцыя. Або варыянт калька, літаральна там нейкі выраз, які там варыянт. Калька і запазычванне это не адно і тое ж? Не, гульнявы рухавік, інтэрнет. Вось інтэрнет гэта транскрыпцыя. Мы не описываем, мы не берем адпаведнікі. А вось якраз такі гульнявы рухавік это калька.
гэта выдатны прыклад калькі, потому что game engine мы просто перакладаем абодного слова на беларускую мову і такім чынам пераносім кальку на беларускую мову. А яшчэ есть варыянт больш паглыбіцца ў этымалогію слова і калі ў тэрміннай сістэме штосьці не сыходзіцца, шукаць сваіх нейкіх адпаведнікаў, складаць сваю традыцыю, там, ну, нешта думаць, круціць, яшчэ раз круціць. Вось як, напрыклад, вось з гэтымі праблема была з download, load, upload, як што перакладаць, і ў выніку вось гэта вось што download, upload стала спампаваць, запампаваць, а load загрузіць. Вось. Заладаваць, я яшчэ накіну. Заладаваць это у кампутэрма, так. Окей. Так, это вось Вінцук Вячорка у прыватнасці. Знайшоўся тут з кім спрачацца. Так. Які гэта займаецца. Так. Ну, вось памінайта гэтым паладаваць я не згодны з глыбока паважаным панам Вінцуком Вячоркам. Дарэчы, не толькі Вячорка, мне падаецца. А яго ёсць такая, можа, ведаеш, тлумачальны слоўнік Савіцкага. Я, дарэчы, на Алегра знайшоў выпадкова, там нейкія палякі распрадавалі. Калі цікава, магу табе як-небудзь перадаць. Так тут у яго таксама заладаваць было. Ага. Ну, але... Там які год выдання, я ўжо забыл. 14. Это другое выданне, 14 год. Ну, гэта... Беларускі класічны правапіс гэта. Так. Ну, гэта адзін вось з гэтых артефактаў, які, як бы, все адно гэта частка гісторыі таго, як складалася IT-тэрміналогія. Вось. Ну, цікавая. Я, мабыць, нават табе напишу як-небудзь паеш. Окей. Буду ў Познані з задавальненнем прывязу. А то я яе раз на паўгады адкрываю насамрэч, калі там трэба штосьці паглядзець. Ну так. Ну, так. Вось. Я просто хотел сказать, что слоўнікі айцішныя не ўсе нават старыя, а лічбаваныя, таму так, я не ўсё бачыў, але ведаю, што такіх слоўнікаў шмат. Вось. Спробы рабіліся шматлікія гэта ўсё ўнармаваць, просто не ўсё ёсць у інтэрнэце. А якая мэта ў гэтай тваёй працы, каб гэта стала нормай у якімсьці выглядзе, ну, в сэнсе увайшло ў слоўнікі, ці каб проста супольнасць пачала карыстацца і прыйшла да нечага адзінага замест там ужывання незразумела чого? Ну так, для уніфікацыі мовы, каб вось просто я бачу, як людзі перакладаюць праграмы. Вельмі часта гэта ж, ну, аматары, практычна ўсё праграмнае забеспячэнне і гульні робяць непрафесійныя людзі, робяць аматары, якія цікавяцца беларускай мовай. Канешне, гэта не філолагі, не прафесійныя перакладчыкі. Вось першы крок гэта даць гласары, каб людзі ўжывалі прыкладна адны і тыя ж словы для нейкіх рэчаў. Ну просто таму што, ну, калі вось такой таблічкі не было, а дзе глядзець нармальна? Там або слоўнік кампутэрма глядзець, дзе там будзе кампутар, там наладкі якія-небудзь пстрыкнуць і так далее, заладаваць. А ў той жа час адкрываеш Google, а там абсалютна іншае. Адкрываеш Вікіпедыю, там іншае. І што гэта такое? Ну, у выніку гэта все вядзе да таго, што людзі не хочуць карыстацца інтэрфейсамі беларускімі. Яны вельмі, ну, мне здаецца, гэта стала прыклеілася. Ужо пазбаўляемся гэтага уяўлення, але ўсё ж такі ёсць такое, што беларускі, калі інтэрфейс перакладзены на беларускую, значыцца там нейкая фігня няякасная, якую немагчыма чытаць. Ну, апошнім часам паляпшаецца сітуацыя. Вось у тым ліку праз такую вось працу, што мы прымаем адзіныя гласары, вучымся, стайл-гайды нейкія чытаем, якія памылкі робяць перакладчыкі, спрабуем іх не паўтараць. Вось. Тут яшчэ працы шмат, канешне, з чым можна папулярызаваць, чаму можна вучыць людзей.
Вось я там часамі штосьці ў твітары публікую, мабыць яшчэ штось буду думаць, глядзець, каб вучыць людзей чамусьці больш глыбокаму, там што такое тэма ІРЭМа, глядзець вось такія рэчы, каб крыху выходзіць за вось гэтыя там стрыкі, клікі, кудысьці на больш сур'ёзны ўзровень перакладу. Добра, з гэтым таксама разабраліся. Давай да апошніх тэмаў, яны ў мяне з беларускасцю ўжо непасрэдна звязаныя. Ты ў інтэрв'ю на DevBuy казаў, што там яны ў цябе пыталіся, як ты перайшоў на беларускую мову, і вось ты распавядаў гэтую гісторыю пра пераезды з дзяўчынай, як вы перайшлі, але там была такая фраза, якая вельмі знаёмая шматлікім беларусам, прыватнасці тым, хто за мяжой пераходзіў ужо асэнсавана на нашу мову. І, дарэчы, я таксама такім беларусам з'яўляюся. Ты там сказаў, што было ў Беларусі сорамна размаўляць па-беларуску. Я вельмі добра разумею гэтую думку, але хацелася б пачуць ад цябе больш разгорнуты адказ. Чаму, як ты лічыш, у Беларусі адчуваецца сорамным размаўляць па-беларуску, а за мяжой мы часцяком перастаем саромецца? Па-першае, вось калі ёсць нейкая звычка, ёсць нейкі усталяваны парадак рэчаў. Вось у Беларусі вось ёсць такі парадак рэчаў, гэта наш дом, вось, і мы з'яўляемся часткай грамадства нейкага, часткай гэтай супольнасці. І мы як бы ад нас чакаюць, раз ты беларус, значит ты свой чалавек. І ты мусіш прытрымлівацца нейкіх патэрнаў паводзінаў, які прынятыя. І калі ты парушаеш гэтыя правілы патэрны паводзінаў, ты нібыта праяўляеш акт агрэсіі. Што ты пачаў размаўляць на беларускай мове, ты што, хочаш мне штосьці сказаць? Ты хочаш, ты агрэсію нейкую праяўляеш? Чаму ты размаўляеш па-беларуску? Ты думаеш, там, ты нацыяналіст, ці што, ты там думаеш, што я дурак? Чаму так адбываецца? Ну, адразу вось нейкая выхад. Я чакаў, што ты ж свой, што ты, ну, як усе, а ты не як усе. Гэта такая здрада нейкая, такая, ну, балючасць, калі вось няма такой звычкі чуць беларускую мову, калі гэта не стала нейкай часткай, ну, сацыяльнай нормы, як там ва Ўкраіне, што, ну, прынамсі, до 22-го года там у Киеве ты мог і па-расейску размаўляць і па-украінску спакойна. Няма розніцы, па-беларуску можна было лепіць, у прынцыпе, усім пофіг. І гэта сацыяльная норма. Вось. Ну, па-беларуску гэта асобная рэч, но калі з украінцам, то можна і на суржыку, і на расейскай, і на украінскай размаўляць, і ўсім спакойна. Гэта таму, што такі сацыяльны кантракт. У Беларусі ён такі, што все размаўляюць у горадзе па-расейску. Вось. І, ну, гэта як пагроза, ну, светапогляду, здрада для людзей. Таму гэта выклікала і выклікае часам сёння ўжо у меншай ступені нейкую агрэсію, адказ, тыпу, чаму ты ненармальна размаўляеш, размаўляй па-нармальнаму. Это не таму, што там дрэнны чалавек, ён думае, што расейская там сапраўды шчыра, яна лепшая за беларускую і так далее, а таму што ты просто парушаеш знаёмы парадак рэчаў. Гэта выхад за зону комфорта. Ніхто не хоча ў сваім штодзённым жыцці дома выходзіць з зоны комфорту. Все хочуць хадзіць у сваіх тапачках, там, есці смачную ежу, там, быць у цеплыні і так далее. А тут іх выкідваюць на холодны мороз, абліваюць, там, штосьці кажуць на беларускай мове. Страшна. Вось. А калі выязджаеш за мяжу, ты ўжо чужы. Ты ўжо просто... Я беларус у Польшы. Я ўжо сам па сабе чужы. Я не ў сваёй талерцы, я не дома. І тут я ўжо магу рабіць, што хачу. Все і так думаюць, што я чужы. І таму я разнявольваюся. Все, я магу размаўляць па-беларуску. Таму што ніхто на мяне не паглядзіць коса, я і так не мясцовы. Нават калі я па-польску пачну размаўляць, все адно зразумеюць чамусьці, хоць у меня польская досыць добрая, все адно все разумеюць праз інтанацыю, што я не паляк. Таму якая розніца? Я могу спакойна па-беларуску казаць. А калі там беларусы, то тут увогуле
пераважна хто з'ехаў, іншыя каштоўнасці, все неяк прывыклі. Ну, за мяжой тут прынята, тут шмат хто размаўляе па-беларуску. Не, ну з гэтага Нормально. у пункту гледжання ты можаш у Польшчы ды і па-расійску спакойна размаўляць. Всё роўно ты ўжо чужыя. Навошта Так. табе намаганне прыкладаць на беларускай вучыцца размаўляць, калі можна Не, ну- па-расійску? Палякі всё роўно не адрозніваюць беларускую ад расійскай. Так, можна па-расейску размаўляць, але пытанне ж у тым, чаму вось у Беларусі дыскамфортна па-беларуску, а за мяжой вось неяк лягчэй дыхаецца. Я нават я ў інтэрв'ю казаў, што мне ў Расіі было прасцей па-беларуску штось сказаць. Таму што таксама, калі мяне ўспрымалі як беларуса, я не мясцовы. І я маю права казаць не як мясцовы. А калі я ў Беларусі, я мушу нібыта ёсць ад мяне чаканне, што я буду як усе. Пакуль што Блін, чаканне такая бздура, агульнае. гэта- Пакуль што гэта так такое гучыць. так склалася. Я вось думаю, у мяне на канале ёсць некалькі сяброў, якія слухаюць нас, дарэчы, з Расіі, з Украіны шмат маіх сяброў. І вось я думаю, яны зараз паслухаюць. І вось уяві сабе, што яны як не людзі, якія вось звонку глядзяць на гэта, ім літаральна кажуць, што тут два хлапцы пагаджаюцца, што на роднай мове ў краіне размаўляць сорамна. І простое, што гэта не норма. Размова на роднай мове, гэта не норма, і тебе будуць лічыць нейкім дзіваком, і гэта будзе пагроза. Гэта ж цалкам абздура, просто трындзец. Просто так ёсць. Я так бачу. Я спрабую рацыяналізаваць. Я не кажу, што як мусіць быць. Я не ацэньваю, што там... Не кажу, што твоя думка абздура. Я просто кажу, што сітуацыя для чалавека назіральніка спрабую, гэта жэсць. Так склалася гістарычна просто. Потым, але все змяняецца. Я і пра беларускую мову, як сёння там паразмаўляць у Мінску на беларускай мове, здаецца, ўжо не загана. Здаецца... Да і нават, калі паглядзець афіцыйную статыстыку Белстата, сярод школьнікаў беларуская мова пашыраецца. Чамусьці яна становіцца больш прэстыжнай. На падумаць. Я не буду верыць Белстату. Я гэта звязваю з адным, чтобы у іх у Беларусі просто у беларускай улады было больш нагод закрываць беларускамоўныя школы. Яны ж будуць казаць, глядзіце, у Белстаце школьнікі наадварот праз закрыццё больш беларускай мовы цікавяцца. Таму закрыем усе астатнія школы, якія можа яны схусілі, можа, каб паказаць, што няма праблемы. Таксама такі варыянт можа быць, таму я не магу сцвярджаць. Але дакладна я бачу, што для мне з маладымі людзьмі, якія чыста расійскамоўныя, мне проста размаўляць на беларускай. І першыя вось некалькі хвілін ёсць напружанне, таму што чалавеку можа быць сорамна размаўляць. Ён думае, што мабыць я пакрыўджуся ці там агрэсіўны буду, калі са мной па-расейску будуць размаўляць, скажу: ой, ты Москва, там чемодан, вакзал, Расія, там ці штось такое. А калі бачыць, што я нармальны, адэкватны чалавек, я спакойна размаўляю па-беларуску, не зычу ніякай злобы, то і нават могуць перайсці на беларускую са мной размаўляць. А калі старэйшае пакаленне, там крыху цяжэй, але таксама проста трэба прайсці гэты бар'ер і часцей за ўсё нават... Якія нагоды чалавеку ў такім выпадку, калі ім комфортна размаўляць з табой на рускай, а табе зам на беларускай, якія яму... Чаму ён будзе пераходзіць на беларускую? Мы так комфортна, няма ніякіх прычын для гэтага. З іншага боку, калі ты будзеш сваім відам паказваць, што табе не падабаецца, то хтосьці хтосьці просто перастане з табой размаўляць, а хтосьці перайдзе, таму што разумееш, што для цябе гэта важна. Ёсць такое меркаванне, напрыклад. Усё ж такі нас меншасць, нас значная меншасць. Я не люблю ісці ў нейкую атаку, прымушаць, казаць: вось, вы там дрэнны, я малайчына, я все ведаю, все правильно. Так гэта ж не пра атаку. Гэта не пра атаку, не пра тое, што казаць вы дрэнныя. Гэта пра тое, што ў сваім атачэнні я размаўляю па-беларуску, я не жадаю размаўляць на іншых мовах. Я таксама толькі па-беларуску. Я таксама толькі па-беларуску размаўляю. Толькі я на расійскую намагаюся пераходзіць, і то вельмі з горам пополам, калі там грузін які-небудзь, ці там літовец, тады просто яны могуць абсалютна не разумець беларускай, і тады я там ламанай расійскай неяк размаўляю
з імі. А калі беларус не разумее беларускую мову, гэта ўжо праблема, гэта ўжо гэта ўжо прычына для таго, каб крышачку напружыцца і сказаць яму, што нешта ты не тое робіш, ці ўсё ж таки таксама не чапаем, які ёсць такі ёсць беларус. Ну таксама пытанне, што значыць не разумею, Мабыць, чалавек не хоча разумець. Адвучыўся ў расійскамоўнай школе, прагульваў беларускамоўныя заняткі. Гэта цалкам гісторыя невыдуманая. Зараз маладое пакаленне, там 16-17 год, шмат хто не ведае беларускую мову. Ну я не жыву ў Беларусі, і маё атачэнне, я такого не сустракаў, каб не разумелі. Ну, могуць быць людзі, якія крыўдзяцца, што ты па-беларуску размаўляеш, але гэта звычайна не беларусы, а украінцы, я сустракаў такое. Вось каб з маладымі, не ведаю, з кім я размаўляў, усе, ну нават калі расійскамоўны чалавек, усе вельмі пазітыўна на беларускую, толькі што напружваецца, на якой мове чалавеку адказваць. Вось дыскамфорт ёсць такі вось, але трэба проста пераадолець гэты вось пачатак, каб чалавек звыкся, што ну я все, гэта нармальна. Ну я не ў экстрэмальнай сітуацыі, што беларуская мова гэта не пагроза майго жыццю, я буду жывы, я магу размаўляць на расійскай далей, а калі мне падабаецца нават паспрабаваць штосьці там ляпнуць па-беларуску, а мабыць і не толькі ляпнуць, а паразмаўляць. Вось ну блин, людзі пераходзяць на беларускую просто так, я нават не заўважаю часамі, а ты ж там, ну я не кажу, я просто так думаю, так ты ж толькі па-расійску размаўляеш, а вось чалавеку захацелася, і гэта не нацыяналіст нейкі. Ну гэта моя перспектыва, з кім я сустракаюся, з кім я размаўляю. Вядома, што мой вопыт можа быць для многіх людзей нерэлевантны і не так все пазітыўна можа быць, асабліва там у Беларусі вельмі розныя людзі бываюць. Тут усё ж такі у нас бурбалка за мяжой крыху іншая. Мне есть цікавы выпадак, распавяду якраз у падкасці. Я сёння дзеда адыгрываю, ўжо все зразумелі, я за Тарашкевіцу, я за тое, што можна і крышачку паганьбіць чалавека, што беларускую мову не ведае, не размаўляе или не ведае. Мне быў выпадак, літаральна месяц таму мы ў бары сядзелі, у нас тут ёсць курсы мова на новы, мы бар часцяком ходзім пасля курсаў. І нешта сядзім, выпіваем піва, да нас падыходзяць два хлопцы, такія майго ўзросту, і такія на ангельскай мове. Відавочна, не палякі, на ангельскай мове, тыпу, вы з Беларусы? Вы з Беларусі? Мы такія, так. І яны такія пачынаюць, класна, а што вы тут робіце? Мы распавядаем, у нас тут курсы. Мы такія, а вы адкуль? Яны такія, з Менску. А мы на ангельскай размаўляем, разумееш? Я такі, а што? Яны такі, у Польшчы жывем, вось пераехалі пасля 20-го. Я такі, так. А чаму мы на ангельскай размаўляем? І хлопец сказаў, што ён саромеецца таго, што яго ўзровень не падыходзіць па яго меркаванню да вось гэтай кампаніі, якая размаўляе нібыта на чыста беларускай. Мне тады насамрэч сорамна стала крышачку, што так не павінна быць. Людзі не павінны саромецца і размаўляць на ангельскай, а па-расійску ён з намі захацеў размаўляць, таму што падумаў, што мы будзем ганбіць яго за расійскай. І чалавек такі на ангельскай. Але добра, што просто падышоў, паразмаўляў нават на ангельскай. Так. Не, чалавек набраўся смеласці ў такой сітуацыі, загаварыць, не збежаў. Я хацелось бы, каб менш было крынжу ў такіх сітуацыях, каб людзі часцей сутыкаліся проста з беларускай мовай і прывыкалі да яе. Чым больш яе будзе, чым больш будуць размаўляць, а на ёй все больш і больш размаўляюць. Людзі сустракаюцца з ёю хтосьці ўпершыню ў жыцці. Так самае смешнае, што гэты чалавек сказаў, што ён упершыню, ён з намі застаўся піць, ён свайго сябра нават пакінуў, там хлопец кудысьці паехаў, мне не спадабалася наша кампанія, а ён праз гадзіну ўжо з намі размаўляў па-беларуску. Мы яго змусілі, як не змусілі, мы кажам, давай па-беларуску, не, давай па-беларуску. І ён кажа, першы раз у жыцці гаварыў па-беларуску, справа ў тым, што ягоная беларуская, выдатная, для чалавека, які першы раз у жыцці размаўляе, на ўвогуле просто файнейшая. Беларусы, вы умееце размаўляць па-беларуску, не саромейцеся гэтага. Перфекцыянізм таксама ён бываў
Ён замінае, ніхто не размаўляе ідэальна на беларускай. Ну, я паўтараюся, нават славутыя літаратары, не буду паказваць пальцам, я думаю, яны самі ведаюць. У іх, калі яны размаўляюць у размоўнай мове, гэта нармальна. Усе У размоўнай мове ва ўсіх дупа, ва ўсіх. Мы літаральна пазаўчора з сябрамі намагаліся ўзгадаць хоць аднаго чалавека, які б размаўляў больш-менш на часцюткай мове вось гэтай. Нема такіх, мы не ўзгадалі ні аднаго. Ну, толькі там, хто вось на дыялектах размаўляе, там вось пытанне ў нуль. Ну, там придрацца проста немагчыма, бо яшчэ паспрабуй разабрацца. Так, або там хтосьці з старой эміграцыі, там у іх таксама свая мова, свая там традыцыя, іх таксама цікава. З вымаўленнем пытанне ёсць. Ну, ты вось чуеш, нібыта чалавек выдатна размаўляе, а потым чи і ты такі, бляха, ну ладно, гэта перфекцыянізм. Але дарэчы, не трэба часамі баяцца там мяккіх чи. Не трэба, конечно. Мы ж зараз кажам пра ідэальнага чалавека, які ідэальна. Нават я скажу, што для беларускіх гаворак некаторых рэгіёнаў гэта натуральна, там уласцівая мяккая чи мусіць быць. Ну, гэта, напэўна, штосьці бліжэй да Расіі. Вось там у Гомельшчыне асабліва, там нармальна. З польскага боку не матчы. Там, не, ну, вось менавіта вось, там па-іншаму, там польскага боку крыху іншыя падзеі, а вось там, вось, якая-небудзь там рэчыцца ў тым ліку, там, ну, іншая. Вось там некаторыя людзі, яны натуральна не могуць вымаўляць цвёрдую чы. І гэтага не трэба саромецца, это нармальна. Ну і гэта праблема насамрэч тых, хто з расійскай пераходзіць. Я свае выпускі пераглядаю, я часцяком чыкаю, ікаю, ну таму што у цябе моўны апарат прыстасаваўся ўсё у жыццё казаць расійскае чы. Ну, канешне, ты будзеш збівацца. Ну і іканне таксама для некаторых, ну, нават вось для паўночнага дыялекту яно досыць там паслядоўна. Карацей, іканне, нават у стандарце беларускай мове некаторых момантах ёсць іканне. Ну, але ты кажаш, што гэта дыялект, то бок гэта не хіба праз тое, што дзвюмоўе на мяжы, а гэта ўжо менавіта зашыта ў мову, у дыялекты. Часамі ёсць момант рэгіянальны, таксама не трэба, ёсць моманты ўплыву расійскай мовы ці там польскай і так далей, але ёсць і ўплывы проста рэгіянальныя, чаму што, ну, адразу можна вызначыць, што чалавек паходзіць з нейкага рэгіёна. І, ну, нармальна, гэта нармальна. Так. Перадапошняе пытанне, адно з самых дэпрэсіўных на цёмным лёсе. Ці цёмны лёс у беларусаў? Як ты лічыш? Не. Я не з тых, хто там кажа пра тое, што вось гаротная Беларусь, там, як, вось за што нас так пакараў лёс, там, за тое, што вось Беларусь такая, я все ламаюць, топчуць, яна там крывілі жыць, я не ведаю. Ну, карацей, вось гэтыя все выявы пакутніцкія, ну, для мяне яны састарэлыя. Я ад этого як бы адыходжу, я асабіста іх не выкарыстоўваю, я натхняюся, я за больш такія яркія нейкія вобразы, за радасныя. Я лічу, што беларуская мова гэта мова сусветнага маштабу, вельмі выдатнай культурай, літаратурай, з цікавейшай гісторыяй, вялікай тэрыторыяй, разнастайнай, там всякага ўсяго можна даведацца. Так все цікава, так все разнастайна. І нават тое, што мы там у такой пазіцыі сёння, там, палітычнай, ну, ёсць свае і плюсы, і мінусы, там, ёсць над чым і паплакаць, і парадавацца. Але гэта нармальна, калі ёсць там цяжкія нейкія моманты у гісторыі. Не мы адны такія, ёсць і народы значна больш, які пакутуюць. Ёсць людзі, які больш пакутуюць. Беларусь адносна ўсяго свету гэта адна з самых шчаслівых краін у свеце. Чаму нам плакацца? У нас вельмі класная краіна. У нас вельмі класная, развітая краіна, моцная, там, не ведаю, з дыпламатычнымі сувязямі, там, не ведаю, з мовай,
такой развитой, крутой, там, культурой, не гісторыі старажытнай, ну, ё-маё. Не трэба сидзець толькі себе шкадаваць. Нават гэта часамі можа быць, ну я не хочу як бы там казаць, што гэта дрэнна, там я гэта разумею ўсё, але ну блин, ёсць народы, які бы Беларусі, калі вось у такім вось нацыянальным рэчышчы думаць, ну пазайздросцілі бы Беларусі вельмі моцна. Ну увогуле як бы я гляджу вельмі пазітыўна, я бачу вельмі шмат нейкіх зрухаў добрых і лічу, як бы там не было пакручаста, цёмна часамі, ўсё адно усе людзі, больш добрых людзей, наш свет выдатны, прыгожы, Беларусь прыгожая, вось, і трэба проста жыць, радавацца жыццю, не упадаць у нейкую панурасць там і так далей, змагацца з гэтым всем, адкідваць, шукаць радасць. Вельмі лёгка плакацца, вельмі лёгка дэпрэсаваць, цяжэй радавацца. Ну, мне здаецца, все адно гэта варта. Добра, і скончым зусім ужо на добрай хвалі. Калі ласачка, абяры улюбёнае слово па-беларуску. І чаму яно? Я часамі думаў, потому что, ну, вось я так думаў, ну вось хто-небудзь мяне спытае калі-небудзь, якое у мяне самае любимае слово, і што я адкажу? Я не ведаю, блин. Ну, слухай, іх шмат, любое, што ў голову прыйдзе, кажу. Да. Самае, канешне, маё будзе любимае слово, якога я яшчэ не ведаю. Вось, я яму буду радавацца, буду яго абдымаць, буду всім паказваць, пацяшацца, што вось паглядзіце, у беларускай мове яшчэ такое ёсць. Як выдатна, як прыгожа. Тады я табе падзякую за тое, што ты першы чалавек, які ў падкасці ў цёмным лёсе ўжыў пагатоў. Гэта вельмі рэдкае на сённяшні момант слова, якое можна пачуць ад беларуса, асабліва ад беларуса, які перайшоў з расійскай мовы, таму табе рэспекцішча велічэзнае. Так, добрае слово. Класнае. Всё, дзякуй табе за гэтыя 4,5 гадзіны. І усяго добрага ў тваіх справах, ты робіш вялікую справу для беларусаў, для Беларусі і для беларускасці. Дзякуй шчыры, дзякуй. І ўсім таксама поспехаў. Дзякуй, даражэнькія, што даслухалі гэты выпуск да канца. Перад тым, як вы перайдзеце да наступнага контенту, хачу вам нагадаць, што каналу «Цёмны лёс» патрэбная ваша дапамога. Па-першае, каб аплочваць хостинг, на якім размяшчаюцца нашыя аўдыёвыпускі. Ну а па-другое, гэта проста вельмі матывуе рабіць новы контент. Таму спасылачка на збор для аплаты хостингу ёсць у апісанні, і там жа вы знойдзеце спасылачку на звычайны данат. Заданаціць можна і карткай, і крыптагрошамі, усялякімі спосабамі. Усё гэта робіцца проста праз афіцыйнага бота ў Тэлеграме. Таму вялікі вам дзякуй за дапамогу. Ну і, канешне ж, дзякуй за тое, што пашыраеце беларушчыну і беларускае. Пабачымся ды пачуемся ў наступным выпуску. Да пабачэння.